Интересно. Более спонтанная. Я не была готовой до того, что адбылося потым. Да тэрору, да гвалту, да вымушанай эміграцыі. Але хто з нас быў гатовы? У мяне тады не было плану, як у Віктара Бабарыкі. Не было мужнасці, як у Мікалая Статкевіча. Не было досведу, як у Алесі Біляцкага. І тым больш не было харызмы, як у Сергея ці Павла Северынца. Часта мне нават не было з кім параіцца, і я збольшага проста рабіла тое, што мне падказвала інтуіцыя і маё сэрца. І, магчыма, я б не вытрымала, калі б не тое, што адбылося 9 жніўня і ў наступныя дні і тыдні.
Калі пачалі прыходзіць сапраўдныя вынікі з участкаў, лічбы з голасу, калі не сотні тысяч беларусаў стаялі ля стэлы з чырвона-белымі сцягамі, рабочыя, якія абсвістваюць Лукашенка на МЗКТ. Адчуванне самоты і безысходнасці, я памятаю, змянілася тады адчуваннем неверагоднай еднасці і сілы, і гонару за сваю краіну. Я ведаю, што ёсць сёння тыя, хто прапануе забыць 20-й год, перагарнуць старонку і ісці далей, быццам нічога не адбылося. Але як яго забыць? Гэта быў момант, калі абудзілася наша нацыя, калі мы усвядомілі сваю сілу і сталі іншымі. Так, мы не перамаглі тады, але нельга сказаць, што мы і прайгралі. Бо 20-й год запусціў працэсы, якія немагчыма адмяніць. І для рэжыму ён стаў той траўмай, ад якой ён не можа аправіцца і да сёння. Ён апантанна спрабуе сцерці памяць пра 20-й год. Нелаяльных выкінуць з краіны, астатніх запалохаць, а ўсё жывое закатаць пад асфальт. Але вось праблема. Беларуская, свабодная, незалежная, усё роўна прарастае. Недзе за мяжой, недзе ўнутры краіны, і часам ціха, пра што не раскажаш у прэсе. У нас, беларусаў, ёсць суперсіла выжываць у самых неспрыяльных умовах. Такая вось беларуская партызанская душа. Калі трэба, умеем прытаіцца. А калі надыходзіць момант, умеем паказаць сябе так, што здзіўляецца ўвесь свет. І я ўпэўненая, што калі з'явіцца новая магчымасць, мы пакажам сябе зноў. За апошнія гады мы шмат чаму навучыліся. Самаарганізацыі і дысцыпліне, салідарнасці і ўзаемавыручцы. Навучыліся будаваць структуры. З выхадных сітуацый. І нават з-за мяжы мы працягваем уплываць на тое, што адбываецца ўнутры краіны. Маючы мізерную прастору для палітычнай працы, мы выкарыстоўваем кожны міліметр на максімум. І дзякуючы гэтай працы сёння свет ведае дзве простыя рэчы, што беларусы – гэта не рэжым, і Беларусь – гэта не Расія. Гаспадарства нам сапраўды ёсць чым ганарыцца. Кожнаму з вас ёсць чым ганарыцца. І таму сёння я, адкрываючы канферэнцыю Новай Беларусі, я найперш хачу сказаць вам усім дзякуй за тое, што не апусцілі рукі, за тое, што працягваеце. Я ўпэўнена, што ў кожнага з вас было мільён прычын сказаць: усё хопіць, займуся сабой, сваім жыццём, сваёй сям'ёй і працай. Але вы тут. І гэта ўжо шмат пра што кажа. Дарагія сябры, за апошні год вакол Беларусі з'явілася новая дынаміка. І рэчы, якія яшчэ нядаўна здаваліся немагчымымі, сталі рэальнасцю. Хто б яшчэ год-два таму мог падумаць, што сярод нас мы сёння пабачым Павла Свірынца, Кацю Андрэеву, Алеся Бяляцкага ці Віктара Бабарэку. Сябры, мы так доўга чакалі вас на волі. І, калі ласка, давайце прывітаем усіх былых палітвязняў, якія сёння знаходзяцца.
уявить себе, что так раптоўна зменится позиция Украины, что президент Зеленский прыме нашу делегацию у Киеве и павіншуе белорусов з днем волі по-беларуску. Ці хто мог уявить, что у Гаазе начнется расследование по злочинствах режиму, и над Лукашенко замаячыць реальная перспектива ордеру на арешт. Гэта все адбылося не само по сабе. Гэта ўсё вынік нашай з вами працы. Працы праваабаронцаў, журналістаў, палітыкаў, актывістаў, валанцёраў і, канешне, нашых замежных сяброў. І я ўпэўненая, што мы можам яшчэ больш. Мы можам дамагчыся вызвалення ўсіх палітвязняў. Мы можам захаваць беларускую суб'ектнасць, мову, культуру і ідэнтычнасць, нават ва ўмовах русіфікацыі, страты суверэнітэту і фактычна гібриднай акупацыі. Мы можам прадухіліць поўнае ўцягванне Беларусі ў вайну, як бы не спрабавала Расія. Таму што мы ведаем, беларусы супраць гэтай вайны і большасць на баку Украіны. І ўрэшце рэшт мы можам паўплываць на стварэнне новага вакна магчымасцяў і быць гатовымі ім скарыстацца. Бо перамены ў Беларусі – гэта пытанне часу. Як бы не фоташопілі Лукашэнку на белка, яго час непазбежна сыходзіць. Гэтага ніхто не ведае. Але трэба думаць ужо цяпер, як будзе выглядаць пост-лукашэнкаўская Беларусь. Як не дапусціць хаосу, як вярнуць законнасць і адчуванне бяспекі, як правесці свабодныя выбары і як вывесці Беларусь з расійскага кантролю і вярнуць у еўрапейскую сям'ю. І пра ўсё гэта мы будзем гаварыць сёння і заўтра на канферэнцыі Новай Беларусі. Але не толькі пра вялікую палітыку. Будзем гаварыць пра рэчы, з якімі беларусы сутыкаюцца кожны дзень. Легалізацыю, візы, сацыяльную падтрымку, мабільнасць. Пра культуру, медыа і адукацыю. Пра тое, як падтрымліваць людзей ужо сёння, а не толькі ў Беларусі будучыні. У канферэнцыі ўдзельнічаюць амаль больш за 300 чалавек. І я ведаю, што многія глядзяць нас онлайн. І я асобна хочу звярнуцца да беларусаў унутры краіны. Мы можам знаходзіцца па розныя бакі мяжы, але Беларусь у нас адна. Не губляйце веру, дапамагайце адно аднаму, захоўвайце сувязі і шукайце бяспечныя формы ўдзелу. Нават простая рэч пачаць размаўляць па-беларуску са сваімі дзецьмі – гэта ўжо учынак. А беларусаў за мяжой я прашу быць больш актыўнымі і бачнымі. Бо часам я размаўляю з палітыкамі і нават тут у Польшчы пра легалізацыю, дакументы, падтрымку беларусаў і часта чую, што беларусаў за мяжой проста не бачна. Дык давайте рабіць так, каб нас бачылі. Калі гэта бяспечна для вас я заклікаю. Арганізоўвайцеся, удзельнічайце ў акцыях, размаўляйце з палітыкамі і падтрымлівайце беларускія ініцыятывы. Нам дапамагаюць толькі тады, калі нас ведаюць, калі нас бачаць і нам давяраюць. І да нашых замежных партнёраў і дыпламатаў. Дзякуй, што вы сёння з намі. Дзякуй, што аддаеце Беларусі свой час, увагу і рэсурсы. Што адрозніваеце беларускі рэжым ад людзей. Што падтрымліваеце наша медыа, праваабаронцаў, грамадзянскую супольнасць, культурныя і палітычныя структуры. Мы гэта вельмі цэнім і ніколі гэта не забудзем. Дарагія сябры, я вельмі хачу, каб з 20 у 26 мы забралі з сабой галоўнае. Тое неверагоднае адчуванне еднасці. Менавіта яно рабіла нас моцным. Падтрымлівайце адно аднаго, асабліва тых, хто толькі выйшаў з турмы, тых, хто апынуўся в выгнанні, тых, хто пачынае сваё жыццё з нуля. І яшчэ заўважайце добрае і дзякуйце людзям за працу. Не саромейцеся казаць чалавеку побач, ты маладзец. Тое, што ты робіш, вельмі важна, бо часам добрае слово натхняе чалавека мацней, чым сотні стратэгіяў. Я ўпэўненая, што разам мы адолеем. Дзякуй вам. Жыве Беларусь! Слава Украіне!
Дякую. Дякую велике з паном президентом Світланою Тихановською. Ваші аплодисменти. Дякую. Гаспадарства, а цяпер прапануем усім вам паглядзець і паслухаць відэазварот старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Суровілы. Шановні удзельнікі канферэнцыі «Новая Беларусь». Дазвольце прывітаць вас ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі і пажадаць вам плёну ў вашай працы. Неўзабаве мы будзем адзначаць 35-тыя ўгодкі з таго моманту, як 25 жніўня 91-го году Беларусь аднавіла сваю незалежнасць. Гэта быў вынік змагання пакаленняў беларусаў. На жаль, у хуткім часе уладу узурпаваў чалавек, для якога Беларусь была нічым іншым, як прадметам гандлю з Масквою. Былі зняважаныя нашы нацыянальныя сімвалы, перапісаныя падручнікі па гісторыі. Беларуская мова была фактычна выціснутая з дзяржаўнага ўжытку. Нарэшце была знішчана канстытуцыя і усталявалася дыктатура. Свет ужо гатовы быў змірыцца, што Беларусь не паўстане. Але ў 2020 годзе наш народ выйшаў на сталічныя плошчы і вясковыя вуліцы. Сотні тысяч людзей пад бел-чырвона-белымі сцягамі выявілі сваё імкненне да дэмакратыі, пацвердзілі сваё права абіраць уладу і самастойна вырашаць свой лёс. За гэтыя выступы беларусы сёння плоцяць цяжкую цану рэпрэсіямі і вымушанай эміграцыяй. А па суседству з намі украінскі народ плоціць за імкненне быць незалежным ад Масквы сваімі жыццямі. Ганаруся беларускімі добраахвотнікамі, якія ў складзе ўзброеных сілаў Украіны змагаюцца з расійскім агрэсарам. Дапамагаючы Украіне, беларусы адначасна набліжаюць і ўласную вольную будучыню. Уважаю вельмі істотным, што сярод прыхільнікаў дэмакратычных пераменаў практычна не засталося тых, хто звязвае надзеі з Масквой. Гэта тычыцца не толькі беларусаў, але і заходніх лідараў. Бо яшчэ зусім нядаўна Радзе БНР прыходзілася даводзіць некаторым заходнім палітыкам, што Расія у яе імперскім выглядзе уяўляе для суседніх краінаў адно толькі пагрозу, а ніяк не саюзніка на еўрапейскім шляху. На Беларусь не ляцяць расійскія ракеты, але Пуцін гатовы выкарыстаць яе тэрыторыю як плацдарм для агрэсіі супраць еўрапейскіх дзяржаваў. Супраць жа самога беларускага народу ўжо даўно скарыстаная ціхая зброя – русіфікацыя. Лукашенка дапамагае Крамлю насаджаць у Беларусі рускі мір і знішчаць беларусаў як этнас. Ва ўмовах, калі беларускія кнігі абвяшчаюцца экстрэмісцкімі, калі за беларускае слова можна патрапіць за краты, захаванне нацыянальнай ідэнтычнасці робіцца нашай галоўнай мэтай. І хачу шчыра падзякаваць усім вам, хто ва ўмовах эміграцыі захоўвае беларускае слова, падтрымлівае беларускі кнігадрук, спрыяе беларускім адукацыйным і культурніцкім праектам. Беларусь больш як 3 дзесяцігоддзі існуе на мапе свету як асобная краіна. Але не ёсць гэта тая Беларусь, аб якой мы ўжо 100 гадоў марым, за якую мы ўжо 100 гадоў змагаемся, вольная еўрапейская дзяржава. Яшчэ ўсё жыве наш народ пад ботам дыктатара, а не на сваёй вольнай зямлі. Але дыктатуры не бываюць вечныя. І Беларусь непазбежна выйдзе з цемры. Веру ў гэта я і заклікаю ўсіх нас яднацца
кругом гэтае веры. Каб быць гатовымі адбудоўваць новую Беларусь. Жыве Беларусь! Дякую, прошу садиться. А теперь с гонором представляем слово для звороту лауреату Нобелевской премии миру, кіраўніку праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесю Беляцкаму. Добрый день, дорогие сябры, удзельники и гледачи конференции «Новая Беларусь». Найперш хочу выказать свое захапленне и падзяку адрес усіх, хто сёння ўвасабляе барацьбу за беларускія каштоўнасці, за незалежнасць і свабоду нашай бацькаўшчыны. Палітычным вязням і іх блізкім, праваабаронцам, журналістам, валанцёрам, актывістам і лідарам грамадскіх ініцыятываў, беларускім ваярам за незалежную Украіну і Беларусь, а таксама тым замежным сябрам і арганізацыям, якія прынцыпова ставяцца да лукашэнкаўскай дыктатуры. Для мяне гонар выступаць разам са Светланай Ціхановскай, якая сімвалізуе выбар новай свабоднай Беларусі, і Івонкай Сурвілай, якая ўвасабляе традыцыю пераемнасці беларускай незалежнай дэмакратычнай дзяржаўнасці. З дня пачатку мірнай рэвалюцыі 20-го году, якую рэжым Лукашенка задушыў пры спрыянні Масквы, прамінула 6 гадоў. Але рэпрэсіі не зменшаюцца, не спыняецца іх маштаб. З турмы, калі і выходзяць сотні палітвязняў, прычым многіх гвалтам вывозяць з радзімы, то адразу ж з'яўляецца наступная сотня сядзельцаў. Улада, апанаваная страхам, не мае бачання перспектывы і намагаецца захаваць сябе любым спосабам, здаючы дзяржаўны суверэнітэт Беларусі, беручы ўдзел у ваенных злачынствах Крамля. Адзіны сапраўдны гарант беларускага суверэнітэту – гэта свабодны беларускі народ. Ён ясна вызначыў свае каштоўнасці 6 гадоў таму, і за ім і павінна быць канчатковае слова ў вызначэнні ладу і лёсу Беларусі. Зараз надзвычай важна, што ў міжнароднай палітычнай прасторы дэмакратычная Беларусь мае суб'ектнасць. Вольны свет успрымае Светлану Ціхановскую як легітымную пасланку той свабоднай еўрапейскай Беларусі, якая паказала сваё годнае аблічча ў 2020-м. Нас чуюць, нягледзячы на цяжкія абставіны, асабліва пасля пачатку паўнамаштабнай расійскай агрэсіі супраць Украіны ў 2022 годзе. Гэта той здабытак, які мы мусім цаніць, ёсць чым параўноўваць у іншых краінах. Напрыклад, сітуацыя ў Азербайджане з правамі чалавека з палітычнымі вязнямі вельмі цяжкая. Апошнія навіны. Бесчалавечыя прысуды 9 незалежным журналістам. Прокуратура запатрабавала 14 гадоў турмы для нашага сябры, лаўрэата прэміі Вацлава Гавела Рады Еўропы, праваабаронцы Анара Мемедлі. Але свет пра гэта гучна не гаворыць. І з прагматычных прычынаў, і таму, што голас іншага, не аліеўскага Азербайджану, не чутны з высокіх трыбунаў. Хочу падзякаваць всім, хто ў Беларусі, за межамі Беларусі дабіваўся ад Лукашэнкі вызвалення на
перадусім таму, што санкцыі працавалі. Без найперш еўрапейскіх санкцыяў мы і дасюль зараз бы сидзелі ў турме. Нагадаю, што санкцыі былі ўведзены пераважна за ўдзел у вайне, і падставы іх здымаць пакуль што няма. Я не так даўна з-за кратаў, дзе хоць меў спецыфічнае кола кантактаў, але зрэз настрояў бачыў і адчуваў. Дух 20-го года не знік. Мільёны беларусаў чакаюць спрыяльных магчымасцяў для актыўнага ўдзелу ў пазітыўных зменах. У сваім апошнім слове на судзе я заклікаў да нацыянальнага дыялога. Прайшло 3 гады, і я па-ранейшаму трымаюся ідэі нацыянальнага дыялогу. У ім дзеля захавання незалежнасці самой будучыні Беларусі маглі б вартыя глыбокай павагі беларусы, якія ўпершыню далучыліся да грамадска-палітычнай дзейнасці ў 20-м годзе. Былі збітыя, катаваныя, рызыкавалі сабой і сваёй свабодай. Многія мусілі пакінуць радзіму і зараз сядзяць у турме. Мая пашана і моладзі, і старэйшым людзям. Рэвалюцыйная хваля 20-го года не першая ў нашай гісторыі, а чарговая. І я перакананы, што будзе і наступная, і мы мусім рыхтавацца да гэтага. Складнік разбуральнай стратэгіі лукашэнкаўскіх і пуцінскіх уладаў сеяць канфлікты, падазронасць, расколаваць і сварыць нас па розных прыкметах, не дапускаючы ўмацавання беларускай еднасці. Не будзем паддавацца на гэтую старую і нехітрую тактыку спецслужбаў. Што рабіць тым, хто мусіў пакінуць бацькаўшчыну? Не чакаць, што нехта падорыць нам дабрабыт, бяспеку і свабоду для Беларусі. Гэта ўсё мусім мы рабіць самі. Да хуткіх зменаў трэба быць гатовымі, але ж трэба і набліжаць іх. Спадзяюся, што новаствораная фундацыя Алеся Беляцкага будзе спрыяць узмацненню беларускага пытання на міжнародным узроўні. 100 гадоў сёння з дня нараджэння айца Александра Надсона. Заўтра 100-е ўгодкі іншага беларускага дзеяча, які жыў в Злучаных Штатах Амерыкі, Янкі Запрудніка. Нам, новай дыяспары, варта вучыцца ў іх нястомнасці, трывожчасці, маральным і духоўным каштоўнасцям, якія грунтаваліся на беларускай ідэнтычнасці і беларускай мове. Глобальны рух да аўтарытарызму, да абмежавання дэмакратыі небяспечны для Беларусі, бо ён непазбежна цягне за сабой адраджэнне імперскіх атавізмаў у розных краінах. Таму нам трэба ўмацоўваць сувязі найперш з сваімі дэмакратычнымі суседзямі. Каб захаваць незалежнасць і свабоду, нам неабходна далучыцца да еўрапейскай палітычнай прасторы, Рады Еўропы, Еўрапейскага звязу і іншых агульнаеўрапейскіх інстытуцыяў. Гэта не пытанне «хачу, не хачу, падабаецца, не падабаецца», гэта пытанне нашага выжывання як народу. І ні на хвіліну не будзем забывацца, што над намі навіслы змрочны цень імперыі. Беларуская нацыянальная свядомасць і еўрапейскія каштоўнасці, дэмакратыі і свабоды непадзельныя. Шаноўныя сябры, давайце не губляць надзеі і не спыняць нашу справу. Сённяшняе наше супольнае намаганне – гэта трывалы падмурак будучай свабоднай Беларусі. Зычу удзельнікам канферэнцыі «Новая Беларусь» плённых дыскусіяў, грунтоўных высноваў, а галоўнае цвёрдай упэўнасці, што мы пераможам. Жыве Беларусь! Дзякуем вялікі нобелеўскаму лаўрэату Алесю Беляцкаму. Ну а мы пераходзім да нашай першай панелі. Не чакаць, а ствараць новае вакно магчымасцяў. І сапраўды, як значылі сённяшнія спікеры, сітуацыя вакол Беларусі дынамічна змяняецца. Злучаныя Штаты Амерыкі паспяхова выцягваюць беларускіх палітвязняў з турмаў. Расія зазнае ўсё большыя ўдары па сваёй тэрыторыі. Пры гэтым бачым, што ў Газе распачалася справа супраць рэжыму Александра Лукашэнкі.
І разам з тым рэпрэсіі ў самой Беларусі працягваюцца, хаця і змяняюць сваю форму. Гэта ўсё стварае новыя выклікі для дэмакратычных сілаў, але і разам з тым новыя магчымасці, як перахапіць палітычную ініцыятыву, каб змяніць статус-кво. Аб гэтым у першай панелі. Мы запрашаем мадэратарку гэтай панелі Розу Турарбекаву, доктарку навук, экспертку па міжнародных адносінах. Розмаратовна, калі ласка, мікрофон. Ваша аплодисменты. Добрый день, паважаныя сябры. Мне вельмі, я хвалюсь. Прабачце, гэта не першая моя панель, калі я з'яўляюсь мадэратарам, но это першая моя такая высокая панель. Дзякую за запрашэнне ад імя арганізацыі, арганізатараў, аргкамітэта і гэтак далей. Я хвалюсь яшчэ і таму, што я, вось бачыце, я размаўляю па-беларуску, а не заўсёды я добра размаўляю па-беларуску, а інакш у іншых выпадках, я не ведаю, у гэтым выпадку, наверное, я так спадзяюся, што я попробую большую частку беларуску. Дзякую за підтримку. Позвольте мне пригласить наших спикеров. Яны звезды, яны наши лидеры, яны наши ориентиры, моральные, политичные, интеллектуальные, ментальные и так далее. Перший спикер, спикерка Светлана Тихановская, спадарыня Светлана, калі ласка, президент Лев. А другі спікер, про якого сьогодні вже не раз говорили, я маю на увазі Віктора Дмитрича Бабарика. Той чоловік, без якого 20-й год не був би магчимым, ви ведаєте гэта. А третий спикер, вы так само его добро ведаете, Павел Павлович Латушка. Он является замом кабинета, я маю на увазі представник главы кабинета и так само главой Народного антикризисного управления. Так, и потом у нас так само, с моего пункту гледжання, політичная зорка для меня вельми так само важно, что он зараз будет выступать на нашей панели. Это Павел Севериниц, глава Белорусской христианской демократической партии, и так само Політвязень. И апошний, но не в смысле, не у тым, а в смысле, что апошний, Артем Брухан, который является спикером уже 4-го скликания склада, я маю на увазі Коаліційної ради. Так само он был и спикером третьего скликания Координаційної ради. Дякую великий всем спикерам и спикерке, что вы погодились на то, как мы сегодня обмерковали такую складаную тему. И как это не была тема такая, ведаете, чтобы мы не говорили выключно красивые некие слова, а вы бачили тыя пытанні, якія вам дасылала. Мы трохи падрыхтаваліся, мы не тое, как тут экспромт у нас падрыхтаваліся, но ўсё ж таки и я фармулявала это пытанне вельмі востра кожнаму из вас. Не делала вам прыемна, прабачце, но ўсё ж таки мы павінны абмяркоўваць наши проблемы, пожадания, а так само и страхи. И вось, калі мы с вами не абмяркуем гэта здесь, не дадим свой месседж, тады нас, с моего пункту гледжання, не зусім зразумеюць. Но, по-перше, про регламент. Значит, наш регламент таков. В начале кожный спикер мает такое право зрабіць некий свой месседж, послание на буквально 3-5 хвилин. Пробачьте, у нас большего для вас часу нема. Потом будут питания от меня до вас, и я сподіваюся, что вы так само включитесь в эту дискуссию. И апошняя, но так само для нас вельмі важная частка, это питання из зала. Калі ласка, падрыхтуйте свои питания и майте на увазі, что у вас на питання усяго 30 секунд, не хвилин, секунд. Вот. И это повинно быть докладно питання, не ваше розважання, пробачте, у нас нема часу, у нас и так вельмі великая панель, полторы годины, это самый великий час, який нам выделили организаторы. Тому я, калі ласка, до вас звяртаюся. По-перше, будьте активными, и по-другое, все ж таки придерживайтесь того регламенту, про який я зараз говорила. Итак, вам слово, Светлана
Вы первая, так. Пытання не буде. Не питання буде потім. А. Спочатку 3-5 хвилин, ну некий ваш меседж, і потім буде питання. Добре. Перш за все, ми усі розуміємо добре, що ми не ведаем, як будзе развівацца сітуацыя ў Беларусі і па Беларусі, бо шмат чаго немагчыма прадказаць і сцэнароў развіцця вельмі шмат, і яны вельмі розныя. І многае залежыць ад нас, канешне, ад нашага ўзроўня самаарганізацыі, ад нашай магчымасці пераадольваць страхі, якія ў нас ёсць, але вельмі шмат не за нашым кантролем. І асноўны знешні фактор, які будзе ўплываць на сітуацыю па Беларусі, гэта, канешне, Украіна. Калі Украіна будзе моцная, а Расія слабая, то гэта і будзе той вакно магчымасцяў, пра якое мы так шмат кажам. Я ўпэўненая, што Украіна сама зацікаўленая ў супрацы з дэмакратычнай Беларусі. І ў выпадку новай дынамікі яна будзе граць ключавую ролю і для нашай краіны таксама. Другі ключавы фактор – гэта пазіцыя еўразвязу. Цяпер ёсць адзінства, ёсць кансэнсус, і рэжыму і Расіі не ўдалося раскалоць Еўропу, і сёння Еўропа разумее, што дэмакратычная Беларусь – гэта таксама і яе бяспекавы інтарэс. Калі, напрыклад, зменіцца ўлада ў нейкай краіне, напрыклад, у Францыі ці Германіі, да гэтага можа прывесці, то мы будзем таксама працаваць і з гэтымі краінамі, як рабілі дагэтуль. Бо для нас захаваць адзінства, гэта крытычна важна, і Еўропа павінна бачыць свой палітычны інтарэс у незалежнай Беларусі і не пакідаць яе ў сферы ўплыву Расіі. Трэці фактор – гэта, канешне, ЗША, і я ўпэўненая, што амерыканцы цудоўна разумеюць, што з Лукашэнкам нельга будаваць устойлівых і доўгатэрміновых адносін, і цяпер гэтая камунікацыя з рэжымам Лукашэнка мае сугуба гуманітарны трэк, і наша задача з аднаго боку утрымліваць гэту цікавасць ЗША да тэмы вызвалення палітвязняў і спынення рэпрэсій, а з другого боку сачыць, каб гэты працэс не прывёў да легітымізацыі рэжыму Лукашэнкі і поўнага зняцця санкцый без рэальных змен унутры краіны. І тут я думаю, што пазіцыя Еўропы і Украіны як такога устрымліваючага фактара вельмі важны. Калі Лукашэнку ўдасца паламаць пазіцыю Еўропы і вытаргаваць для сябе саступкі і вярнуцца да так званага бізнеса з usual, гэта замарозіць сітуацыю Беларусі на гады наперад, і магчыма зменшацца гібридныя атакі, зменшыцца ціск на мяжу, але ж рэпрэсіі будуць працягвацца, і беларусы не змогуць бяспечна вярнуцца дадому. Дякую вялікі. Спадарня Светлана Ціхановская, прэзідэнт-элект. Прабачце, што я не спачатку не казала вось гэтыя важныя, конечно, статусныя моманты. Другой будзе па чарге, я маю на ўвазе, Віктор Дмитриевич, ваша чарга зараз. Калі ласка, 3-5 хвілін. Добрый день, шановные сябры. Мне не трэба 3-5 хвілін, потому что я першы раз удзельнічаю ў такой канферэнцыі, і як заўсёды казаў, у меня няма такога палітычнага досведу, які ёсць у спікераў, якія прысутнічаюць на этой канферэнцыі. І таму моя галоўная думка і тое, пра што я зараз думаю, гэта не пра тое, як Украіна нам можа дапамагчы, як еўразвяз нам можа дапамагчы, а адна думка. А якой уплыў і якую каштоўнасць дэмакратычныя сілы заваявалі на працягу 6 гадоў. То есть мы памятаем і ўсе разумеем, якой быў 20-й год. Я пытаюсь, і калі я размаўляю з сябрамі ўнутры Беларусі, яны кажуць, нам не цікава, што адбываецца у дэмакратычнай супольнасці. І мы бачым шмат сігналаў, якія пацверджваюць гэта. І вось
я б хотел думать и разважать, и дискуссовать на тему, а что треба зрабіць, каб вярнуць ту моц і ту каштоўнасць, якая была у дэмакратычнай апазіцыі на пачатку 20-х гадоў. Вот гэта тэма, якую мне цікава. Я разумею, што гэта можа не тэма гэтай панельнай дыскусіі, але ж мне здаецца, што это больш важна. Таму мы кажам пра акно магчымасцей, але у меня простае пытанне: а чаму 6,5 мільёнаў беларусаў, якія нейкім цудам будуць мець магчымасць выбіраць сваё жыццё, выберуць тых, хто ў гэтым зале? Чаму яны іх выберуць? Вот гэта пытанне для мяне самае галоўнае. Дякую, Виктор Дмитриевич, за такую интервенцию, провокацию, я бы сказала, у добром сенсе провокацию, конечно. Павел Павлович, ваши слова зараз. Дякую великий. Дякую вялікі, вітаю вас усіх, удзельнікаў канферэнцыі. Вельмі часта нас пыталіся, ці маем мы стратэгію. Ну і сёння прагучала з вуснаў Светланы Ціханаўскай, Алеся Беляцкага ускосныя элементы гэтай стратэгіі. Гэта санкцыі, ціск праз санкцыі на рэжым, гэта адказнасць, міжнародны крымінальны суд і гэта транзіт. І вось в акно магчымасцяў гэта па транзіт. Я хочу расказаць некалькі словаў пра сваю ўласную гісторыю. У 2014-2016 годах я праводзіў, зразумела, што з боку тагдашняй і сённяшняй улады Беларусі перамовы з еўрапейскімі чыноўнікамі ў розных сталіцах. Это было і Парыж, і Мадрид, і Лісабон, і Брюссель. Я памятаю, што ў той жа час адбываліся перамовы па Украіне. Мінск-1 2014 год, Мінск-2 2015 год. У гэты жа момант адбываліся і вызваленне палітзняволеных. Вот сёння абменьваліся з Алесем Беляцкім, ён выйшаў на свабоду, быў памілаваны ў 2014 годзе. У 2015 адбылося вызваленне апошніх 6 палітзняволеных у Беларусі. І ўплыў на гэта меў менавіта фактар Украіны, бо тады якраз Лукашенко паспрабаваў зыграць ролю медыятара па выхаду з той цяжкой сітуацыі, звязанай з агрэсіяй Расіі супраць Крыма і Донбасса, супраць Украіны. У 2016 годзе Еўрапейскі Саюз пайшоў на беспрэцэдэнтнае збліжэнне з рэжымам Лукашэнкі. Фактычна пачаўся пік адлігі. Тады было, па-першае, зняццё санкцый з прадпрыемстваў, персанальных санкцый. Адбылося таксама пачатак працы каардынацыйнай групы Беларусь-ЕС. Першыя 2 паседжанні. Былі таксама выдатканы крэдытныя, фінансавыя рэсурсы. Змянілася візавая палітыка. Памятаем усе візы па 35 евро. Але ўсё роўна у 5-й раз, я падкрэсліваю, у 5-й раз Лукашенко здрадзіў еўрапейскім партнёрам, ён схлусіў, ён падмануў еўрапейскіх партнёраў і падмануў беларускі рэжым. Давайте разберемся, чаму гэта адбылося. Вось тады якраз было гэта в акно магчымасцяў. Чаму ўсё ж таки гэта адбылося? Або апазіцыя не была суб'ектам гэтых перамоваў. Я не крытыкую апазіцыю, гэта факт. Апазіцыя не была ўключана. Ці зараз можа з'явіцца в акно магчымасцяў? Так, напэўна. Яно можа з'явіцца праз месяцы, можа праз гады, але ён, напэўна, з'явіцца. Мы бліжэй да гэтага акна магчымасцяў, чым далей. І вось якая нам важна стратэгія. Наша стратэгія павінна базавацца на суб'ектнасці дэмакратычных сілаў, на захаванні палітычных інстытутаў, якія мы стварылі, на той інфраструктуры дэмакратычнай, якую вы сёння шмат хто прысутны ў гэтай зале прадстаўляе. Нам трэба мець дакладную пазіцыю на перамовы. Наша задача не дапусціць, і тут я звяртаюся да еўрапейскіх партнёраў, не дапусціць, каб еўрапейскія партнёры пашлі на сделку з рэжымам узору 2016 года, калі дэмсілы былі выключаны. Нічога пра нас без нас. Мы суб'ект і не аб'ект. Захад паверыў тады Лукашэнку, а Лукашенко здрадзіў, і мы атрымалі жахлівыя 2020 і 2022 год. У нас
Сёння ёсць выклік. На сённяшні дзень ёсць две пазіцыі ў дэмакратычных сілах. Я чую, адна пазіцыя. Першая, пачаць размаўляць з Лукашэнкам без удзела беларускага грамадства. Зацягнуць у амерыканскія пераговоры Еўрапейскі Саюз. Гэта фактычна, каб зацягнуць усімі спосабамі ЕС на абед да Лукашэнкі, дзе блюдам будзе беларускі народ. І там нас будуць гадаваць. Не ведаю, як вы, я не хачу быць блюдам. Я хочу ў гэтай сітуацыі быць суб'ектам і працаваць на суб'ектнасць беларускага грамадства. Таму наша мэта – гэта перамовы, нацыянальны дыялог, пра які кажа нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі, гэта перамовы наменклатуры і дэмакратычных інстытутаў пры фасілітацыі Еўрапейскага Саюза, які мае велічэзныя інструменты. Ці будзе Мінск-3? Я лічу, гэты сцэнар рэальны. Я ведаю пазіцыю Украіны, я ведаю пазіцыю прэзідэнта Украіны, але калі Трамп, прабачце, Пуцін патэлефануе Трампу і прапануе сустрэцца ў Мінску, то давайте уявім сабе гэтую сітуацыю, ці хтосьці будзе ў стане адмовіцца правесці гэтай перамовы, хутчэй не. І вось гэты момант, наша прапанова, калі ў Мінску, альбо, добра, у іншай еўрапейскай сусветнай сталіцы адбудуцца перамовы, у той самы дзень адбываецца круглы стол по выходу з цяжкага унутрыпалітычнага крызіса пад гарантыяй Злучаных Штатаў Амерыкі і пад гарантыяй нашых еўрапейскіх партнёраў. Мы хочам, каб падчас перамоваў па Беларусі былі прысутныя перамовы у той самы момант па выходу з глыбокага унутрыпалітычнага крызіса. Я адкажу Віктору Дмітровичу, я таксама размаўляю з сябрамі. У нас розныя сябры. Так, добра. Дякую. Ну, зараз слово Павлу Свиринцу. Калі ласка. Добрый день, дорогие сябры. В окно магчымасцяў у сучасным свеце адчыняецца хутчэй за ўсё з ударнай хваляй і часам нават вылетае шкло. Таму давайте зададзім пытанне, ці мы гатовыя, калі раптам у бліжэйшыя тыдні і месяцы гэтае вакно распахнецца такім чынам. Мы можам апынуцца ў сітуацыі, калі Пуцін абвяшчае мабілізацыю і ўжо гэтай восенню імперія, загнаная ў кут, кідаецца ці на Украіну праз Беларусь, ці на Еўропу. Магчыма, падчас гэтага кідка імперія трэсне. І тады ў лепшым выпадку ў Беларусі з'яўляецца вакно магчымасці. Так вось, давайте паспрабуем разам з вами адказаць, ці мы да гэтага цяпер гатовыя. Тут ёсць шэраг важных рэчаў. Дыпламатыя, медыі, бяспека, падрыхтоўка кадраў. Вось давайте пройдемся. Дыпламатыя. За апошнія гады Светлана Тихановская, Павел Латушка, Францішак Вечорка, Денис Кучинский правялі суперскія сустрэчы на вышэйшым узроўні. По-моему, у беларусаў за ўсю іх гісторыю такой серыі сустрэчаў просто не было ніколі. Эфект прысутнасці ёсць. Маё ўражанне, што ў плане дыпламаты мы гатовыя. Хто лічыць, што ў плане дыпламаты дэмакратычныя сілы Беларусі гатовыя да вакна магчымасцяў, калі ласка, падыміце руку. Я думаю, что больше. Дякую. Кто лічыць, что не готовые? Есть и такие, але абсолютная большасць лічыць, что готовые. Добра, дыпламатыя класна. Это полова справа практычна ў такой ситуации. Але ідзем далей. Медыа. Незалежныя беларускія медыа. Наша Нива, Зеркало, Белсат, іншыя. Ці готовыя наши незалежныя медыа да адкрыцця вакна магчымасцяў? Я лічу готовыя. Так, таксама паважная колькасць. Добра, хто лічыць, што не готовыя? Ёсць і такія, але большасць таксама мае. Трэцяе пытанне, сябры. Бяспека, войска, спецыяльныя арганізацыі. Вот у плане бяспекі і войска гатовыя дэмакратычныя сілы да вакна магчымасцяў. Хто лічыць, што гатовыя, падыміце рукі. Дарагія сябры, вось гэта і ёсць галоўная праблема зараз. Гэта ёсць той прарыў, куды трэба ўкладвацца. Трэба перамаўляць з еўрапейцамі, як бы гэта цяжка не было. Мы ўжо 100 гадоў шкадуем пра тое, што ў 1918 годзе не маглі перакінуць беларускія часткі з румынскага фронта ў Менск. Дык давайте не будзем шкадаваць наступныя 100 гадоў, што нам не хапіла аднаго батальёна ў 2026 ці 2027. Трэба працаваць з добраахвотнікамі. Трэба яднаць тых, хто зараз ёсць. Трэба рыхтаваць сцэнары. Все это трэба рабіць ужо цяпер. Падрыхтоўка кадраў. Падрыхтоўка кадраў для будучай Беларусі. Ужо зараз нам трэба мець каманды, якія ў вакне магчымасцяў літаральна высаджваюцца дэсантам у буйных гарадах Беларусі 20-30. І там
І там праводзяць, будуць гатовыя правесці ад вулічных акцый і новых выбараў да рэформаў у гэтых рэгіёнах. Як гэта зрабіць? Ну, сябры, у нас у Беластоку зараз гарадзенскі клан проста. Ён гатовы рыхтаваць працу па гародні. У нас у Любліне берасцейцы, у нас у Вільні лідзяне, у нас у Варшаве масава мінчукі. Ужо зараз трэба рыхтавацца, высаджвацца дэсантам гэтымі групамі в акне магчымасцяў і працаваць па накірунку кожнага рэгіёну. Адкуль узяць гэтыя кадры, кажуць? За 30 з гакам гадоў Лукашенко разбэсціў беларускае чынавенства. Зараз красці сярод беларускіх чыноўнікаў гэта норма, хлусіць гэта норма, баяцца норма, палохаць іншых гэта норма, прыпіскі норма. Адкуль узяць сумленных дзяржаўных службоўцаў? Ну вось мы, хрысціянскія дэмакраты, зараз рыхтуемся, аднаўляем БХД, рыхтуемся ў церквах іх браць маральную аснову для наступнай рэвалюцыі пераменаў у Беларусі. Але гэтага будзе мала. Трэба яшчэ, трэба думаць і рыхтаваць гэта ўжо цяпер. Сацыяльная сфера. Ёсць класныя, цудоўныя рэчы, якія робяць Ольга Зазулінская, якія ў Вільні робіць Наталя Калегава, якія робяць Уладзь Кобец ці Ганна Федаронак у Варшаве і многія іншыя. Але гэтага не хапае. Калі зараз нашы беларускія інжынеры, доктары і настаўнікі, якія выехалі з Беларусі, шукаюць працу прыбіральшчыкаў альбо грузчыкаў, мы гробім незалежную Беларусь, мы гробім будучыню нашай краіны. Яны павінныя зараз рыхтавацца для таго, каб вяртацца ў Беларусь з перамогай у сваёй кваліфікацыі. Сюды трэба ўкладвацца таксама. Таму, дарагія сябры, калі мы з вами будзем гатовыя ўзяць на сябе адказнасць за Беларусь, Бог нам Беларусь дасць. Рыхтуемся. У 2020 годзе мы показалі, што мы на гэта здольныя. Так што верым, можам, пераможам. Жыве Беларусь! Дякую. Я хвалявалася, што мои пытанні будуць правакатыўнымі. Недалёка да спікера ўсё ж таки. Дякую, Павел. Ну і апошні, но не апошні, таму што я заўсёды, калі гляжу на Артёма, мои воспоминания относно моей деятельности у Координационной Раде показывают, что спикер – это человек, который на себе вытрымливает такую нагрузку, потому что, конечно, у Координационной Раде каждый сам себе царь. И управлять, простите за это выражение, стадом царей – это очень сложно, да? Артем, тебе слово. Калі ласка, 3-5 хвилин. Дякую вялікі. Па-першае, для мяне вялікі гонар прымаць удзел у гэтай панелі, дзе, як сказала Роза Маратаўна, сапраўды маральныя, палітычныя лідары, арыенціры. А я, хутчэй, тут, як малады стары бюракрат, буду спасылацца заўсёды на дакументы, бо з'яўляюся спікерам Коордынацыйнай рады. І вось першы дакумент, які прыйшоў мне на думку, калі я пабачыў тэму нашай панелі, гэта тая рэзалюцыя, якую прыняла Коордынацыйная рада мінулага складу, за якую мы атрымалі вельмі шмат хейту. Тыя, хто глядзяць за Коордынацыйнай рады, памятаюць, як нас хейтілі, з нас смяяліся за рэзалюцыю ў падтрымку венесуэльскай апазіцыі. Што адбываецца сёння? Сёння адбываецца перамога венесуэльскай апазіцыі з часовым урадам. Гэта сведчыць пра тое, што год таму, калі мы падтрымалі маральна венесуэльскую апазіцыю, а нам казалі, яны ні на што не ўплываюць, як і вы, яны нікаму не цікавы, як і вы. Што вы ввогуле пра гэта кажаце? Яны зараз суб'ект перамоваў з часовым урадам. Менавіта таму, што адкрылася акно магчымасцяў. Тое акно магчымасцяў, якое адкрылася ў Венесуэле, у Беларусі я не ўпэўнены, што Дельта кудысьці прыляціць, але гэта проста фактычная немагчымасць Лукашэнкам выконваць яго абавязкі фізічна. І вось што пасля гэтага адбылося, перамовы паміж часовым урадам і апазіцыі. Фактычна нацыянальны дыялог, пра які казаў сёння гаспадар Алесь Беляцкі. Наступная рэзалюцыя, якая была прынята Коордынацыйнай рады ўжо гэтага склікання, гэта рэзалюцыя аб круглым стале па выхадзе з палітычнага крызісу ў Беларусі. І там на дадзены момант зафіксавана тая сітуацыя, якая склалася ў Беларусі. Вельмі складаная, вельмі няпростая, але там ёсць галоўны прыярытэт, які падзяляюць яго ўпэўнены ўсе беларусы, і ўся сацыялогія гэта пацвярджае. Галоўная каштоўнасць для беларусаў – гэта незалежная, суверэнная Беларусь. 95-97% хочуць жыць у незалежнай Беларусі. І гэта тое поле, тая база, дзеля якой і на падставе якой можа пачацца той самы нацыянальны дыялог, каб захаваць Беларусь, бо сітуацыя сапраўды складаная. І для гэтага таксама можа адкрыцца акно магчымасцяў, звязанае не толькі з тое, што адбываецца ў Расіі,
а таксама і з дыпламатычным накірункам пра тое, што больш падрабязна казаў Пал Палыч. Магчыма, перамовы па расійска-украінскай вайне і без Беларусі там таксама немагчыма, бо і Украіна, Еўрапейскі Саюз вельмі добра разумеюць, без незалежнай, суверэннай і дэмакратычнай Беларусі не будзе бяспекі ў рэгіёне. Беларусь гэта ключ да бяспекі ў нашым рэгіёне. І калі немагчыма вырашыць знешнепалітычны крызіс, трэба пачаць з унутрапалітычнага крызісу, бо гарантыя суверэнітэту і незалежнасці Беларусі гэта беларускі народ. Мы паклалі на стол сваю прапанову пра круглы стол. Мы звярнуліся да чынавенства і наменклатуры, пачаць камунікацыю па гэтым пытанні. Так, пакуль стол не круглы, але прапанова пакладзена. Я ўпэўнены, што яна дачакаецца свайго часу нават у бліжэйшы момант. Бо я ўпэўнены, нацыянальны дыялог і ўнутрапалітычны дыялог унутры грамадства гэта вядзе да ўзмацнення суверэнітэту і незалежнасці і падмурак моцнай дзяржавы. А вось супрацьстаянне, рэпрэсіі, барацьба па знішэнні часткі беларускага грамадства вядзе да страты незалежнасці ў канчатковым выпадку. І мы гэта сёння бачым. У нас ёсць выбар: ці пачаць дыялог палітычны унутры грамадства, ці адбыцца ў кропкі, калі Беларусі можа сапраўды не стаць. Я ўпэўнены, там, у Мінску, чуюць ты нашыя галасы і гатовыя будуць у крытычны момант пачаць гэты дыялог. Дзякуй. Дзякуй. Шмат чого хочется казаць после таких інтэрвенцый, таких правакацый, таких вельмі таких, нават не ведаю, як казаць, смелых заявлений. Но я падрыхтавала все ж таки свой план дискуссии и буду прытрымлівацца его, и буду задавать пытания. Светлана, вы были першай, тому я буду зараз вам задавать пытания. Часткова вы уже отказали на мое пытание, но часткова все ж таки нет, потому что я хотела зрабіць вось гэты акцент на гэтай праблеме. Якая праблема маецца на увазе? Калі я глядзела на назву гэтай панелі, меня заўсёды смушае вось гэты тэрмін «акно магчымасці». Чаму? Таму што вось уже 6-й год, мабыць, мы не бачым этого акна магчымасці, мабыць, я не бачу, я не ведаю. Но калі уж так сфармулявана гэтая тэма, ўсё ж таки моя дискуссия будзе падрыхтована вокруг гэтага тэрміна. Светлана Георгиевна, что если окно возможностей для белорусских демократических сил так и не откроется? Что если в странах ЕС возобладают политические силы, такие как, и тут я точно скажу, АДГ, я имею в виду альтернативу для Германии, которые развернут внешнюю политику почти на 180 градусов, пойдут на легкий компромисс с режимами Лукашенко и Путина? Каков план на такое развитие событий? Калі думаць, што акно магчымасцяў ніколі не адчыніцца для Беларусі, то зноў жа мы не павінны чакаць гэтага акна, мы павінны яго ствараць самі. І як я ўжо казала, што шмат залежыць і ад нас саміх, ці мы імкнемся к гэтаму к адчыненню акна магчымасцяў, але шмат залежыць і ад нашых саюзнікаў. Я разумею, нам все хочацца самім, што нам ніхто, здаецца, не патрэбны, але мы без саюзнікаў не зможам нічога зрабіць у сітуацыі ў Беларусі. Нам патрэбны саюзнікі, нам патрэбныя сябры, і мы разам, і Украіна, і Еўрапейскі звяз, і ЗША, і беларусы ствараюць гэта акно магчымасцяў. Таму я нават не прадугледжу такую сітуацыю, што акна магчымасцяў увогуле не будзе. І яно будзе. Я разумею, што дынаміка ў свеце меняются настроі, і хочу адзначыць, што і расійская прапаганда, і прапаганда усялякіх дыктатараў таксама уплываюць на палітыку, як мінімум, еўрапейскіх краін. І я ўжо бачу, што многія палітыкі на Захадзе, у іх можа з'явіцца жаданне просто закрыць беларускае пытанне, просто закрыць. Але ж мы з нашай ўжо суб'ектнасцю, дзякуй вялікі ўсім, хто сёння адзначаў суб'ектнасць беларускіх дэмакратычных сіл, не закрыць пытанне, а вырашыць праблему. І якія б урады не з'яўляліся ў свеце, мы будзем
спрабаваць з імі працаваць і тлумачыць, што дэмакратычна вольная Беларусь у вашых інтарэсах таксама, што мы робім гэта не толькі для беларусаў, гэта ўжо пытанне бяспекі, гэта не толькі гуманітарны унутраны-палітычны крызіс, это ўжо пытанне вашай менавіта бяспекі. І гэту інфармацыю, гэты падыход мы будзем даносіць. І пытанне Беларусі не павінна быць абмежаванае толькі такімі пытаннямі, як вовлечение, уцягнение беларускіх ваяроў у вайну супраць Украіны ці колькасцю вызваленых палітвязняў. Мы павінны ставіць сабе больш далёкія і амбіцыйныя мэты і павлікаць і уцягваць нашых партнёраў таксама у гэтую дыскусію. Чаму гэтае патрабаванне? То, што Беларусь павінна быць часткай гэтай дамовы пра мір, бо пра нас проста забудуць, нас адкладуць на нейкі невызначаны тэрмін, і проста вось гэты статус-кво будзе цягнуцца гадамі. І таму трэба, чаму міжнародная праца, яна вельмі важная, каб даносіць нашу пазіцыю, каб наши суседзі разумелі, што Беларусь, гэта не рэжым, ужо разумеюць, але беларусы маюць суб'ектнасць і маюць моц, каб дапамагчы вырашыць беларускае пытанне. Зноў хочу азначыць, што наступны год, мы, можа, гэты год кожны год чакаем, але ён можа быць вырашальны і для Украіны, і для Еўропы, і для Беларусі. Таму нельга спыняцца зараз, думаючы, будзе ці не будзе магчымасці, кожны дзень трэба працаваць, каб наблізіць гэты дзень. І я дзякую усім, Пал Павловичу, які вельмі шмат працуе над пытаннем прыцягнення да адказнасці. Белполу дзякую за працу над санкцыямі. Гэта ўсё той ціск, які мы ствараем, каб тыя, хто на тым баку, яны разумелі, што ў нас ёсць моц. І сёння было ўжо сказана, што незалежнасць гэта тое пытанне, незалежнасць Беларусі тое пытанне, якое можа яднаць беларусаў дэмакратычных і прарэжымную номенклатуру, і гэта тое, дзе ў нас можа ісці ўнутраны дыялог. Гэта таксама акно магчымасцяў, вось калі мы разумеем небяспеку для незалежнасці. І сітуацыя з амерыканскім трэкам, гэта таксама акно магчымасцяў, можа не такое вялікае, такое глобальнае, але ж усё роўна. Праз гэта акно магчымасцяў мы можам вызваляць палітвязняў, але ўсё роўна мы павінны, маючы прыярытэт у вызваленні людзей, ставіць пытанне больш шырока, спынення рэпрэсій, бо толькі колькасцю вызваленых людзей сістэма, яна не мяняецца. Таму, гаспадарства, давайте не думаць, што нейкая місія прыйдзе і гэтае акно магчымасцяў створыць. Мы самі з вами тут на сцэне і у зале, і паўсюль у Беларусі за мяжой і ўнутры мы ствараем гэтае акно магчымасцяў. Дякую, Светлана. Дякую за оптимизм, для меня вельмі было важно атрымаць гэты адказ, потому что, ведаеце, аналитики, эксперты, они такие критичные особы, пессимистичные и так далее. А политики они не могут быть такими. Я это ведаю, потому что я была у Координаційнай раді, не шмат часу, но была. І таму час ад часу, конечно, сустрэча эксперта з палітыкам, гэта вельмі важна не толькі для палітыка, но і для эксперта таксама. Дзякую вам за адказ. І зараз мои пытанні да Виктора Дмитриевича. Виктор Дмитриевич, вы вчера нечаканно выступили с заявой. А это было, может быть, я что-то пропустила. С 1 лютого вы не робили таких, гучных заяв. І вось гэта заява адносна вашего создания, инициативы создания Беларусь Network. Вы шмат чаго казалі, но не вельмі мне было зразумела. Мабыць, я не эканаміст, не бізнесмен, не менеджер, і таму мне не заўсёды, мабыць, нават і тэрміны знаёмыя. Но все ж таки, с моего пункту гледжання, як эксперта і палітолага, па-першае, что я убачила у вашей заяве и какие у меня пытания возникли. Вот вчера вы объявили об этом создании Беларусь Network накануне перед конференцией. А до этого накануне я сформулировала свои вопросы и высылала вам, но
Мои вопросы не учитывали ваше вчерашнее заявление, поэтому позволю, конечно, себе скорректировать вопросы, как я уже ранее говорила. Первоначально мой вопрос был такой, что 1 февраля 2026 года вы опубликовали пост в Фейсбуке, который медиа назвали новым программным заявлением. В частности, вы писали, что на сегодняшний день у меня нет точного плана действий, но я начинаю движение в направлении его формирования. И сегодня, спустя полгода, со времени той публикации, есть ли у вас такой план и каков он? И этот вопрос был в силе до вчерашнего вечера. Но теперь, в связи с тем, что я получила фактически ответ на этот вопрос, у меня возникает множество других вопросов, которые, конечно, все я не могу сейчас задать, но я попробую их сформулировать, ужать, как говорится, в 1-2. Верно ли я поняла, что ваш план – это создание инструмента? Вы там использовали этот термин. Под ним вы подразумеваете создание Беларусь Network. Как у эксперта и политолога у меня возникает вопрос, как ваш инструмент, Беларусь Network, поможет решить главную политическую проблему Беларуси? Я имею в виду диктатуру, конечно. Как этот инструмент может быть использован во время окна возможностей, или он и не создается для этого? Спасибо, буду очень рада вашим ответам. Да, но на самом деле, относно нечеканности, собственно, я не определялся, в какую дату что-то должно сказать, я определял события и действия, которые нужно предпринять для этого. Поэтому, да, безусловно, Беларусь Network – это инструмент. Значит, и еще раз подчеркну, я не думаю, что он там является предметом сегодняшней конференции, но я отвечу на вопрос, почему он является инструментом, который полезен и нужен. Я убежден в одном, что та цель, которая была заявлена в 2020 году, а именно дать возможность белорусам выбирать свою жизнь такую, как они хотят, она определяется не тем, что какую мы хотим жить, жизнь для белорусов. Вот если честно, это никоим образом не критика. Но я вот слышу, Александр Григорьевич 30 с лишним лет знает, что нужно белорусам. Мы точно так же знаем, что нужно белорусам. А я все-таки хочу, чтобы были условия, когда белорусы сами скажут, что они хотят. И вот когда они скажут, что они хотят, те, кто будут участвовать, я очень надеюсь, с помощью вот Беларусь Network, докажут свою состоятельность сделать что-то для белорусов. Они будут ценны, они будут представлять для белорусов какую-то ценность. Люди выбирают то, что им нужно. Я задаю все время один вопрос. Почему мы нужны белорусам? Каждый из нас и каждая организация, которая что делает. Вот, собственно, Беларусь Network как раз этот инструмент, который попытается, я думаю, что это сделать, сформировать партнеров, людей, которые докажут свою состоятельность и способность сделать что-то, что будет оценено внутри Беларуси. И когда откроется это окно мажчыннасцей, белорусы могут выбрать тых, кто для них будет каштоўным. Спасибо. Я думаю, по поводу вашей инициативы надо проводить отдельную конференцию. У меня возникло еще больше вопросов, и я вижу еще больше моментов, с которыми бы я хотела поспорить. Но, к сожалению, мы с вами ограничены во времени, и я должна осуществлять свою роль модератора дальше. Я для всех приготовила такие острые вопросы, на самом деле. Не только для Виктора Дмитриевича и Светланы Георгиевны, но и так само для Павла Павловича. Ваша достаточно ясная, четкая, жесткая позиция известна всем. И вот от этой жесткости и ясности я и буду отталкиваться. Смотрите, транзит власти откладывается. Но вы помните, как называется ваша позиция в кабинете, да? Транзит власти откладывается. Несмотря на санкции, частичную международную изоляцию, соучастие в войне, Лукашенко строит сегодня почти что тоталитарное государство. США вытягивает наших политзаключенных в обмен на отмену санкций.
Как в этих условиях вы представляете окно возможностей? При каких условиях это окно откроется? А если это окно возможностей будет для Москвы тоже окном? Как действовать в этом случае? Есть ли у вас стратегия действия при негативном сценарии? Каков он? Спасибо. Транзит откладывается, пачну з гэтага. А у нас была дата транзита, у нас яе не было. Я думаю, што транзит пачаўся 9 жніўня. І ён пачаўся таму, што ў гэты момант беларускі народ пачуў сваю суб'ектнасць. Да, зараз яна публічна не праяўляецца, але я перакананы, як бы апелюючы да выказванняў маіх калег, што абсалютная большасць беларусаў хоча пераменаў у Беларусі да сённяшняга дня. І мы маем велічэзную камунікацыю. Паглядзіце на прагляды незалежных сродкаў масавай інфармацыі. Паглядзіце на прагляды палітыкаў беларускіх. Колькі людзей, не гледзячы на рызыкі, далей атрымлівае інфармацыю. Якія ўмовы гэтага транзіту? Бо сёння, конечно, цяжка казаць, што менавіта адбудзецца транзіт. Умовы 4. Гэта першая наяўнасць моцнага, сильнага, шматкомплекснага крызісу. І я думаю, што ніхто не будзе спрачацца, што ў Беларусі сёння ёсць шматкомплексны крызіс. Наяўнасць фундамента для выхада з крызісу, наяўнасць базавай, аб'ядноўваючай падставы, гэта незалежнасць, бо 97% беларусаў хоча жыць у незалежнай краіне. Трэцяе, это асэнсаванне прагматыкамі унутры рэжыму Лукашэнкі аб тым, што перамены неабходны. І я веру ў тое, бо ведаю шмат сённяшніх міністраў, намеснікаў міністраў, чыноўнікаў, з якімі мы размаўлялі раней, што яны прагматыкі. Зразумела, што выказаць сваю думку сёння не могуць, але яны ёсць. Дарэчы, вось прагматызм праяўляецца ў тым ліку вызвалення палітвязняў. Чаму ідуць на вызваленне палітвязняў? Будуць санкцыі ціснуць, разумеюць, што сітуацыя будзе пагаршацца эканамічная, ад палітычнага ціску таксама стаміліся і ідуць на вызваленне. Гэта робіць, конечно, дыктатар, але без падыгроўкі іншых чыноўнікаў гэта было бы нерэальна. Ну і аслабленне донара номер 1, чацвёртая умова. Хто з'яўляецца донаром номер 1? Расійская Федэрацыя. І мы зараз бачым з вами дальнабойныя украінскія санкцыі. Мы бачым накапительный эффект американских и европейских санкций. И вот калі донор не зможа утрымліваць свайго падуладнага, свайго проксі, вось гэта будзе выкананне 4-й умовы. І гэта сітуацыя набліжаецца. Дарэчы, тое, што гэта рэальна, паглядзіце, што адбылося з Сірыяй. Сірыя была саюзнікам Расійскай Федэрацыі. Падтрымаць Пуцін не. Венесуэлу, якую узгадываў спадар спікер Коордынационного совета, ужо пачаліся перамовы. Куба, заўтра будзе Куба. Армения, Азербайджан можа, конечно, недарэчы тут узгадваць, але ўсё ж такі з сферы ўплыву Расійскай Федэрацыі яны выйшлі. Так вось, калі не будзе сродкаў утрымліваць сваю проксі, адкрыецца акно магчымасцяў. І прыклад ёсць гістарычны. У той краіны, дзе мы зараз знаходзімся, тут, у Варшаве, адбыўся круглы стол у 1989 годзе. І тады Ярузельскі, кіраўнік Польшы, і Кішак, міністр унутраных спраў Польшы, якія некалькі гадоў да гэтага казалі, ніколі мы не пойдзем на перамовы з апазіцыяй. Немагчыма гэта, недапушчальна. Пайшлі, бо тады Савецкі Саюз не быў у стане фінансава падтрымаць свайго проксі, Польскую Народную Рэспубліку. Таму мы настойваем на тым, каб працягваўся ціск на рэжым Лукашэнкі, каб павялічваліся санкцыі, каб ствараць яму больш горшыя умовы для функцыянавання. Бо набліжаецца гэта акно магчымасці дзякуючы таму, што гараць НПЗ ў Расійскай Федэрацыі, дзякуючы таму, што гараць Валберус у Расійскай Федэрацыі, дзякуючы таму, што яны не могуць размясціць аблігацыі федэральнага займа Расійскай Федэрацыі. Яны не могуць прадаваць уже аблігацыі федэральнага займа. У іх унутры няма грошай. То ён што, знойдзе грошы заўсёды, каб утрымліваць свайго проксі? Так што і тут узнікае пытанне зноў пра суб'ект перамоў. Суб'ект перамову ён патрэбны. Бо інакш, калі мы будзем разрозненыя, хаос, вось гэтага хоча дамагчыся Лукашенко. Ён хоча знішчыць аб'яднаныя дэмакратычныя сілы праз дэмакратычныя інстытуты. А ці адкрыецца вакно магчымасцяў для Расіі, коротко скажу. Мне здаецца, для яе гэтае вакно зачыняецца, а не адкрываецца. Чым далей, тым больш зачыняецца. Дзякую. То есть вы считаете, что негативного сценария нет?
Не, ён патэнцыйна, конечно, магчымы, Так, але ну, уявіце вопрос сабе, как што раз расійскія войскі ўваходзяць на тэрыторыю Беларусі, калі яны не здолелі перамагчы Украіну, яны акрэслілі, што галоўным экзістэнцыяльным ворагам для Расіі з'яўляецца Украіна, украінскі народ, абазвалі іх хлусліва нацыстамі. Заўтра яны кажуць расійскаму грамадству: ведаеце, а аказваецца, беларускі народ нацысты. Ну гэта ж вар'яцтва. Я не уяўляю, як крэмлёўская прапаганда будзе тлумачыць сваю агрэсію ў Беларусь. А калі мы ў гэты час дамовімся з номенклатурай, супраць каго будзе воеваць расійскае грамадства? Вось у Лукашэнкі ёсць сёння адзін выхад, каб захаваць незалежнасць. Калі б ён сеў за круглы стол, ён мог бы сказаць Пуціну: глядзі, я дамовіўся нават з апазіцыяй, мы не хочам вайны, мы разам не хочам вайны. І што на гэта скажа Пуцін? Я зразумела. Я зразумела, што вы больш аптымістычна ўсё ж такі настроены, чым я. Я заўсёды гляджу на тое... Працуем на вынік. Ну так. А мы не на вынік, на іншы вынік. Дзякуй вялікі. Я маю на ўвазе, што, конечно, заўсёды мы абмяркоўваем, асабліва апошнія годы, пра тую пагрозу, якой з'яўляецца для нас не толькі Расія, а вось гэты праект, так званая саюзная дзяржава. І калі вы утрымліваеце сваю увагу на гэтым праекце, то это закономерно, што возникают такія пытанні. Таму мы просім ад еўрапейцаў санкцыі на саюзную дзяржаву. Амерыканцаў прасілі некалькі разоў, не ўвялі. Еўрапейцаў прасіў я асабіста дзесяткі разоў. Еўрапейскі саюз не хоча ўводзіць санкцыі на саюзную дзяржаву. І гэта пытанне не разумеюць чаму. Прызнаць саюзную дзяржаву праз гэта, альбо не разумець, што саюзная дзяржава – інструмент пазбаўлення беларускага народа суверэнітэту і незалежнасці. Так, дзякуй вялікі. Вось мы і выйшлі на тое, пра што я гаворыла таксама і з амерыканскім бокам адносна саюзнай дзяржавы, таму што саюзная дзяржава павінна была бы быць ідэнтыфікавана як пагроза, а не толькі как там межгосударственное создание, вмешательство в него, это является вмешательством, которое нарушает грубо международное право. Я с вами в этом смысле я с вами абсолютно согласна. А Павел Северинец, вот у меня до вас питание, конечно, я не чекала, что вы кажете такую, пламенную речь, то есть я чекала, что вы скажете пламенную речь, но я не чекала такой пламенной речи. И если бы я этого ведала, я, мабуть, и іншие вопросы задавала, но я буду притримливаться скромно своего сценария. Все-таки русский мир в Беларуси уже давно пустил корни. Это надо признать. При закрытии границ с европейскими странами, проблемами с визами, с возможностью ехать учиться, работать в Европу, с сокращением использования белорусского языка внутри страны. Как вы представляете себе возможность сопротивления русификации? Белорусы в небольшом количестве пользуются белорусским языком внутри страны. Как привлечь их для более широкого использования национального языка? Возможно ли это до открытия окна возможностей и без благоприятных политических условий? Что значит, по-вашему, окно возможностей? Возможно ли оно без сильного национального движения внутри страны? Возможно, стоит отложить вопрос белорусизации, когда будут созданы свободные условия, те условия, например, о которых Виктор Дмитриевич сейчас говорит. Такой комплекс вопросов. Вы не пугайтесь, на самом деле спикер видел эти вопросы за день, за два, поэтому я думаю, что мы сейчас услышим достаточно подготовленный ответ. Такая спланированный экспромт. Спасибо. Дякую вялікі. Дарагія сябры, адносна беларускай мовы тут усё проста. Калі беларус з беларусам не будзе размаўляць па-беларуску, ніякай Беларусі не будзе. А вот зараз давайте мы спытаемся у тых, хто у нас у зале. Так? Падыміце, калі ласка, рукі. Хто з беларусамі размаўляе па-беларуску? Толькі сумленна. О, класна. Дзякуй. А у каго гэта не атрымліваецца, калі ласка, можа быць, ёсць смелыя людзі, якія... Ёсць такія людзі, так? Дарагія сябры, тым не менш, большасць у зале, якая размаўляе з беларусамі па-беларуску, это класна. Таму што беларусы будуць размаўляць на той мове, на якой размаўляе начальство. Класік так сказал, да? І вот калі Лукашенко 30 гадоў размаўляе па-расейску, ці на трасянцы, мы маем, што маем. Калі прэзідэнт-элект Беларусі размаўляе па-беларуску, это классно. Калі Виктор Бабарыка пачынае размаўляць па-беларуску на нашай канферэнцыі, это таксама класна, это уже крок наперад. Беларусы бачаць, і беларусы пачынаюць разумець. Эліта размаўляе па-беларуску. Таму, дарагія сябры, нам трэба просто размаўляць па-беларуску опініон-мейкерам, святарам, настаўнікам.
Вораг ідзе туды, дзе пацярпелі паразу святар і настаўнік. Это Бісмарк. Сябры, нам трэба, каб нашыя святары размаўлялі па-беларуску тут, за мяжой. Нам трэба зрабіць такім чынам, каб беларуская мова была мовай свабоды, мовай дэмакратыі, мовай незалежнасці, калі хочаце, і мовай супраціву самой Беларусі. Большасць Беларусі зараз супраць рэжыму. Дык размаўляйце па-беларуску. Сябры, універсітэт. У нас няма нацыянальнага універсітэту. В 2020 годзе выехалі десяткі тысячаў маладых людзей. Яны зараз расцярушаныя па ўсіх універсітэтах. Мы прыходзім з любымі прапановамі па адукацыі да еўрапейцаў, вони кажуць, у вас ёсць ЕГУ, там 3 мільёны в год, калі ласка, вот вам ваша адукацыя. ЕГУ не беларускі універсітэт. Давайте забудемся пра ЕГУ. Нам патрэбны сапраўдны беларускі нацыянальны універсітэт, у якім бы выкладалі нобелеўскі лаўрэат Беляцкі, у якім бы выкладала Катя Водоносова, Владимир Орлов, Винсент Печорка, Павел Тирашкович, Тимофа Кудович. Молодь пайшла бы туды валом. Да что молодь, мне уже под 50, и я пайшоў бы ў такі універсітэт вучыцца, скажу вам шчыра. Таму, дарагія сябры, давайте мы ў Беластоку, польская дзяржава падтрымлівае беларускую нацыянальную меншасць у Беластоку, пад самай мяжой з Беларусю. Давайте элітны універсітэт на некалькі сотень чалавек і пачынаем рыхтаваць кадры для будучай Беларусі. Вось што нам патрэбна ў плане беларусізацыі. Дзякуй. Нечакана мы выйшли зусім у іншы напрамак, но вельмі прыемны напрамак, і я бы от сябе хотела бы тут додать шмат чаго. Я прямо устрымліваю себя усімі силами, прям себя сдерживаю. Павел, дзякуй великий вам за то, что вы казали про Белорусский национальный университет на белорусской мове. Это вельмі важно. Дзякуй. А хотя мои вопросы были другими, мне кажется. Артем, ведаеце, что мои вопросы до вас это вопросы ввогуле про вось тот институциональный дизайн, які мы выстроили, побудовали пасля 22 года, потому что первая конференция «Новая Беларусь» отбылася ў 22 году. Это был своеобразный ответ на то, что отбылось так само из интервенции широкомасштабным вторжением. Мы поняли, что страна вообще находится Беларусь в опасности, причем в опасности с той стороны, с которой, казалось бы, не должна была быть опасна. Но я имею в виду введение российских войск на территорию Беларуси и потом через Беларусь вторжение в Украину. И мы все не спали ночами. Я тогда еще была в Минске и боялись, что наша белорусская армия тоже будет задействована. И это было реально страшно. Я не могу даже вам описать этот ужас матери молодого человека, к которому пришли с повесткой, кстати говоря, спустя несколько дней после вторжения. Поэтому у меня к вам все эти вопросы. Вы знаете все наши эти дискуссии, вы знаете мою критическую позицию по многим вопросам, и я здесь их буду задавать обязательно. Политические протоинституты, такие как Координационный совет, представляют белорусские демократические силы. Но явка на последние выборы ставит под сомнение статус представительского института. Что бы вы ответили критикам самой идеи таких протоинститутов, которых немало? Сколько надо набрать голосов, чтобы больше такой критики не было и вы не брились наголо? Представляется ли вам существование таких институтов, которые справятся с проблемой окна возможностей? Как они могут помочь в реализации стратегии демократических сил в час X? Переедут ли они сразу в Беларусь и начнут действовать как реальные политические институты, или будет самороспуск и создание новых? Спасибо. Непростые вопросы, точно. Дякую. Пачну з першага пытання, ці з'яўляецца Координаційная рада прадстаўнічым органам. З'яўляецца так, і па маім меркаванні яна больш прадстаўнічая, чым палата прадстаўнікоў на сённяшні момант, бо дэпутатаў палату прадстаўнікоў прызначаюць з адміністрацыі прэзідэнта, там ёсць спісы. І не толькі ў палату, дарэчы, ва ўсе органы ўлады. Я яшчэ калі працаваў, памятаў гісторыю, калі аднаго з начальнікаў аддзела ідэалогіі чехвосцілі за тое, што ён у яго перамог другі нумар. Вось я гэта чуў. Таму вось так гэта прызначаецца ўсё. Координаційная рада абрана дэмакратычна, абрана справядліва, абрана праз выбары, выбар тых людзей, які прынялі ўдзел. І гэтыя людзі, які прынялі ўдзел, яны сапраўдныя героі, бо у якіх умовах адбываліся выбары ў Координаційную раду. Страшэнныя рэпрэсіі, якія з 2020 года
То бок до 20-го года удзел у палітыкі, парог уваходу у удзел у палітыкі і рызыкі за гэта былі адныя. Пасля 20-го году яны ўзраслі настолькі, што мы нават не маглі сабе уявіць. Гэта і велізарныя прысуды, гэта і транснацыянальныя рэпрэсіі, гэта ціск народных, саджаюць родных, гэта пастаянны інфармацыйны, прапагандысцкі, псіхалагічны ціск, праз які таксама вы ведаеце, што гэта такое. І гэты парог увахода ў палітычнае і грамадскае жыццё, ён, па-першае, адштурхоўвае людзей, бо гэта сфера становіцца такой таксічнай, мовна кажучы. А другое, стварае праз гэты інфармацыйны ціск, прапагандысцкі атмасферу недаверу. Вось пра тое, што сёння шмат казалася. Бо выбары 24-го года ў Координацыйную раду і выбары 26-го года ніводнага чалавека не затрымалі за удзел у галасаванні ў выбарах у Координацыйную раду. Ні адна інфармацыя не выцекла. Нам казала шмат прапаганда, нам нават тут нашыя людзі ў дыаспоры казалі, што гэта небяспечна, ўсё зліта, у КДБ ўсё ёсць. Няма, нічога ў іх няма і быць не можа. Але рэпрэсіі, ціск і стварэнне дэзінфармацыйнай прасторы, яно адштурхоўвае людзей. Па-другое, асабісты досвед до 20-го года, раней я цікавіўся палітыкай, але ніколі не цікавіўся дэмакратычным рухам. Бо таксама лічыў, гэта таксічна. Пайду я там у нейкую партыю апазіцыйную, мяне там выключаць з універсітэта, там яшчэ штосьці. Вось такое меркаванне было. Тое ж самае зараз. Але зараз не проста выключаюць з універсітэта. Зараз сажаюць на 5, 10, 15 год. Разумееце, атмасферу. Таму, калі людзі кажуць, што ім не цікава, я тоже свой час казаў сваім аднагрупнікам з Маладога фронта, што мне не цікава. Я просто не хацеў прызнацца, што мне страшна. Бо гэта рызыкоўна. Але так ёсць. Зараз вось адбываецца гэта. Другое. Самі па сабе інстытуты, вось сёння 2150 чалавек прагаласавала. І я зноў асабістую гісторыю. Я калісьці быў футбольным фанатам і паехаў на выправу ў Гомель. Нас прыехала 20 чалавек. Там былі людзі, якім мне зусім не падаваліся, шмат хто з іх. І я думаю, стаю я на выправе, мой клуб прайграе Дынамо Брэст, і я думаю, а што я тут ввогуле рабіў? Навошта мне ўсё гэта патрэбна? Нічога, каманда дрэнна гуляе, я не несу страты, мне не цікава гэта ўжо. А ў 2017, гэта было ў 2009 годзе. А ў 2017 годзе я стаяў перад трыбунай балельшчыкаў Дынамо Брэст у Гродна. Калі Дынамо Брэст выйграў кубак Беларусі, там было 2000 чалавек, а каманда выйграла кубак у другі раз у запару гісторыі. Я тады зразумеў, што вось з тых 20 чалавек, якія там штосьці яшчэ рабілі, вырасла вось гэта 2000. Тое самае ў 20-м годзе. Гэтыя сотні тысяч на вуліцах Беларусі, яны ж ніадкуды не з'явіліся. Было шмат арганізацый, было шмат партыяў, якія дагэтуль працавалі. Быў моцны сацыяльны выбух. І вось гэты час зараз захоўваць гэтую еднасць, захоўваць гэтыя інстытуты для таго, каб зноў, ці я не ведаю, у якім годзе, ці на вуліцах гэта будзе, ці праз Беларусь Нетворк, ці праз Тры сланы, ці праз іншую сістэму, мы даведаемся, што гэта ўжо не дзесяткі тысяч, сотні, а можа нават і мільёны. А ідэальна, калі бы ўсё ж такі адбыўся круглы стол, быў нармальны, інстытуцыйны, дэмакратычны працэс. Выбары ў парламент, выбары прэзідэнта, выбары ў мясцовыя органы ўлады. Бо гэта лепшае, што можа быць. Выбары ў інстытуты, дзяржаўныя інстытуты. Я зразумела, самароспуска пока не прадугледжана. Дзякуй вялікі. Прабачце, мы трохі затрымаліся, но ведаеце, тут такія цікавыя рэчы, такія цікавыя і правакатыўныя заявы. Калі ласка, ваши пытання з зала. Так, я бачу дзедок, потым вас і вас. Зараз 4 пытання, і вось кагосьці я там не убачила вас. Пробачьте, мы зараз, вы отстаете, говорите вопрос, мы собираем вопросы, скажите кому, хорошо? Так, микрофоны. Тогда выходите, пожалуйста, к микрофону. Микола. В центр зала выходим. Вот микрофон. Да, я вас увидела, вашу первую руку увидела. Потом, так, вас туда. Туда, да, идите туда, вам никто не принесет, пробачьте. Сами. Да. Кузнецы своего несчастья, пожалуйста. Так, пожалуйста, и коли ласка, адрес, кому вы? Починайте. 30 секунд, пробачьте.
Микола Дідок, блогер. Дякую великі, па-першае, усім прамоўцам. Было за ваши словы. Заўсёды мне вельмі прыемна слухаць людзей, у якіх баліць за тое, што яны гавораць. Пытанне у меня да Святланы Ціхановскай. Зараз у Польшы адбываецца хваля нападаў на украінцаў і дастаецца ў тым ліку і беларусам на ксенафобскай глебе. Ужо не можна сказаць, што гэта нейкія асобныя выпадкі раздзьмутай прапаганды, гэта сістэма. І толькі палове 21-й, палове 26-го года адбылося нападаў болей, чым за весь 25-й год. Я думаю, ні ў кого тут сабраўшыхся няма сумневаў, што украінцы гэта наш брацкі народ у змаганні з рускім мірам. Гэта наш бліжэйшы спадарожнік з гэтым змаганні, і мы з ім, як і яны, так і мы рухаемся радам да еўрапейскай будучыні, просто знаходзімся зараз на розных адрэзках гэтага шляху. У сувязі з гэтым пытаннем, скажыце, ці абмяркоўвалася ў офісе Святланы Ціхановскай, аб'яднаным пераходным кабінеце, ідэі нейкія аб тым, як супрацьстаяць гэтаму небяспечнаму тренду, ці прынамсі акрэсліць сваю пазіцыю наконт таго, што адбываецца. Дзякуй за увагу. Дякую за пытание. Коли ласка может опускать вступительную часть, пожалуйста, следующий. Мы соберем сейчас 5-6 вопросов, потом будем отвечать. Ваш вопрос. Микрофон несли. Добрый день. Дякую. Юра Рававы, основальник организации «Рабочий рух», специалист международного отдела Польского незалежного самокіраванага профсоюза «Солидарность». Питание у меня такое вельми. По-перше, я хочу подякувати і Павлу Сяверинцу за те, що у 2019 году натхняв мене, коли я не був ніяким активістом, виходячи на акції супроть російських частку опускаю. Добре. Дякую. Пробачте, що для остатніх подякувань не було, але вони були приготовані. Питання таке. Ви розумієте, що круглий стол буде зайнятий креслами тих людей, які будуть мати вплив. Був приклад солідарності. За круглий стол сели ті, хто могли остановити страйки. Тема панелі – це створення окна можливості. Іменно у цей кризисний момент, який описував Павло Павлович Латушко, який наступив у Польщі, за стол сели ті, хто мали вплив на громадство. І ми розуміємо, що треба в першу чергу, це першосне, будувати цей вплив, будувати організованість людей. А ви вже відповідаєте на вопрос. Я прошу прощения, ви же задали вопрос. Я задаю питання, вопрос, пожалуйста, да. Так, Роза, пробачте, дайте мне, я ще не займу пару секунд, і скончу питання, і конець, і пойду далі. Хорошо. Ці є розуміння, ці є напрацовки, ці є гэта пріоритетом працю ваших організацій. Ну, хіба що коли коротко, то так. Ну, наприклад, часу немає. Наступну частку не було, і, наприклад, немає. Пробачте, у нас такий регламент. Так, наступне питання. Мирослав Миколевич, пишу для телевізійника Ніва. Ось ви кажете про вікно можливостей, круглий стол, але давайте щиро, з вами ніхто розмовляти не буде. Тому що ви частка опозиції. Питання, коли ласка, це утверждення. І коли ви кажете про то, що в Білорусі буде парламентська республіка, ну, декларація така, що там буде парламентаризм, ці можете ви, наприклад, на власному прикладі продемонструвати ось гэта і пойти на реальне зближення з іншими, хто лише себе опозицією? Ось і все. Кому питання? Та усіх питання. Добре, дякую. Всім привітання. Рашенко Аліса, представниця по економіці і фінансам, об'єднаний переходний кабінет. У мене питання до Віктора Дмитровича. Ну, раз сказали А, так говорите Б. Беларусь Network. Пакуль што гучыць, як папулізм. Мы дадзім вам тое, што вы хотите. Без разумення ресурсаў і наступстваў. Так вось, чым гэтая сістэма будзе адрознівацца ад трох слоноў, новай Беларусі, тое, што ўжо сёння існуе для магчымасці беларусаў создаваць нетворкінг. Дякую вялікі. Дзень добрый. На том, вось это апошняе будзе пытанне, прабачце, не стойце ў чарге. Нет, так я еще тоже хочу. Да, вы апошні. Всех вітаю, я Дмитрий Барабанов, блогер з аудиторією больше за 200 тысяч человек.
гипнотерапевт, специалист по психосоматике и президент международной гипнотерапевтов. Да. То есть я вкратце скажу, хто я, как вы ведали. З допомогою своїх методик я допомагаю людям ухиляти Пробачте, у вас питання. Нет, это не питання. Каб яны ответили на моє питання, яны должны знать свою акцент. Уразуміти, хто ви. Так. Хто я це роблю? Так. От. Таким чином удалося з допомогою моїх методик восстановити здоров'я людям. Так, то може бути жартовно, але це правда. Прошу послухати. Ні, ми не сумніваємося. Так, і питання моє таке, так? Паважаныя спікеры, як аднавіць здароўе нацыі, калі тысячы беларусаў пасля катаванняў і эміграцыі жывуць у стане пастаяннай трывогі, фізічных хвароб, і ці гатовы вы падтрымаць укараненне новых, хуткіх і вынікавых методик рэабілітацыі без лекаў, у якіх ужо ёсць рэальныя подтверждение выніков. То я хочу это мовить, бо то вельми важно. Кому вы адресуете? А я запитав, то питання до спікерів, то я мовлю одразу. То есть нет точно никого. Для кожного спікера, так, бо це важно для кожного люда, який живе. Дякую, великі. Дякую, великі. Дякую. Ну что ж. Я не бачила. Я тут не бачила. Не, опошнее питание, пробачте. Здравствуйте, я Кравчук Александр, освобожденный 13 декабря 25 года, бывший политзаключенный. У меня, значит, такой вопрос. Скажите, пожалуйста, когда будет... Почему для бывших политзаключенных до сих пор нет понятной гарантированной системы медицинской помощи, лечения и реабилитации? Когда появятся прозрачные единые правила, кто имеет право на помощь, кто принимает решения, какие средства выделяются и куда можно обратиться к человеку, если помощь ему не оказывается? И еще один вопрос, это вот именно к Светлане Тихановской. Мы с вами разговаривали 2 марта, и Леонид Мороз, по-моему, мне сказал написать все письменно. До сих пор ответа я от вас не получил. Вот. Мне бы хотелось получить все-таки ответ, потому что там социальная политика, у вас есть министр, который этим занимается, есть люди-инвалиды, есть пенсионеры, которые фактически на сегодняшний день брошены на произвол судьбы. Вот. И еще один момент, когда будет дана все-таки какая-то... когда будет публичная оценка утечки данных, связанных с Гаюном и Пирамогой. Когда люди из-за этой утечки сидят в тюрьме, садятся туда, и все молчат по этому вопросу. Хорошо, вопросы ясны. Я так понимаю, вы вопрос свой адресовали Светлане Тихановской и не только, да? Светлане Тихановской я, во-первых, еще 2 марта... Все понятно. По 2 марта Светлана Георгиевна будет отвечать отдельно. Так, у нас был первый вопрос от Миколы Дедка. Кто будет отвечать? Ну, был вопрос, было питание до меня, я откажу. Конечно, мы бачим вот эту новую динамику нападов на громадян України і були випадки нападу на громадян Білорусі. Ми повинні розуміти, що зараз така несприяльна хваля відносин поміж, скажімо так, польскими і українськими владами, да, і це, звісно, відбивається і на ставленні до громадян інших країн. Што мы можам рабіць у гэтым выпадку? Мы павінны быць больш актыўнымі як беларусы. Мы павінны выходзіць у медыа і тлумачыць, што гэта не выхад з сітуацыі, што нападкі яны проста не пазвалительныя, і я ўпэўнена, што ўлады Польшчы і праваахранительныя органы яны ведаюць пра сітуацыю і таксама вядуць некую тлумачальную кампанію. І да кожнага чалавека не прадставіш паліцыянта, каб яго абараняць, але я хочу адзначыць, што спадарства, так, былі такія выпадкі, але у Польшы амаль, все ставяцца добра і да украінцаў, і да беларусаў, разумеючы, якой сітуацыі мы апынуліся, што мы мігранты не па свайму жаданню, што мы вымушаныя мігранты, людзі уцякаюць ад вайны і ад рэпрэсій, і ў кожнай нацыі ёсць нейкія выпадкі дрэнных людей, и я думаю все-таки, что мы не будем ходить и публично казать, что каждый день мы сутыкаемся с добрым ставлением с боку поляков и у іншых краинах. Тому
гэтым трэба займацца, пра гэта трэба казаць публічна. Мікола, вы былы палітвязень, маеце доступ да ўсіх медыа, і уключаючы польскія. Калі ласка, выходзьце і размаўляйце з польскім бокам, з польскай аўдыторыяй пра гэта, будзе вельмі моцны ваш голас. Дзякуй вялікі. Я павінна адзначыць, што у вас таксама на адказы не вельмі шмат часу, па адной хвіліне. Дзякуй вялікі. Ну, у нас насамрэч. Калі ласка, Павел Павлович, другі был вопрос. Юрий Травовий задав питання. Дякую вам за комплімент, який я не почув. Але відказуючи на ваше питання, скажу так. Ви розумієте, що за круглий стол можуть сісти ті, хто вплив має на громадство. А ви не маєте, значить, впливу на громадство. Ну, скажу вам так, у меня больше за 500 тысяч подписчиков в социальных сетках. Коли мы поглядим на вот опошние 2 месяца, больше за 20 миллионов проглядов у своих социальных сетках и прочитанных материалов, менавіта з моими комментариями. Коли гэта не уплив, ну, магчыма, трэба працаваць больш. Але мы не маем ідэалістычнай сітуацыі. Я не хацеў бы ідэалізаваць і дэманізаваць сітуацыю. Бо мы палітыкі, мы павінны прапаноўваць сцэнарый. Мы можам проста сядзець і чакаць, калі труп нашага ворага праплыве па рацэ. Ну і пазней адбудуцца нейкія падзеі. Мы прапануем, мы ініцыюем, мы ціснем праз розныя інструменты, і мы просім нашых партнёраў заняць абсолютно ясную стратегічную позицию. З вами не будуть говорити, яшчэ молодой чоловік сказав. Ну, я адказаў на гэтае пытанне. І Ярузельскі, і Кішчак у Польшы сказалі, што яны ніколі не будуць гаварыць з апазіцыяй, а ў выніку размаўлялі з салідарнасцю. Зноў жа такі, гэта не копія сітуацыі сённяшняй у Беларусі. У нас сваі ёсць розніца і іншыя гістарычныя абставіны. Што тычыцца парламентарызму і неабходнасці аб'яднацца. Конечно, мы за аб'яднанне. І самым універсальным спосабам аб'яднання з'яўляюцца выбары. Таму мы казалі ўсім палітыкам, усім прадстаўнікам палітычных партый, якія хочуць быць палітыкамі і мець разуменне, як іх падтрымліваюць людзі, ісці на выбары. І тады можа прагаласаваць не 2000, 10 тысяч, может 50, может быть 100 тысяч чалавек, да? Нягледзячы на тое, што умовы галасавання цяжкія. Толькі праз выбары. Я сустракаўся з Пазняком, я сустракаўся з Саннікавым, я сустракаўся з Радзінай, і не аднойчы. І мы готовы былі да супрацоўніцтва, но яны чамусьці не хочуць ісці на выбары. Вось і ўсё. Наступное пытанне, или вы хотите протягнуть? Я про адказ на пытанне наконт ці готовы мы з кімсьці там размаўляць. Веліна. Вельмі хутка. Слухайте, я спікер координацыйнай рады, я з кім заўгодна готовы размаўляць і раблю гэта па працы. Пытанне ў тым, што ці тыя людзі хочуць. І вось у меня ўсё ж такі такое ёсць меркаванне, што ну вось гэта яны не хочуць з намі размаўляць, яны не хочуць з намі аб'ядноўвацца, калі прапаноўваеш канкрэтныя крокі, ну ўсё так вот і стапарыцца. Таму гэта хутчэй такі просто ну эмацыйная ацэнка. А так, слухайте, я ўпэўнены, што все з усімі у адпаведных умовах, я нават тыя, хто зараз не хочуць, калі адкрыецца тое самае акно магчымасцяў, будуць вельмі задаволены і аб'ядноўвацца, і размаўляць, і разам працаваць. Бо зараз просто трошки дэматываваныя і накіроўваюць свой вось гэты негатыў і какую-то расчараванасць ну, на вось гэтыя дэмакратычныя інстытуты. Координацыйная рада таксама для гэтага створана. Дэпутатаў заўсёды б'юць. Дякую. Віктор Дмитриевич, наступне питання було до вас от Алисы. Я могу сказать, что николи мы не обещали и не казали, что Беларусь Network некая цудовная таблетка. Мы створаем. И вось, что цікаво. Чому новое, не новое нет? Я чую, что ўсё у нас добра. Павел Павлович добра сказал. У нас розныя сябры. Так вось, тым, каму зараз добра, Беларусь Network точно не патрэбна. У гэтым я упэўнены. І таму Беларусь Network гэта аб'яднанне, і першае, што мы зробім, і я сказаў, мы будзем прапаноўваць чоткія прынцыпы, на якіх яна будзе існаваць. І хто яе будзе раздзяляць, той будзе з намі. І ўсё. А тым, у кого добра, мы мало чего То можем есть пропоновать. вы хотите сказать, что Беларусь Network это для тех, кому древно? Нет, я хочу сказать, для тых, хто упэўнены, што штосьці не так. Что штосьці не так. Дякую вялікі. Гэта не дрэнна. Штосьці не так. Штосьці не так. Все. Таму, у кого ўсё добра, навошта нешта новае.
бачите, я хотела сказать, ну, как это, наоборот. А что если наоборот? Тогда, значит, тех, кому плохо, тем, кому плохо. Дякую, великий. Наступне питання було вельми востре, Світлана Георгіївна. І це було відносно ось допомоги полізняволеним, да, незрозумілої системи гэтай допомоги. Я не ведаю, мабуть, хтось яшчэ присоединится, мабуть, Павлович. Давайте я почну на Давайте. конце вашего листа, и я думаю, что Леонид Морозов почуў, и он уже побег отказывать. Вот по-другому мы ведаемся этой проблемы и с пенсионерами, и с детками, которые нараджаются, и с легалізацыйныя пытанні. И мы гэтае пытанне з владамі абмяркоўваем, асабліва Павел Павлович, які вельмі тут шчыльна працуе з Міністэрствам унутраных спраў, з Міністэрствам замежных спраў, заўжды ставіць гэта пытанне, і ён публічна заўжды кажа пра вынікі сваіх размоў наконт гэтых пытанняў. Я не кажу, што праблема вырашана, яна ёсць. І мы павінны разумець, што ў польскія ўлады у іх няма такой установкі, што мы не хочам вырашаць гэта пытанне. Гэта пытанне законаў, гэта можа быць доўгі працэс, але мы гэта пытанне ставім, і зноў жа хочу звярнуцца да беларусаў. Калі вы лічыце, што гэта пытанне вострае, выходзьце ў паблік, задавайце гэта пытанне. Палітыкі ў кабінетах все толькі не вырашаць. Праз медыа, праз парламентароў, вось так вырашаюцца пытанні ў вольных краінах. И наконт полізняволеных я тут хочу закликать правоабарончую супольнасць. Столькі год прайшло, усё яшчэ няма разумення у былых полізняволеных, які вважаюць за мяжу, якая кропка ўваходу ў дапамогу. Для мяне гэта праваабарончы цэнтр «Весна», які камунікуе з краінай для жыцця, з вольнымі, з іншымі праваабарончымі арганізацыямі, ініцыятывамі, і яны ўжо у сябе ўнутры павінны размяркоўваць, хто у чым дапамагае. Там павінна быць сістэма. Таму, калі ласка, яшчэ раз звяртаюся да праваабарончага сектару, дайце пэўны зразумелы алгарытм для полізняволеных, які выязджаюць за мяжу, і тым, хто застаюцца ўнутры краіны, не павінны забываць і пра тых людзей, і пра іх сем'і таксама. Светлана Георгиевна, я инвалид второй группы, без ноги, и мне правовой центр «Весна» не оказывает помощь. Вот это я говорю всем. Я зараз не буду у деталях ходить. Я упевнена, что вам пэўная дапамога была оказана. 8 месяцев и никакой помощи. Прабачце, калі ласка, мы павінны зараз подводить итоги. Все, я стамілася, я не могу уже говорить на беларускай мове. Ведаеце, беларуская мова для мяне як замежная мова насамрэч. Но вось я как бы імкнуся говорить на беларускай мове. Шмат острых пытанняў. Шмат цікавых заяў сёння. Я сёння вынесла шмат для сябе чаго новага. Я спадзяюся, што эта панель падштурхнёт нас усіх. Виктор Дмитриевич, Артем, Павел, Светлана Георгиевна, Павел Павлович, вас всех. Таксама то, што мы пачулі, не ўсё так добра. Не ўсё так добра, не ўсё так дрэнна, так само, и не ўсё так дрэнна, так само. Но вот в этом поле мы продолжаем работать, потому что понятно, что, вот, например, что касается социальной помощи, это большой пласт работы, с этим очень сложно, если нет своего государства, своего бюджета, нет своей социальной политики, это понятно. Много вопросов, я надеюсь, что мы с вами встретимся здесь, по крайней мере, еще через год, и тогда у нас будет гораздо больше предметных ответов на вопросы, которые будет задавать следующий модератор политической панели. Дякую великий. Дякую великий, Розмаратовна, за цудоўную модерацию. Дякую всем нашим спикерам и спикеркам у этой панели. Мы пакуль яшчэ не расходимся. Так, зараз будет кава-пауза. Моему соведучему патрэбны яшчэ один микрофон. Так. Так, спадарства, яшчэ нагадаем пра платформу «Тры сланы». Калі ласка, каментары мы ўсе чытаем і бачым іх. Зараз будзе кава-пауза, якая працягнецца до 13 гадзіны. Мы обновили программу. На ваших бейджиках есть QR-коды. Калі ласка, карыстайцеся вашими бейджами, каб паглядзець на адноўленую программу. Там есть весь час наступные панели и все остальное. Вельмі просім спадарства забраць свае рэчы з сабою. Тут будуць нейкія тэхнічныя моманты праводзіцца, а пасля чаго будзе вялікая панель па Украіне. Спадар Яўген Магда ўжо да яе рыхтуецца.
Калі ласка, забірайце свае рэчы на кава-паузу. Дзякуй вялікі. Дзякуй.
Вона мусить туди прийти зараз. Когда они не хотят,
взял, умер и улетел. Он там это волонтер пришел. Просто я был буквально и я писал, что это очень важно. Я даже главное исследование, а мне реально интересно. Я пошел к этому. Ну да, конечно, но не совсем. Я набираюсь еще Раз, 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 два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два. Что такое? Раз, два. 1, 2, 3, как? Так, камеру, звук включил, да? В третьей камере? В третьей камере? Раз, два, почему не слышишь? Да, я послушаю в трансляции, слышно или нет? Давай. Подожди, все, слушай. Потому что сейчас выключу. Не-не-не, все, извиняюсь. Раз, два.
Раз, два, ясно. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, три, четыре, пять. Сябры, запрашаем усіх у залю. Шчыра запрашаем займаць свае месцы. Пачынаем вельмі хутка. На панели или на что? Дороженькие,
Раз, два, три, 4, 5. Сябры, запрашаем. Не, ну мы так новый Беларусь не побудуем, конечно. С такой дисциплиной. Вяртайцеся. Жадаеце вяртацца дадому, вяртайцеся ў залю. Все, зараз пойдзе маніпуляцыя. Кава пауза затянулася, але час не гумовы і панельную дыскусію не зможам расцягнуць. А ёсць што сказаць спікерам і мадэратару. Запрашаем займаць свае месцы. Пачынаем праз некалькі літаральных хвілін. Нагадваем пра платформу «Тры сланы». Калі ласка, карыстайцеся. Мы все каментары вам показываем, але ж усё ж таки, конечно, модерация есть. Калі ласка, без образ, все ж таки обыходимся. Вельмі с павагай относимся один до іншага. Пишите комментары ваши, все мы будем глядеть. Цікавыя пытанні будем задавать нашим экспертам. Яшчэ літаральна одна хвіліначка і пачынаем. Спадзяюся, усе дойдуць да сваіх месцаў. Бачым, што левая частка заля ўжо фактычна запоўнена. Можем пакуль паглядзець каментары, калі магчыма. Пакажыце нам, калі ласка, што ў нас у трох сланах зараз. Так, беларускіх краін, яднайцеся, калі вам не зусім добра. Калі добра, таксама яднайцеся. Што скажам вам? Калі вы ў Беларусі... Ой, рэклама. Нават рэклама ёсць. Глядзіце. Калі вы ў Беларусі, але хочацца кавалачак пачуцця свабоды, як у жніўні 20. Бел-чырвона-белыя пасцілы. Але з'ешце ў хаце дома на кухні, калі ласка. Бачым, што тут таксама ёсць рэфлексія адносна мінулай панелі пра ксенафобію. Гэта зло, абсалютная бальшыня палякаў выдатна ставіцца да беларусаў і украінцаў. Добра, што гучыць менавіта такое меркаванне. Спадзяюся, оно адпавядае. Мне вельмі падабаецца гэты каментар. Пытанне да гіпнатэрапеўта. Ці можна загіпнатызаваць Лукашэнку і яго атачэнне, каб яны перасталі быць дыктатурай і паехалі на адпачынак у Жодзіна. Пуцёўкі ўжо даўно чакаюць, а потым групавая тэрапія для ўсёй нацыі. Намасте. Мне падабаецца вельмі. Калі гіпнатэрапеўт моцны, мне падаецца, можам. Можна ўзламаць БТ і як Кашпіроўскі паспрабаваць зрабіць некалькі маніпуляцыяў. Ці прадстаўнікі дымсілу згодныя прайсці шокавую тэрапію? Нават я не згодная прайсці шокавую тэрапію. Слухайце, гэта ўсё ж такі... І так кожны дзень у шоку перабываюць, не? Вам мала шоку? Ну што, мне падаецца, можам пачынаць? Так, спадарства, і зараз у нас панель, якая называецца «Праз мір ва ўкраіне да свабоды ў Беларусі». Травеньскі візіт Святланы Ціхановскай, шмат хто яго чакаў, і ён здзейсніўся ў Кіеў, адкрывае новыя магчымасці для беларуска-украінскай супрацы. Чым мы можам дапамагчы аднаму? Якія супольныя крокі могуць быць зробленыя ў найбліжэйшы час і што ўжо робіцца, якія мусяць быць прыярытэты ў стратэгічнай супрацы? А ўсім гэтым мы пагутарым у нашай другой панелі. Мадэратар гэтай панелі Яўген Магда, палітолог, дырэктар Інстытута сусветнай палітыкі. Спадар Яўген, калі ласка, сцэна ваша. Самы беларуска-цэнтрычны украінскі палітолог. Доброго дня. Просто, на жаль, в Україні не так багато експертів займаються Білоруссю, треба, щоб було більше. І я думаю, що після сьогоднішньої нашої розмови таких експертів стане більше, тому що буде інтерес, і я знаю, що і білоруські, і, сподіваюся, українські медіа будуть висвітлювати нашу сьогоднішню зустріч. Не будемо тягнути час, запрошую учасників панелі, ви бачите їх фотографії, зараз побачите їх вживу. Це Франа Квічорка, головний радник Світлани Тихановської.
Ярослав Черногор, посол по особливих дорученнях Міністерства закордонних справ України в його сфері демократизація недружніх режимів, в сфері повноважень. Анатолій Міхновець, віце-спікер Координаційної ради Білоруських демократичних сил. Народний депутат Вадим Галайчук, співголова міжфракційного об'єднання «За демократичну Білорусь», людина, яка не вперше вже бере участь у подібних заходах. Світлана Шатіліна, керівниця місії демократичних сил Білорусі в Україні. І оскільки, на жаль, Олексія Францкевича, керівника спілки білорусів України, не впустила польська влада на нашу зустріч, ми, як часто буває в ігрових видах спорту, спробуємо провести заміну і запросимо Вадима Кабанчука, представника Об'єднаного перехідного кабінету з питань безпеки і оборони, тому що, власне, тема білоруських добровольців, доброохотників, вона, я думаю, має прозвучати максимально яскраво. Значить, є така в викладацьких колах приказка «Кожен лектор – архітектор», оскільки нас з Розою Торорбековою об'єднує викладацьке існування, то у нас будуть різні форми. Значить, я зараз попрошу панелістів буквально по одній хвилині. У нас всього година, не забувайте, тому ми економимо час і працюємо максимально ефективно. Значить, зараз панелісти по одній хвилині розкажуть, якими є, на їх думку, головні питання білорусько-українських відносин. Потім я попрошу їх кожного і кожну відповісти на мої запитання, а потім, я сподіваюся, буде не менше 20 хвилин, а може і 30, на запитання з залу, бо, як писали 20 років тому в Україні в темниках, тема важна і актуальна. Це єдині російські слова, більше російських слів зі сцени не буде. Отже, почнемо з Франака. Перша хвилина на все. Чим сьогодні є білорусько-українські відносини? Будь ласка. Вітання, сябры. Для нас Украина становится важнейшим прыярытэтам. Ад Украины будзе залежаць, ці адкрыецца гэтае преславутае вакно магчымасцяў. Візіт у траўні дапамог нам прыадкрыць дзверы. Цяпер трэба напоўніць зместам гэтыя новыя кантакты. Ёсць, безумоўна, сігнал, які мы адчуваем з боку украінскай улады, украінскае кіраўніцтва, што яны гатовыя да супрацы з дэмакратычнымі сіламі. Гэта не абмяжоўвалася толькі візітам. Мы бачым, што з'явілася камунікацыя, і прэзідэнт, і міністр Сібіга рэагуюць на беларускія падзеі, заява на дзень волі, і ультиматум, які прэзідэнт Зеленскі выставіў Лукашенко, і Лукашенко раптам змяніў рыторыку, і Зеленскі стаў Владимиром Александровичем, хаця перад гэтым быў там Бог ведае кім. Гэта паказвае, што ціск працуе, і Украіна намацала ўласна вось гэты стыль камунікацыі з рэжымам, а зараз нам трэба таксама намацаць стыль камунікацыі і супрацы з дэмакратычнымі сіламі. У нас адкрытая місія, у нас ёсць цяпер масток Ярослаў Чарнагоры, мы вітаем яго тут. У нас ёсць актыўная суполка беларускай дыяспары, якая займаецца і вырашэннем пытанняў легалізацыі, і не толькі. Ёсць рада нацыянальных суполак, дзе прадстаўляе Францкевіч, але можна пашырыць гэтую супрацу, каб беларускі голас у беларусаў, якія пражываюць у краіне, быў пачуты. Ёсць супраца цудоўная ў Белпола у пытаннях санкцыяў, і мы бачым, што Украіна уводзіць санкцыі паводле, у тым ліку, нашай інфармацыі, інфармацыі Белпола, інфармацыі іншых нашых партнёраў. У Паўла Латушкіна камунікацыя па пытаннях санкцыяў, таксама акаунтабіліці за выкраданне дзяцей, за спецыяльны трыбунал, і, канешне, мы хацелі б, каб Украіна далучылася да справы Літвы у міжнародным крымінальным судзе. І мы рыхтуемся да верасня, спадзяемся, што дэмакратычныя сілы, Святлана Ціхановская далучыцца да міжнароднай кааліцыі па вяртанню украінскіх дзяцей. І мы б хацелі аднаўлення ўсёй магчымай супрацы ў фармаце люблінскага трохкутніка, ператварыць яго ў чатырохкутнік. Гэта ідэя пачалася досыць даўно, але мы яе так не напоўнілі зместам, каб была і палітычная, і культурна-адукацыйная там кампанента. Папрасілі оверв'ю
рыхтуем івенты, ёсць традыцыйныя форумы Астрожскага, я думаю, пра які сёння будзем гаварыць, але, безумоўна, нам трэба на ўсіх узроўнях гэтая супраца не толькі на вышэйшым палітычным. Добра, што ёсць камунікацыя з офісам прэзідэнта і МЗСам, але важна, каб была камунікацыя на ўзроўні грамадзянскай супольнасці не менш. Все, 2 хвилини з половиною, да? Дякую. Я, з вашого дозволу, оскільки Олексій Францкевич, він в Україні, але він не зміг, власне, долучитися навіть онлайн, то він попросив зацитувати наступне. Білоруси в Україні сьогодні з'являються, є особливим, особливим мостом між українським суспільством та майбутньою демократичною Білоруссю. І наша задача зробити цей міст більш міцним. Я думаю, що ми всі її поділяємо, власне кажучи. Отже, чим сьогодні є білорусько-українські відносини? Ярослав, будь ласка. Дякую за надане слово, дякую за запрошення на цю конференцію. Для нас вона дійсно важлива, і ми розуміємо, що події серпня 2020 року були важливі не лише для Білорусі, але і для всього регіону, в тому числі і для України. Після Франика Вечорка розказувати про наші стосунки, мабуть, важко, тому що він пробріфував і розповів всі основні віхи. Ну, але там є спікер, да. Тут я думаю, що у пана Вадима я не буду забирати хліб. Стосовно своєї діяльності в рамках Міністерства закордонних справ, я хочу сказати, що дійсно в травні цього року на запрошення міністра Сибіги і за погодженням з президентом Володимиром Зеленським мене призначили послом з особливих доручень. І в рамках цих доручень мені надано повноваження по налагодженню комунікації з білоруськими демократичними силами. І перше, що вдалося зробити, це організувати візит пані Світлани Тихановської. І мені здається, що ми максимально використали ситуацію і відпрацювали всі напрямки і провели всі необхідні зустрічі, які необхідні були для першого приїзду. Зараз діяльність по взаємодії з білоруськими демократичними силами підтримується і міністром закордонних справ Андрієм Івановичем Сибігою, і президентом України Володимиром Зеленським. По зовнішньополітичному треку, мені здається, у нас є повне розуміння і взаємна підтримка. Дякую. Дякую. Будь ласка, Анатолій Міхневець. Вітаю всіх. Я хотів би почати з того, що, на мій погляд, було б добре поміняти трохи титул конференції, який ви всі бачите поміж собою, і поміняти слово «мир» на слово «перемога». Бо тільки після перемоги України наступить мир, і тільки після цієї перемоги у нас, у білорусів, є шанс. Тема нашої конференції сьогодні «Окно можливостей». Так ось це окно, як добре привів Павел Северинец, приклад, что окна можливості очиняются разом с ударными хвалями, выбухами. Так ось у нас, у нашего народа, есть только одно окно можливості. Это вот сегодняшняя война, что мы, белорусы, долучимся до допомоги Украине всеми своими силами. З аматорства перейдем на серйозну системну працю. Наприклад, ми спробували у 2023 році на конференції «Шлях до волі» підняти це питання системної співпраці з Україною, системної допомоги. І як наогул наша білоруська демократична супольність вступила в антипутінську коаліцію разом з Україною. Просто питання у тим, що в той складаний час, який знаходиться зараз, Україна знаходилась в ті годи, ніхто з білорусами особливо там не хотів розмовляти на ніякому узровні. Доброохотники все робили свою працю самостійно, часто насуперек різним українським інституціям. Але за ці 4 роки війни ми вже знайшли сябров наших, які тут побач з нами на сцені. Сябри, які залишились в Україні, які розуміють, хто такі білоруси, які розуміють, як можна співпрацювати, що можна робити. І нам просто треба вивести цю працю на новий узровень.
Трэба, каб паўстала беларускае падраздзяленне сапраўднае, не прыдадзенае комусь, не залежнае ад когось, а часта ад людзей, которым это не цікава, а каб была моцная беларуская сіла, моцнае беларускае падраздзяленне, каб была налажана супраца з усімі інстытуцыямі украінскімі і беларускімі, якія магчыма на палітычным, эканамічным, там, адукацыйным узроўні. І мы сапраўды падрыхтавалі новую эліту беларусаў вось в рэальных экстрэмальных умовах, якія ёсць в Украіне. Бо часта практыкі еўрапейскія не працуюць у нас в Беларусі. І не будзем забываць, што Расія не збіраецца адпускаць Беларусь, таму вось гэты досвед Украіны, ён самы каштоўны, і трэба гэтай магчымасцю скарыстацца, калі ўжо здарылась такая беда, а не хавацца і не адмаўляцца. І таксама паказальна было сёння галасаванне на першай панелі, калі Павел Северинец запытаў, як вы лічыце, палітыкі нашы гатовы, як вы лічыце, СМІ нашы гатовы, як вы лічыце, бяспекавы сектар, вайскоўцы ці гатовы к нейкаму акну магчымасцям, к пераменам. І амаль што не было ніякіх рук. Таму на кожнай канферэнцыі Новай Беларусі ёсць нейкі месседж, які мы хочам перадаць беларускаму грамадству, беларускаму народу, то, на мой погляд, гэты месседж павінна ўзмацнення бяспекавага і вайсковага сектара, каб мы дапамаглі Украіне і пазней вызвалілі Беларусь. Дякую. Дякую, спадар Анатолій. Будь ласка, Вадим Галайчук. Вітання, теж дякую за запрошення і можливість тут виступати і спілкуватись. Дуже корисно, в першу чергу для того, щоб далі, коли повернусь в Україну і буду говорити як зі своїми колегами у Верховній Раді в парламенті, так і загалом з українцями, міг говорити про те, що турбує українське суспільство, яке розділилось буквально навпіл в оцінці, хто для нас Білорусь. І білоруси білоруський. Частина українців вважає ворогами майже так само, як і росіян, з тієї точки зору, що Білорусь бере участь у війні, у російській агресії. Друга половина краще трохи ситуацію, яка склалася в Білорусі, вважає Білорусь такою окупованою територією. Верховна Рада України як основний законодавчий політичний орган вплива до суспільної думки, і в Верховній Раді теж ця думка відображена в офіційних документах, в проектах постанов, які так і називаються. Одна за визнання Білорусі співагресором у цій війні, друга за визнання Білорусі тимчасово окупованою. Я вважаю, одним із найголовніших наших завдань є те, щоб зараз, коли ми сформували вже архітектуру нашої взаємодії, і після візиту Світлани Тихановської до України дійсно можна говорити про те, що ми маємо працюючі інституції, які могли би дуже швидко наповнити цю співпрацю конкретними справами і давати конкретні результати для того, аби на цю суспільну думку в Україні впливати в цьому позитивному руслі і змінювати її в ту сторону, що нам треба більше працювати над тим, щоб Білорусь, яка безперечно є для нас країною, сусідньою країною, братньою, стала країною демократичною, стала країною безпечною для нас, увійшла в той безпековий, економічний, політичний простір, куди йдемо ми, а це Європейський Союз, для того, щоб оці питання, як ми разом будемо жити далі, мали абсолютно конкретну відповідь, як то пропонується зараз Україні в процесі нашої євроінтеграції. Тому дуже сподіваюся, що і ця наша конференція допоможе нам в напрацюванні оцих конкретних пропозицій до співпраці між владою України і представниками демократичної Білорусі. Дякую. Доброго дня. Я буду говорити з позиції білоруської, яка 30 років живе в Україні. У мене така дихотомія, я маю частково українську, частково білоруську ментальність. І тому за цей час, поки я очолювала місію демократичних сил, мій досвід каже про наступне. Перше, в Україні, на жаль, на сьогодні білоруські демократичні сили не є так званим one voice.
Є різні структури, які окремо звертаються до української влади. І мені так подається, що це було б корисно, коли б і білоруська діаспора, яка знаходиться в Україні, яка там фрагментована, і різні представники білоруських демократичних сил. От мені шкода, що Олексія Францкевича сьогодні нема. Тому що поки за цей час, я би сказала, що нам треба говорити, відштовхуватись від реальності. Реальність така, що ми ще прагнемо стати One Voice, з яким українським владам було б комфортно мати справу. Це перша теза. Друга теза, мені подається, що нам ще треба пояснювати і надавати свої аргументи українській владі, що ми можемо бути і трудовим, і військовим потенціалом, але не на тих умовах, які є сьогодні. На моє переконання, білоруський, скажімо, доброволець і колумбійський доброволець – це дві різні речі, в них різні мети, але ми недостатньо працюємо з тим, щоб пояснити українській державі, чому білоруський доброволець не колумбійський, і чому, скажімо, ті умови, які сьогодні є всі однакові для всіх добровольців, не сприяють ситуації, при якій кількість добровольців була б значно більше. І на моїй зустрічі з різними представниками військових підрозділів України мені задають питання, можете дати завтра 5 тисяч добровольців? Я кажу, на тих умовах, які є сьогодні для білорусів, ні, не можу. Така ж сама ситуація і про трудовий ресурс. От ці дискусії, які йдуть, чи це в принципі можливо, чи ні, напевно, ми не допрацьовуємо в цих аргументах, щоб переконати українську владу, що їм дійсно потрібні білоруси як трудовий ресурс. Ну от поки ситуація така. Дякую. Дякую. Вадим Камачук, будь ласка. Ну, я, як чоловік, який трошки менш живу в Україні з 2014 року, хочу зараз означити, що та ситуація, яка зараз склалася вокруг накерунку Білорусі, білоруських демократичних сил, має позитивну динаміку. І я її, щиро кажучи, з 2014 року і чекав. Гэта адбылося і тому, що президент Зеленський, ми бачимо, прикладає намагання і фіксується зараз на білоруській проблематиці. І це плюс і візит господарні Світлани Цихановської, дякуючи якому у нас відчинились певні можливості в Україні. Ну і, в принципі, сама тенденція розвиття ситуації безпекової в регіоні, вона все ж таки напевно, підштурховує Україну, щоб вони звертали більше увагу на свій північний накерунок. Одночасово я хочу означити, що у нас є і негативні речі. Це те, що все більше і більше білорусів, на жаль, вовлекається в вір війни і на боку Російської Федерації. Особливо це тичиться наших хлопців і мужиків з усходніх регіонів Білорусі. Наприклад, я вчора приводив такий приклад, що в маленькому містечку Климовичі вже є 15 могил білорусів, які погибли на так званій СВО. Як правило, це заробітчани, які просто клюють на ці російські заманухи, приїжджають рекрутери зі Смоленської, Брянської області, розвішують обв'язки в наших городах і містечках, які просто не поспівають знищати наші комунальні служби. І, користуючись пропановом, що за разове підписання контракту просто там баснословні суми людям, по 30-40 тисяч доларів одноразова виплата, люди їдуть фактично в один бок, не розуміючи цього. Бо є українська статистика, яка каже, що, як правило, для 80% цих рекрутерів перший бой він з'являється опошнім, і середня протяглость життя російського штурмовика в активних діях складає на фронті 15 хвилин. І от цю інформацію ми повинні доводити до наших людей, особливо до цієї категорії заробітчан, які виїжджають на Російську Федерацію в пошуках заробка, частково з депресивних регіонів Білорусі. Тим самим ми значно поменшимо і кількість ахвяр, і просто такий негативний відбиток білорусів в історії.
Я нагадаю, што зараз лічбы гавораць, на жаль, уже не ў наш бок. Па нашай інфармацыі, на баку Расійскай Федэрацыі воюе некалькі тысяч беларусаў. Яны, правда, расцярушаны па розных расійскіх частках. Там няма нацыянальных падраздзяленняў, як, напрыклад, полк Каліновскага ў Украіне. З іх загінула ўжо больш 500 соцен, некалькі дзесяткаў знаходзяцца ў украінскім палоне. І з гэтым нешта трэба рабіць. Дякую. Перш ніж я поставлю нашим учасникам панелі запитання, я хотів би для когось повідомити, а комусь нагадати про те, що буквально днями в Україні було завершено підпис петиції. Підписалося понад 25 тисяч громадян України під петицію, яка ініціює зміни до законодавства для того, щоб звання Герой України могли отримувати іноземні громадяни. І не секрет, що активну участь в цьому брали насамперед білоруські активісти, які, власне, зацікавлені в тому, щоб білоруські добровольці, які віддали своє життя, воюючи проти Росії в Україні, вони могли бути вшановані. Ми знаємо з вами, хто ці люди і, власне, для чого і чому вони можуть бути нагороджені. Тепер вже м'яч, як кажуть, на боці Верховної Ради, і сподіваюся, що ці зміни буде внесено. Тепер перейдемо до запитань. Я просив би так само відповідати учасників коротко, а присутніх в залі готуватися, бо потім м'яч перейде на їхній бік. Франаку, перше питання, єдине питання, так би мовити, на цій панелі від мене буде до вас, власне, а яка головна подія відбулась після візиту Світлани Тихановської у відносинах України та білоруських демократичних сил? Що було після 25 травня? Я думаю, самое важное – это ультиматум Зеленского, потому что визит, и он задал новый тон, і мова, якой українська влада і президент Зеленський, міністр говорили з Лукашенком наступного місяця, це було абсолютно інше, ніж год-два тому назад. І я лічу, що це був протяг все-таки візиту. Перед тим була ще заява до Дня волі, і ми чекаємо нової так само комунікації. У плані якраз комунікації, стратегічних комунікацій, які робить український бок, або які ми робимо про Україну, у нас з'являється певний синхрон. І то, як білоруські демократичні сили підтримують Україну, а українці згадують, долучають Білорусь. Міністр Сібіга додав ім'я Лукашенки у заяві про спеціальний трибунал. Це так само було вже після візиту. Це так само була важлива подія, яка ось створює вот этот тиск на самого Лукашенка і на оточення, яке удзельнічае ў ягоных злачынствах. Акрамя гэта была цудоўная нізка публікацыя ў Белпола з палоннымі беларускімі грамадзянамі, якія ваявалі за Украіну, дзе яны распавядаюць свае матывы. І гэта такі халодны душ для ўсіх, хто разважае, разглядае такую перспектыву, каб не ехалі, таму што дарога ў адзін канец, і ніхто за вас не будзе біцца. І гэта таксама адбылося дзякуючы супрацы з украінскім бокам, з украінскімі службамі, украінскімі ўладамі. І, канешне, Белпол зрабіў выдатную працу ў гэтым напрамку. Это дзякуючы координацыйнаму штабу, куды ўваходзяць розныя ведомствы Украіны, і офісы, і міністэрствы. І камунікацыя з імі адбываецца і ў Паўла Латушкі, і ў офіса Святланы Тихановскай, і Белпола, і многія партнёры працуюць. То бок па розных напрамках ідзе супраца. Нейкіх, гэта летнія месяцы, нейкіх супольных івентаў не было, але я думаю, што восень іх будзе досыць шмат. І нам трэба іх напоўніць зместам. І зноў жа, самая вялікая праблема, якая цяпер паўстала, гэта з тымі дакументамі. Ёсць група беларускіх грамадзян, у якіх закончыліся пашпарты, якія знаходзяцца ва ўкраіне. Па розных ацэнках іх ад 100 чалавек да 3000. І гэта стварае такі псіхалагічны дыскамфорт для ўсіх беларусаў, якія знаходзяцца ва ўкраіне, а раптам пачнуць дэпартаваць, а раптам вышлюць, а куды мы паедзем без візаў. І, канешне, гэтую нявызначанасць прававую яе трэба вырашыць, каб беларусы хацелі прыязджаць ва ўкраіну, укладвацца, дапамагаць добраахвотнікам. Трэба, каб яны адчувалі, што Украіна прыме альбо хаця бы створыць мінімальныя умовы для іх знаходжання там. Дякую. Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, Ярослав, як ви вважаєте, чи є доцільним розділити в українських нормативних документах по різних абзацах хоча б громадян Росії та громадян Білорусі?
Я не знаю, наскільки це питання до мене, да, тому що законодавством займається Верховна Рада і буде. Да. Взагалі це важке питання стосовно іноземців в Україні, але цим опікується Державна міграційна служба. І та тема, яка цікавить нас, оскільки ми зібрались на конференції «Нова Білорусь». В ідеалі, звичайно, потрібно розділяти, тому що після 2022 року огулом, да, так би мовити, записали громадян як Російської Федерації, так і громадян Республіки Білорусь всіх вороги з відповідним обмеженням по легалізації, по доступу до рахунків і інших таких побутових справ. І мені здається, що це питання може бути вирішене тоді, коли буде вирішений статус Республіки Білорусь для України, те, що говорив пан Вадим. Тобто ми або визнаємо Республіку Білорусь окупованою, або визнаємо як співагресора. І від того тоді вже наступний крок буде визначення статусу громадян Республіки Білорусь на території України. Дякую. Анатоль, питання до вас, як саме до віце-спікера Координаційної ради. Скажіть, чи справді існує проблема недовіри між білоруськими волонтерами, білоруськими добровольцями та органами, які створили білоруські демократичні сили? Якщо вона існує, то як з цим можна і треба боротися? Конфлікти існують во всіх асяроддзях. Можемо поглядець на українську політику, що там відбувається, на польську політику. Усюль ідуть світопоглядні війни. І у нас є проблема так само. І проблема в тим, що совєтська спадщина зробила з білоруського народу людей, які часто там шукають лідерів, розчаровуються, коли щось пішло не так. Просто вельми часто психологічно неспілі люди. І коли такі люди сутикаються з проблемами, сутикаються з нечим новим, їх часто не шукають не вийти, а шукають винуватих. Я удельничал в вирішенні різних там конфліктів в Україні поміж доброохотниками, поміж волонтерами, просто поміж різними структурами. І часто просто люди не хочуть один одного почути, зрозуміти, признати свою там вину чи свою неправоту. Просто шукають когось винуватого. Тому це просто, на мій погляд, в першу чергу психологічна неспілість, з якою треба працювати, і тоді вирішаються будь-які проблеми. І ми... Ось я згадував вже конференцію «Шлях до волі». Ми спробували наладити працю з різними плинями доброохотників. Була створена білоруська часова військова комісія Білоруської визвольної армії. Ось я бачу, тут питання до Вадима задали. Думаю, Вадим відкаже. Праця ведеться. І я впевнений, що ось ці годи, які супольної праці, спречок, вони в виніку викристалізують людей, які хочуть працювати разом. Бо ті, які не хочуть працювати разом, що не зроби, яку координаційну раду не створити, яку організацію, праці ніякої не буде. Просто домовляємося, розмірковуємо обов'язки і працюємо згодно з планом. Бо це найголовніше. У нас повинен бути план, по якому ми хочемо поміняти ситуацію в Білорусі, поміняти ситуацію там демократичної супольності, коли ми просто без плану, оказіонально зустрікаємося, як підвести ніякі виніки, то зрозуміло нічого не буде. Тому супольний план, сподіваюсь, ось як ми кажемо про окно можливостей, давайте вже подумаємо про цей план. План, стратегія визволення Білорусі є. Це коли є три чинника, які працюють в синергії. Це військове підрозділення в Україні, це організована діаспора за межою і люди в Білорусі, до яких ми весь час апелюємо, що вони там нечто від нас чекають, потребують, ці ми повинні їх нарешті почути. Да кожен, я думаю, розмовляє з людьми з Білорусі. Є люди, які жадають змагатися, жадають перемін і готові робити для цього все. А є ті, які розчарувалися і просто всі кругом винуваті і все. Тому давайте слухати тих, хто хоче нечто робити. І вирішимо ці всі проблеми, відкажемо на питання, тому що так само, що робить режим? Він хоче посіяти недовір.
Для його самое головне, щоб ми поміж собою всі сварились, а не працювали в каком-то одном руслі. Давайте вирішати це питання, давайте працювати по плану, який ми окреслимо. Ось можу вам так само для прикладу. Тут представники різних громадських організацій, політичних структур, там люди глядять трансляцію. Вчора було працовне посідження громадсько-політичної ради по безпеці і боротьбі з гібридною агресією Росії. Ось і структура, до якої можна долучитися любому чоловіку і почати працю. Хто хоче долучатися до праці там, військових справ, там, Білоруської визвольної армії, хто хоче тут працювати, давайте по форматі цієї ради. З людьми з Білорусі ми контактуємо, хто жадає більш системно працювати, так само в цьому можете підійти до нас, до мене, до фракції «Воля» в Координаційній раді. Є плани, що можна робити, конкретні речі. Не огульне слово, а конкретні речі. Тому всі непорозуміння вирішаються в супольній праці. В обміркуваннях можна зав'язнути, але коли починається праця, тоді вже віддати, хто працює, хто хоче щось робити, і тоді починається рух. Дякую. Вадиме, наступне питання до вас, тому що насправді мені видається особисто не лише відносини між Україною та білоруськими демократичними силами є вагомими, але і сприйняття нас як жертв, на жаль, русифікації, жертв схеми «Триєдиний слов'янський народ», яку Росія вже століттями просуває. А чи готові українські парламентарії адвокатувати білоруські демократичні сили у тих міжнародних структурах, де зараз поки що представників білоруських демократичних сил немає? Де-інде такі делегації є, але де-інде їх немає. Коротка відповідь – так, і ми вже цим займаємося. Якщо подивитися на склад нашого МФО, міжфракційне депутатське об'єднання за демократичну Білорусь, то там ви побачите всіх, буквально всіх голів, всіх офіційних делегацій Верховної Ради в міжнародних інституціях. Це і ОБСЄ, це і ПАРЄ, це і ПА, Парламентська асамблея НАТО. Тобто ми спеціально запрошували цих народних депутатів для того, аби вони в подальшому могли робити саме це. Наскільки мені відомо, всі знають, що досить добре йдуть справи в Раді Європи і в Парламентській асамблеї Ради Європи. Наскільки мені відомо, є домовленості про те, що вже найближчим часом на найближчій сесії Парламентської асамблеї ОБСЄ теж будуть зроблені певні заяви і проведені певні заходи. Тобто так, ми, прекрасно розуміючи, що ці міжнародні майданчики є дуже зручними для тих комунікацій, які ми повинні проводити, і розуміючи, що з офіційною владою Білорусі у нас немає ніяких комунікацій і їх не можна допускати, але ми не повинні залишати цей вакуум, а тому ми всіляко сприяємо тому, аби представники демократичної Білорусі долучалися до роботи на цих майданчиках в тих форматах, які ці майданчики нам дозволяли би. І ця робота, як я вже сказав, є конкретні приклади, що ми там робимо. Але тут, звичайно, дуже сильно залежить від активностей, від конкретних прикладів, яка саме робота, які проекти реалізуються. Тому що, давайте відверто будемо говорити, коли ми отримуємо доступ на ці майданчики, добиваємося уваги, але проводимо лише круглі столи, обмін думками і так далі. Воно на якомусь, це важливо, безперечно, але на якомусь етапі виникає питання: і що далі? Зібралися, поговорили, що ви готові зробити. І тут у нас теж є що показати. У нас вже згадувалися сьогодні ті приклади, коли ми мали абсолютно конкретні проекти порятунок українських дітей, само собою, звичайно ж, доброохотники, добровольці білоруські, де ми дуже конкретно показуємо, що є результатом цієї нашої співпраці і куди ми рухаємося. Тому, знову ж таки, дуже важливим для нас є показувати оці плани наші і показувати здатність їх реалізовувати. І попередня панель, як на мене, була досить інформативною, корисною. Якраз в цьому є конкретні пропозиції стосовно того, як підсилити голос
білоруської опозиції, як створити оці майданчики для діалогу між тими, хто поки що цей діалог не дуже активно залучений, мається на увазі такі розрізнені опозиційні групи, і налагодити оцей діалог між різними міжнародними інституціями, і Україна в цьому дійсно може відігравати величезну роль, як ми вже побачили на недавніх прикладах. Дякую. Світлано, у мене питання до вас, тому що під час візиту Світлани Тихановської до Києва відбулось відкриття офлайн-представництва, фізичного представництва місії білоруських демсил в Україні. А ви розумієте наслідки цього в тому сенсі, що тепер у людей, громадян Білорусі, які проживають в Україні, є можливість прийти чи написати поштовий лист за адресою і, власне, постукатись в двері, де вони будуть чекати відповіді? Дякую за запитання. Місія була відкрита фактично в березні 2026 року, і за цей час ситуація змінилася в тому, що саме з представниками української влади, з представниками деяких дипломатичних установ, з українською громадськістю є можливість зустрічатися в твоєму просторі. І коли до тебе приходять люди, вони бачать, хто ти, тобто це таке підґрунтя, що в тебе є приміщення, що в тебе є рахунок, що в тебе є юридична компанія, юридично оформлена місія. І це певні атрибути довіри, принаймні на першому рівні. Далі залежить від того, що саме ти пропонуєш тим, хто до тебе прийшов. Якщо це звичайні білоруси, то мій досвід був такий, що ми вимушені бути просто протоамбасадою, якою ми хочемо стати. Можливості такої на сьогодні нема, але є можливість взяти на себе прям відповідальність за все, що стосується Білорусі, в тому сенсі, що прийшлось розібратися, які статуси є в білорусів, що вони можуть робити. І люди приходять з звичайними питаннями. Я в такій-то ситуації, що мені робити? Порадьте. І ви розкладаєте, що він може зробити. Я в іншій ситуації, я зробив то-то, а чи ти листувався з кимось? Так, а як оформити лист? Так. І тому ми намагалися за цей час допомагати прям практично звичайним людям. І моя концепція в тому, що для того, щоб білоруські демократичні сили стали дійсним one voice, має бути певна довіра. Щоб ця довіра з'явилася, то політичні особи в тих умовах, в яких ми знаходимося, мають стати частково юристами, частково психологами, тому що ти маєш відновлювати довіру через практичні кроки. Люди хочуть тут і зараз, щоб ти їм допоміг. Принаймні якоюсь порадою, принаймні допоміг щось зробити практично, дав контакт, куди далі йти. Це перше. Друге. Третє, те, що стосується розмовами, наприклад, з дипломатичними представниками, то тут, на мій погляд, теж є місце для подальшого розвитку, тому що коли ти спілкуєшся, умовно, з представниками польської держави, вони хотіли би почути, як ви, білоруси, тут і зараз, знаходячись в Україні, які у вас пропанови, що ви практично на дипломатичному рівні пропонуєте. І мені, напевно, я такий молодий громадський діяч, мені не вистачило саме цього бекграунда, щоб правильно використовувати ці можливості. Тому я сподіваюся, що далі воно буде розвиватися. Тому я на цьому, вибачте, просто виключно з метою економії часу. Я розумію, що виглядаю як невихований, бо перебиваю єдину жінку на панелі, але логіка того, щоб почути більше питань і відповідей, мене підштовхує до того, щоб поставити останнє питання від себе Вадиму Кабанчуку і попросити людей в залі продумувати ваші питання. У вас буде десь
30-45 секунд на питання. Мікрофон в центрі залу. Вадиме, будь ласка, ви давно живете в Україні, і ви от зауважили момент, що зараз розклад сил не на нашу користь, не на користь України, не на користь білорусів, які Україну підтримують. А що треба зробити для того, щоб це змінити? Моя колега Світлана Шатиліна вже підкреслювала, Україні треба змінити найперш ставлення підходи до білоруського доброохотницького руху. Ну і дадим сил, в принципі, в більш широкі рамки. Коли ми говоримо про умови заходу білорусів в Україну і соціальне там проживання, це просто суцільна проблема. І з цим, на жаль, йдуть годи, проходят шматликие круглые столы и конференции, но ситуация амаль что не зрушилась с мертвой кропки. Так, есть зараз целый шерах позитивних змін, там, наприклад, для військових, але вони чомусь, наприклад, не закранають членів їх сімей. Ці, наприклад, ми до сих пор не можемо визначити, щоб українська держава почала виплати для тих, хто загинув, ці з них без вісток на українському фронті. І це все якби накладає такий негативний відбиток. Но, на мою думку, вирішальним фактором для того, щоб збільшилась кількість и значность белорусского доброохотницкого руха все ж таки является фактор ідеологічний, тому що чому в 22-му году у нас був достатково таке масове долучення хлопців і дівчат, тому що всі побачили вот это окно можливостей, про яке сьогодні казали, і думали, що зараз, напевно, будуть певні діяння по білоруському накерунку. І коли все ж таки у нас зараз є ця вілка умовного мирного шляха або шляхом часового перемир'я чи закінчення війни, чи шляха ескалації. Все ж таки зараз більше маркерів показує, що Росія не збирається, на жаль, спинятися. І ми мусимо рихтувати в тим ліку свою кінетичну компоненту, тому що ми не можемо просто назирати, як наші сусіди українці виборюють свою і нашу свободу. Ми повинні активно включатися. І Україна, в принципі, со всією складаною ситуацією, яка у її середини, вона нам на своєму рівні дає таку можливість, маємо, що маємо. Дякую, Вадиме. Для підтримання гендерної рівності я вас теж переб'ю на фінальних словах. Перш ніж передати слово людям, які захочуть поставити питання панелістам залу, я, як людина, яка свого часу придумала концепцію 1000 кроків в білорусько-українських відносинах, сьогодні запропоную вам нову цифру. У білорусів немає 40 років для того, щоб ходити по пустелі. Тому що у вас немає пустелі. І в Україні є, але там зараз складно ходити через бойові дії. Власне, тому я думаю, що всі ми зацікавлені в тому, щоб максимально ефективно запозичати і транслювати український досвід. Я бачу, 5 людей стоять біля мікрофону, більше ніж 5, вже 6. Значить, давайте всі по черзі ви поставите питання. Тільки якщо у вас є окреме до когось, то ви говорите до кого. А якщо ні, загальне, то сприймаємо як загальне, і панелісти будуть визначатися, чи готові вони відповідати чи ні. Пані Крістіна, будь ласка. Кристина Шанок, Офіс демократичних сил Білорусі у Чеській Республіці. Кристина Шанок, Офіс демократичних сил Білорусі у Чеській Республіці. Питання до українських гостей. Скажіть, калі ласка, ці ёсць нейкія зрухи у стварэнні новай алеі герояў на Лук'янівскім кладовішчы, там, дзе пахаваная наша першая нацыянальная гераіня гэтай вайны Марыя Зайцева. І ці мы можам разлічваць на тое, што вось якраз у тым месцы, дзе знаходзяцца беларускія магілы, узнікне нейкі мемарыял, куды будуць далучаныя
беларускія ваяры і ваярка, якія загінулі за незалежнасць Украіны і будучую свабоду Беларусі. І таксама пытанне да беларускіх калегаў, каляжанак. Пасля візіту нашай абранай прэзідэнткі ў Кіеў меліся ўзнікнуць працоўныя групы, у якой стадыі цяпер знаходзіцца фармаванне гэтых працоўных груп, якія былі вызначаны кірункі і, можа быць, ужо былі вызначаныя папярэдне тыя, хто ўзначаліць гэтыя працоўныя беларуска-украінскія групы. Дзякуй. Доброго дня. Роман Ковальчук, белорусская христианская демократия. У меня питання до пана Черногора, посла по особливих дорученнях. Шановний пане Ярославе, питання таке. Чи є обговорення в Міністерстві закордонних справ України або з іншими міністерствами стосовно майбутнього залучення економічного потенціалу Білорусі у відновленні України після війни? І якщо таких обговорень наразі немає, чи вважаєте ви важливим і можливим почати такий діалог з демократичними силами? Дякую. Добрый день, меня зовут Игорь Тихонюк, просто белорус, который живет в Польше. Хочу обозначить проблему, возможно, кто-то про нее не знает. В 2022 году я с началом войны переводил деньги своим знакомым на Украину со своего счета в Польше. Эти деньги, несколько тысяч долларов, были заблокированы в связи с тем, что я белорус, а Беларусь страна-агрессор в Украине. Я периодически помогаю своим друзьям, перевожу деньги, но как их перевожу? Я перевожу нал сюда, в Варшаву, ищу украинцев, которые переведут деньги на Украину, и они переводят эти и они переводят эти деньги. Ну, вы говорите про помощь, вот реальный пример. Решите, пожалуйста. Лізавета Пракопчык, фракція Координаційної ради «Наступ». У нас не так давно у Координаційній раді таксама адбылося абмеркаванне пытання прызнання Беларусі акупаванай краінай. І тут прагучала такая думка, што прызнанне Беларусі акупаванай альбо краінай суагрэсарам можа неяк вызначыць для беларусаў тыя праблемы вырашыць, якія у іх ёсць. Напрыклад, я так думаю, асабліва тое, што прагучала наперадзе мяне, пра рахункі, я думаю, даволі актуальна. Дык вось, усе гэтыя праблемы і тыя праблемы, якія агучваў Вадзім Кабанчук, напрыклад, гэта не пытанне парламенцкай працы, гэта не пытанне законатворства, гэта пытанне адміністратыўнай працы. І я не разумею, як прызнанне Беларусі суагрэсарам альбо краінай акупаванай у гэтым варыянце якраз таки паляпшае становішча беларусаў. І я просто папрашу, можа, адукаваць мяне тут трохі, таму што я сапраўды не разумею, як гэта нешта вырашае. Я думаю, што пытанне гэта хутчэй да Ярослава Чарнагора і Вадзіма Галычка. Добрый день. Денис Герасимчик, рух Калиновцы Польши и рух Воля, фракция в Координационном совете. Как хобби представитель белорусского бизнеса в Польше. У меня конкретный вопрос к Франу Кувичорке. Вы уже много раз говорили, что нужно, что-то нужно делать, вот так мы делаем. В Украине, чтобы документами помогать там и так далее, договариваемся. Вы говорили это 2 года, 3 назад. Я конкретно занимаюсь добровольцами, ветеранами. Я знаю, о чем говорю, я смотрю на ситуацию снутри. Почему у вас это вопрос на 3-м, на 4-м, на 5-м плане? У меня много лет нет на это ответа. У меня все. Калашко Олександр, позивний Кусь, були доброохотник, білоруський доброохотник батальйона «Волод» полка Калиновского. У меня 4 питання, але я не буду розфокусуватися, задам одно з головних. На сьогоднішній день сім'ї моїх загинувших побратимів не отримують виплати, які могли б підтримати їх у сувязі з стратою їхнього головного кормільця, мужа, сина. Моє питання, коли... Дякую Україні, перше,
што дала магчымасць са зброёй у руках змагацца супраць нашага агульнага ворага, імперскіх амбіцый Расіі. Ось, а пытанне такое, калі Украіна здолее вырашыць гэтую несправядлівасць у дачыненні да сямей маіх загінуўшых пабрацімаў. І калі пытанне ў наданні статуса Беларусі акупавана ці суагрэсар, то гэта пытанне, якое ўжо чую не першы год, то калі гэта пытанне будзе вырашана, які статус у Беларусі. Дзякуй вялікі. Живе Беларусь, слава Україні. Змітер Галко, воєнний журналіст, волонтер, аналітик, батько доброохотника, який воював за Україну. Здається, я погоджаюся з господаром Анатолієм, що демократична Білорусь і демократична діаспора мусять стати таким повновартісним суб'єктом антипутінської коаліції, але це хіба віддалена ще перспектива. Але зараз у Польщі, скажімо так, відкрився другий фронт. Це конфлікт поміж поляками і українцями. І мені здається, що білоруси тут мають такий історичний шанс, окно можливості стати медіаторами поміж поляками і українцями і помирити їх попросту. І я хотів би закликати, ну і це питання так само, ці демократичні сили на це готові долучитися до святкування 24 жнивня Дня Незалежності України як Дня нашої супольної незалежності. І як підкреслити, що ми разом і що весь цей конфлікт непотрібний, небезпечний і небезпечний для Польщі, для України і для білорусів так само. Дякую. Так, перше питання було Крістіни Шаянок стосовно Алеї Героїв. Будь ласка, хто з українських гостей готовий? Має бачення. Да, я так розумію, що мені за все відповідать. Входить це в мої повноваження в рамках Міністерства закордонних чи ні, але всі питання йдуть до мене. Скажу так, питання вшанування героїв, воно актуальне не лише стосовно білоруських добровольців. Це питання, яке зараз активно дискутується і в українському суспільстві, і не знаю просто наскільки воно відоме вам. У нас нещодавно створене національне меморіальне кладовище, де ховають українських героїв, загинувших за свободу і незалежність України. Прозвучало питання про Лук'янівське кладовище. Ну, я не знаю, наприклад, да, там якби похована Зайцева і не лише вона. Якщо ми говоримо, щоб білоруські загиблі вояри були на тих місцях меморіальних, які створюються українською державою, ну тоді треба, можливо, піднімати питання про створення алеї на меморіальному національному кладовищі. Якщо ми говоримо про алеї загиблих героїв на звичайних кладовищах, ну тут я не бачу спротиву з українського боку, але вшанування і оформлення цих могил, ну це наша спільна справа. Тобто говорить, щоб Україна зробила і дивиться, взяти на себе контроль за виконанням цього питання, мені здається, не зовсім справедливо. Тобто, якщо щось робити, то робити спільно. Дякую. Так, я хочу просто додати, в нас є ще таке місце Мощун під Києвом, там, де грузинські добровольці і білоруські добровольці поховані. Я трошки з іншого боку, я погоджаюся з паном Ярославом в тим, що от про це те, що я казала, One Voice. Тобто в нас навіть питання в тому, що білоруські добровольці не можуть визначити свій спільний One Voice, і щоб ми з цим пропозиції одної, і ми, як демократичні сили, які би допомогли їм адвокатувати це питання, прийшли до української влади. Тому що українській владі треба розуміти, з ким мати справу. Одні приходять одне говорять, інші приходять інше говорять, треті приходять третє говорять. Тому я перекладаю відповідальність на нас. Це наше питання білоруське стати
зібрати добровольців і зробити певні кроки, щоб вони з довірою йшли до білоруських демократичних сил, і тоді ми можемо зробити пропозицію. У мене була пропозиція, там, наприклад, книги гідності, але вона тоді не пройшла. Тобто це наше питання, давайте візьмемо на себе відповідальність, що ми маємо спочатку це підготувати, а потім прийти з тим до українських влад. Дякую. Відповіді. Просто хотів би сказати, що у нас залишилось буквально 7 хвилин, тому, будь ласка, кожне питання по десь максимально коротко відповідати тезово. Ярославе, питання від Романа Ковальчука стосовно економічного потенціалу Білорусі для відновлення України. Дякую. Ну, насправді, я як один із співорганізаторів форумів Острозьких і останнього форуму «Шлях до волі» хотів сказати, що на експертному рівні обговорення участі економічної білоруської спільноти в подальшій відновленні України обговорювалося. Хочу подякувати представнику з економіки Об'єднаного перехідного кабінету пані Алісі Рижиченко. Вона надавала пропозиції, вони отримані Міністерством закордонних справ і опрацьовуються. Так само я хочу сказати, що після мого призначення і приїзду пані Світлани Тихановської, в нас дійсно пішов, воно можливо звучить бюрократичною мовою, обмін документами і передачею даних. Це так вроді скучно звучить, але насправді це той механізм, який відділяє просто порожні слова від матеріалів, які можуть лягати в справи і в подальшу реалізацію українською державою. Дякую. Дякую. Питання від Ігоря Тиханюка про заблоковані кошти в Україні. Тут, відповідно, це питання було і у нас тут серед питань наших глядачів. Будь ласка, Ярослав. Раз я за все відповідаю, можливо, треба було зробити, не знаю, прес-конференцію чи щось таке зо мною, да? Дякую, звичайно, за такий інтерес до України і до цих всіх питань. Я хочу вам сказати і просто змістити трошки фокус вашої уваги. Україна знаходиться в режимі війни. І вся діяльність української державної машини переважно акцентується на виживанні і бажаній перемозі в цій війні. І хочу, щоб ви поставились в цьому питанні з розумінням, тому що там легалізація білорусів, там вшанування пам'яті – це багато речей, які звичні і зрозумілі для умов мирного часу. В умовах військового часу це все дійсно відкладається на потім. Це дуже неприємно і ми це визнаємо, але хочу сказати, що в українців ще є ряд своїх проблем, які потребують вирішення, і українське громадянське суспільство піднімає ці питання. Українська держава, знаходячись в умовах війни, все-таки є демократичною державою. Вона дослухається до тих вимог, які надає білоруська спільнота в Україні, громадянське суспільство України і намагається реагувати по мірі своїх можливостей. На жаль, можливостей цих не так багато, тому що, вибачте, кожну ніч, і сьогодні в тому числі, Україна зазнавала повітряних ударів з боку Російської Федерації, загинули люди, знищені підприємства, зруйновані будівлі. І гинуть звичайні люди, не військові, гинуть діти. Дякую. Дякую. Світлана, будь ласка. Да, я дуже коротко. Те, що стосується банківських рахунків, ми теж розібралися. Це питання Нацбанку і СБУ. Питання в тому, що я підтримую Ярослава, що так, країна в війні. І, на мій погляд, це було б легше, коли ми на даному етапі, як представник білоруських демсіл, зробили би конкретну пропозицію, оформлену на А4, де зрозуміло, що до такої структури ми пропонуємо в такому-то місці поставити запятую, зробити так-то, а в такому-то так-то. От, на мій погляд, мої 30 років каже про те, що коли у вас є конкретна пропозиція, то вірогідність того, що воно буде прийнято і розглянуто, зростає по відношенню до того, якщо казати, що у нас є така проблема.
Дякую. Єлизавето, ви задоволені, що це можна зарахувати як відповідь на ваше питання чи ні? Ні? Тобто ви хочете ще від українських, добре, будь ласка, українських гостей, що виконавча влада має вирішити, чи співагресор, чи окупована держава є Білорусь. Ну, тобто, що це питання пов'язано з рахунками і відповідно. Вадиме, будь ласка. Складність цього питання полягає в тому числі в тому, як міжнародне право трактує, в подальшому, які наслідки цього рішення будуть. Якщо ми визнаємо Білорусь окупованою, чи не буде це підставою говорити самопроголошеному президенту Лукашенку і його спільникам про алібі? А що ми могли зробити? Надаючи територію Росії, нас окупували, у нас не було іншого вибору. Зараз Україна закінчує разом з партнерами процес формування трибуналу міжнародного, як ви знаєте, і Лукашенка треба притягати до відповідальності на рівні з Путіном і з іншими. Тому рішення цього питання лежить в площині рішень міжнародного трибуналу. Дочекаємося початку роботи трибуналу, дочекаємося відповідних рішень. Я ж хотів дуже коротко з приводу економічної складової нашої співпраці. Є така ініціатива Тримор'я, величезний проект про море Балтійське, море Чорне і море Середземне, як їх пов'язати транспортними зв'язками, шляхами. Так от кожного разу, коли ми з європейськими партнерами, та й з іншими, там, до речі, і Японія, і Сполучені Штати, говоримо про цей проект, ми завжди говоримо про Білорусь. Оскільки географія річ вперта, і як з Балтійського в Чорне море довести вантажі, очевидним є те, що Білорусь має бути складовою от цього проекту так точно. Тому такі розмови завжди є, і так навіть в технічному плані обговорюються певні речі, певні технічні, в даному випадку говорилося, залізнична інфраструктура Білорусі як обов'язкова складова для успішності цього проекту, наприклад. Я хочу підтримати пана Вадима і трохи розвинути тему. Можливо, це буде відповіддю на деякі ваші питання. Я хочу привернути вашу увагу, там у нас тема називалась «Мир» в Україні, але цього миру треба якось досягнути. А Україна бореться за свою незалежність, і ця боротьба далеко ще не завершилась. Багато ваших питань звучить таким чином, нібито ми вже на порозі миру, а насправді питання в тому, що, можливо, ми на порозі ще більшої війни. І для української держави це великий виклик. Ви бачили заяви президента Зеленського стосовно занепокоєності можливою участю Республіки Білорусь у війні проти України. І ті ультимативні заяви і інші речі, вони насправді спрямовані для того, щоб уникнути цієї війни, щоб показати, що ціна війни, вступу Республіки Білорусь у війну проти України буде мати величезні наслідки і катастрофічні насправді для обох народів. Можливо, навіть в ширшому розумінні. І логіка цих подій така, що нам не бажано розширення війни. І багато дій, вони здаються нелогічними, якщо не брати точку зору. Якщо чутно. Коли ми дивимося на небезпеку розширення війни, тоді багато питань знімаються, і логіка діяльності української державної влади стає більш зрозумілою. Дякую. Дякую. Франак, будь ласка, питання, чому добровольці не на першому плані? Мне здаецца, што добровольцы на першым пляне, і толькі дзякуючы беларускім добраахвотнікам стаўленне да беларусаў змянілася. Украінцы ведаюць, што ёсць пол Каліноўска. Дзякуючы і іншым валанцёрам і дыяспары, якая абараняла гонар беларусаў весь той час, пастаўляла інфармацыю, і Гаюн, які ведаюць усе ва ўкраіне, усе медыі, усе карысталіся іх інфармацыяй. А зараз тое, што робіць і Белпол, і Пал Палыч, Натушка, каб закрываць лазейкі для Пуціна, это ўсё паляпшае імідж беларусаў. І, канешне, добраахвотнікі былі першыя, якія паказалі, што беларусы няроўны рэжым. І я памятаю, я ж ужо 8 разоў пасля паўнамаштабнага прыязджаў у Кіеў, і кожны раз мы сустракаліся з рознымі добраахвотнікамі, з рознымі групамі. Это вельмі цяжка.
цяжка. Мы жывем у розных там кантэкстах, а у іх вайна, у нас тут мір і бяспека, і цяжка знаходзіць агульную мову, але мне здаецца, што зараз вось гэтыя адносіны апошнія гады яны безумоўна палепшыліся. І дзякуючы Вадзіму Галайчуку, міжфракцыйнаму аб'яднанню, прайшоў гэты закон у Вярхоўнай Радзе, калі многія пытанні, не ўсе, беларускіх добраахвотнікаў і іх сем'яў вырашаюцца альбо будуць вырашаныя. Ёсць гэтая петыцыя, якая, мы спадзяемся, дазволіць беларусам, ініцыяваная ўдавой Лазарева, атрымаць статус героя, што зматывуе і беларускіх добраахвотнікаў, а магчыма дапаможа і ў мабілізацыі. Ёсць шэраг інструкцыяў, якія вырашыліся. Прынамсі з 22-м годам, калі пачалася вайна нахабная, уся Беларусь, усе беларусы сталі агрэсарамі, многія ж рэчы вырашыліся, і тыя беларусы, якія маюць легальны статус і мелі посведкі ва ўкраіне, яны ж разблакавалі свае рахункі. Найперш праблема тычыцца тых, хто не мае посведкі ва ўкраіне і вымушаныя, на жаль, былі пераехаць у Польшчу, Літву і іншыя краіны ў развязу, яны не могуць адблакаваць рахункі ад тое, што, напэўна, падымалі шаноўныя пытанні залы. І Украіна тут кіруецца інтарэсамі бяспекі, Украіна не можа ўсіх верыфікаваць, калі гэтыя людзі не прайшлі неабходныя працэдуры ўнутры Украіны і адблаковваць рахункі ўсім, хто тут знаходзіцца ў Еўропе. Таксама для іх рызыкоўна, яны разумеюць, што это можа выкарыстоўваць для абходу санкцыяў. Таму я падтрымліваю тут спадара пасла, што нам трэба з разуменнем ставіцца гэтае абмежаванне, але ўсё-такі многія рэчы ўдалося вырашыць. Я хочу падзякаваць беларусам ва ўкраіне. Все-таки гэтыя мясцовыя праблемы з адкрыццём бізнесу, адкрыццём рахункаў, легалізацыяй. Найперш гэта павінна падымаць беларуская супольнасць, якая жыве ў Украіне, сутыкаецца. Задача палітыкаў гэтае пытанне падымаць на вышэйшы ўзровень. Нешта праз міграцыйную службу, нешта праз внутрішніх справ міністэрства, нешта праз МЗС нашмат менш вырашаецца. Дзякуючы ГУРу, каардынацыйнаму штабу, інтэрнацыянальнаму легіёну, конкретно вайсковыя праблемы прайшлі, мы таксама пушылі, мы таксама прасоўвалі. Вайсковы амбудсмен і, ў прынцыпе, і цывільны амбудсмен таксама. Яны ўжо ўключаюцца, і мы стараемся па сваіх каналах палітычных таксама гэтае пытанне падсвечваць. Але, апошняе слово, каб нейкая праблема вырашылася, это не толькі пра Украіну, патрэбна 3 рэчы. Патрэбны запыт, это тое, што могуць палітыкі. Другое, патрэбна палітычная воля з боку дзяржавы, да якой мы звяртаемся, Украіна, Польшча, Літва, любая краіна ў развязу. І трэцяе, патрэбны легальны інструмент, як эту праблему вырашыць. Ці заканадаўчае рашэнне, ці інструкцыя ад міністэрства, ці рашэнне найвышэйшае кіраўніцтва. І толькі калі гэтыя 3 рэчы супадаюць, тады мы можам вырашыць. Калі прыходзіць толькі запыт ад дыяспары і ад Ціханаўскай, але, напрыклад, няма палітычнай волі з боку краіны, да якой мы звяртаемся, то не вырашыцца эта праблема. Таму просьба спрыяць і просьба, каб уся беларуская супольнасць, дзе б вы не былі, яна падтрымлівала, каб хаця б гэты кампанент запыту і палітычнай волі ён быў вырашаным. Дякую. Передостаннє питання про Олександра Клочка, про виплати родинам загиблих добровольців. Я займалася непосередньо цим питанням. Українська держава на сьогоднішній день розглядає людей, які мають бути зроблені виплати, як тих, хто з точки зору законодавства таку виплату отримати не може. Це постанова НБУ номер 18. Щоб це змінити, це треба політична воля, яка ніби є, але друге питання – адміністративне рішення, тому що виконавчий орган, всі банки, щоб ви розуміли, будь-який банк або будь-яка міграційна служба, це виконавчий орган. Він виконує те законодавство, яке є, а щоб змінити законодавство, треба, як сказав пан Галайчук, визначитись, хто ми. Чи ми агресор, чи держава соагресор, чи ми держава окупована. Або, як мій досвід каже, Україна на початку війни, коли це була типу стандартна війна, знайшла вихід інноваційний, що це дронова війна. Тобто було знайдено інше рішення. І тут так само можна знайти інше рішення. Буквально 2 слова стосовно політичної волі. Ніхто не сумнівається в тому, що заслуговують добровольці на те, аби розуміти, що їх родини отримують виплати, але є проблемне питання, а куди підуть ці гроші? Питання ж не лише про білорусів. Росіяни так само воюють, гинуть на превеликий жаль. І якщо родина проживає в Білорусі чи в Росії, чи можемо ми
сформувати політичну волю на те, аби погодитися з тим, що ці виплати мають піти в Росію, мають піти в Білорусь. Ну, одним словом, є така проблема з формуванням цієї політичної волі, і ми її поки що не знаємо, як вирішити конкретно. Ті, хто проживають в Україні, наскільки я знаю, ну, є зараз, будемо так говорити, там політична воля хоча б є способи того зробити, але, ну, так, в Польщі теж є питання. Так, все, дякую, шановні колеги. Вибачте, будь ласка, останнє питання з Дмитра Галка. Я думаю, що він знайде можливість почути представників білоруських демократичних сил, тому що вже просто ми перебрали весь час. У нас є перапинок для гэтага, так, у вас буде час на... Дякую всім учасникам за справді відверту і цікаву розмову. І, звичайно ж, живе Білорусь і слава Україні! Героям слава! Живе! Дякую вялікі, Євген Магда, політолог, директор Інституту сусветнай палітики, за модерацію. Дякую всім експертам і гостям. Вялікі дякую, дуже дякуємо. А зараз падарства перапынак, які працягнецца роўна до 15 гадзіны. Просім таксама забіраць свае асабістыя рэчы з гэтага залу. Будзем усіх вас чакаць о 15 праз 40 хвілінаў. Калі ласка, вяртайцеся, не спазняйцеся, роўна ў 15 мы пачнем. Дякую вялікі. Дэбаты.
Усе вас чакаюць. Мы не пераможам, калі вы не вернецеся з залю. Зараз хто не зойдзе, у тых адбіраем дакументы. Польскае ВНЖ адбіраем. Можа, на польскай уже патрэбна. Не, глядзіце, мы не пераможам. Вяртайцеся. Калі жадаеце вярнуцца ў Беларусь, вяртайцеся ў зал.
Спадарства, так ці іначай будзем чакаць усіх астатніх удзельнікаў канферэнцыі. І зараз пачынаецца самая, напэўна, гарячая, самая цікавая частка сённяшняга дня канферэнцыі «Новая Беларусь» – гэта дэбаты. І тэмаў будзе адразу тры розных панелі дэбатаў, а правядзе іх мадэратарка, цудоўная журналістка, былая палітзняволеная і сябра Координацыйнай рады першага склікання. Ксенія Луцкіна, калі ласка. Ваши аплодисменты. І карыстайцеся, калі ласка, платформай «Тры сланы» і гатуйце ваши пытанні. Раз. Добрый день, дякую. Я запрашаю усіх у залю, тому що у нас зараз буде самая адкрытая прастора, я думаю, прастора для пытанняў, прастора для абмеркаванняў на самыя гарячыя тэмы. У вас ёсць магчымасць выйсці з інтэрнэта і задаць пытанні ў лоб усім спікерам. Я запрашаю нашу аудыторыю, якая глядзіць трансляцыю, запрашаю нашу аудыторыю ў зале, удзельнічаць у дэбатах, перадаваць ваши пытанні праз платформу «Тры сланы» сюды. Я паспрабую усіх іх агучыць. Таксама у нас, безумоўна, будзе адкрыты мікрафон. Мы ўжо падчас першых двух панеляў бачылі, што ён карыстаецца вялікай папулярнасцю, таму запрашаю задаваць пытанні спікерам. Перад тым, як пачаць, я агучу асноўныя правілы дэбатаў. У нас 3 тэмы, і па кожнай тэме па 2 спікера. Першапачаткова кожны са спікераў будзе мець 4 хвіліны, роўна 4 хвіліны на тое, каб агучыць пазіцыю, тую пазіцыю, якую ён сёння будзе абараняць. Стойка і мужна. Пасля гэтага ў другім туры нашы спікеры будуць мець магчымасць абмяняцца пытаннямі. І тут таксама вельмі вострае абмежаванне па часе, таму што на пытанне у вас, увага, 30 секунд, а на адказ на гэтае пытанне толькі 2 хвіліны. І надалей наступае час аўдыторыі. Закідвайце непрыемнымі пытаннямі, прыемнымі, самымі вострымі. Нашыя спікеры на ўсё гатовы. Вада ўжо ў стаканах стаіць. Я спадзяюся, яна спатрэбіцца толькі дзеля таго, каб піць. І так, ведаеце, для мяне асабіста гэта другая канферэнцыя «Новая Беларусь». І ў мінулым годзе, я калі ехала учора сюды ў Варшаву, я вспамінала свае адчуванні мінулага года і гэтага года. У мінулым годзе мне было вельмі неёмка. Таму што палітзняволеных з вялікімі тэрмінамі, якія выйшлі, на той момант было вельмі мала. І калі мяне ўзнагароджвалі, я стаяла і сказала: калі ласка, давайте уявім, што праз пару месяцаў яны ўсе будуць стаяць тут. І для мяне гонар, што я бачу, на жаль, пакуль не ўсіх, але шмат каго з вас. І з кожнай новай партыяй палітзняволеных, якія выходзяць, першае пытанне нашых дэбатаў становіцца ўсё больш вострым. Пакараць нельга забыцца. Коскі у гэтым сказе ставіць будуць палітычны аналітык, кандыдат гістарычных навук Роза Турарбекова, займайце любы кут. І ў супрацьлеглым куце нашага амаль рынга будзе грамадска-палітычны дзеяч, блогер, пісьменнік і двойчы палітзняволены Мікола Дзядок. Так, хто гатовы пачаць? Мікола, пачынаем. Я ставлю таймер ровно 4 хвіліны на тое, каб прадставіць вашу пазіцыю. Караць, мілаваць, забывацца. Паехалі. От, окей. Так вось, сябры, Беларусь не першая дыктатура на свеце. І гэта дае нам унікальную мажлівасць навучыцца краін, у якіх дыктатуры былі у нас. Мы, гледзячы на іх, мусім ведаць, што можна рабіць, а чаго не можна. Трымаючы в галаве нашу галоўную асноўную мэту – пабудаваць у Беларусі стабільную дэмакратыю. Дык вось, што не можна рабіць? Што не можна рабіць, выконваючы гэту мэту, гэта дапускаць катэгорыі людзей парушэння закону. Не можна грэбаваць законам і рабіць так, калі камусьці можна яго парушаць, камусьці нельга. Калі асоба парушыла закон, яна можа за гэта адказваць. Калі ж
падкапае за парушэнне закона, а хтосьці не, то гэта ўжо не закон у нашым сучасным яго разуменні. Не можна дапускаць да ўлады людзей з каштоўнасцямі супрацьлеглымі нашым. І менавіта поэтому нам варта разумець, што адна з першых найгалоўнейшых рэчаў, якія мы мусім здзейсніць у новай Беларусі, гэта прыцягнуць да крымінальнай адказнасці і да іншых відаў адказнасці тых, хто парушаў закон, хто дапамагаў гэтай сістэме функцыянаваць. Вядома, рэжым імкнецца замазаць у свае злачынства як мага болей людзей. І робіць так, што вінаватымі ў парушэнні закона, гвалце, у здзеках, у катаваннях робяцца не толькі верхушка спецслужб, прыкладу, але і практычна ўсе ўдзельнікі дзяржапарата, практычна ўсе бюджэтнікі. Гэта і медыкі, і настаўнікі, і торговыя чыноўнікі. Але менавіта поэтому нам трэба падыходзіць дыферэнцавана да гэтага пытання. Трэба прыярытызаваць, каго, у які момант нам трэба люстрировать альбо пакараць у галоўны момант. І зараз, ужо сканчаючы, я скажу толькі некалькі... Яшчэ 1,5 хвіліны. Цудоўна. Некалькі вельмі важных для нас прыкладаў. Чаму я не дарма сказаў, што мы не першая краіна пад дыктатурай. І мы, конечно, не першая краіна, у якой будзе дэмакратычны транзіт. І вось давайте мы навучымся з іншых прыкладаў. Адзін з найпрасцейшых – гэта Нікарагуа. Усе 80-е гады там была дыктатура СФНО, так званага Сандыністскага фронту нацыянальнага вызвалення. А ўладзе быў Даніэль Артега. Ну і эта дыктатура все было як заўжды. Выкраданні, катаванні, патаемныя хуткасныя суды. Але ў 2006 годзе там адбыліся свабодныя выбары і камуністычную партыю на чале з Артэгай адхілілі ад улады. Прыйшоў да ўрады новы апазіцыйны ўрад, дэмакратычны. Правялі яны ілюстрацыю? Не правялі. Большасць чыноўнікаў засталася на месцах. Палітычныя партыі засцяліся на месцах. Все тыя, хто чыніў забойствы, катаванні, выкраданне людзей, все засталіся на сваіх месцах. Вынік. Праз некалькі год Артега вяртаецца да ўлады законным шляхам. Ён, прабачце, я памыліўся, в 90-м году яго адхілілі, в 2006-м ён вярнуўся да ўлады праз звычайныя выбары і стаў крок за крокам адмяняць і знішчаць дэмакратычныя інстытуты. Канстытуцыю, суд, мы это все з вами цудоўна прайшлі. Вынік, в 2018 годзе грамадныя пратэсты ў Нікарагуа і яны былі патопленыя ў крыві. 300 чалавек забіта. Добра, сканчаю сказ. А ўсяго тыдзень таму Даніэль Артега сказаў, што зараз выбары ў краіне адмяняюцца. Мы не хочам прайсці гэтым шляхам. Дзякуй за ўвагу. Такім чынам караць. Калі ласка, Роза. Так. Ваши 4 хвилины. Но сегодня... Так, ага. Я сегодня выступаю в качестве адвоката дьявола, на самом деле. Ну, вот так и воспринимайте меня, хорошо. Так, у меня несколько тезисов. Первый тезис. Прощение – это очень важный процесс, который сам по себе требует, конечно, усилий. Однако я бы откорректировала название наших дебатов с прощения и наказания на примирение или временное забвение. Первое предполагает длительный период общественных слушаний, разбирательств, политику массовой десоветизации и, конечно, жесткой иллюстрации. Забвение звучит плохо и несправедливо в отношении жертв режима, но учитывая разные исторические примеры, такие, например, как опыт Испании и ее пакт забвения, то такая возможность достойна рассмотрения. Беларусь не Испания. Это понятно. Но, тем не менее, есть проблема глубокого раскола общества, страха государственных служащих всех уровней и в различных сферах перед вполне заслуженным наказанием. Возможно использование жесткого иллюстрационного законодательства для сведения счетов и, главное, саботаж с их стороны в случае прихода к власти демократического правительства. Все это может обернуться новым социальным напряжением и блокировкой работы государственных органов. Поэтому стоит думать наперед.
Все ли в милиции, армии, школах, университетах, больницах должны быть уволены и наказаны? Все ли они на самом деле ответственны за репрессии? Как и кто будет определять эту ответственность? Политическое руководство страны ответственно? Да. Бесстыжее окружение Лукашенко, которое лично принимало участие даже в убийствах? Да. Садисты, которые издевались над политзаключенными в тюрьмах? Да. Офицеры КГБ, которые руководили чистками в университетах и на предприятиях? Да. Ликвидация идеологических отделов и отделов по безопасности? Да. Должностные лица, которые ставили подписи под увольнениями? Да. Но как насчет остальных? Размах репрессий на сегодняшний день таков, что если всех участников пускать под люстрацию, то образуется чудовищный дефицит кадров. Забвение – это не нормализация, забвение – это попытка избежать большего раскола перед лицом внешних и внутренних угроз. Можно придумать компромиссные решения, рассчитанные на транзитный период. А цель транзитного периода должна стать демократия, а не наказание и праведная месть. Спасибо за внимание. Ух ти, ось ще 1,5 хвилини. Дарю. Ну, Микола, Роза подарувала вам 1,5 хвилини на питання додаткове. Ось, бачите, ніякого пробачення. Пробачили вже комуністи у 90-ті. Де ми опинулися тепер? У Варшаві. Дальше. А дальше все. Я спочатку увогуле думала, що це буде питання не про люстрації. Скажіть, а добре, тоді питання Розі. Дякую, по-перше, за опанування. Питання таке, як ви оцінюєте досвід якраз Польщі після комуністичної, якої ми зараз знаходимося? Тому що є нюанс. Многі прихильники забуття приводять Польщу, як приклад країни, у якої все чудовно трималося, і зараз вони нібито стабільна демократія. Однак забувається о вельми важних моментах. По-перше, режим ПНР, я кажу зараз про 70-80-ті роки, шмат у чим був не настільки жорсткий, як сьогоднішній режим Лукашенки. Так, у більшості загинулих там було більше, але це було загинуле під час сутикнення прямих з поліцією на вулицях. Там не було таких масових катувань у тюрмах, як у нас. Там не було таких вар'яцьких термінів для політзневолених, як у нас. І так далі. І окрім того, не будемо забувати, що коли був круглий стол, і люди і тоді тогочасне керівництво, ну, об чим казати, Микола, у вас на то, як задати питання, 30 секунд було. Так, добре, мені сказали 1,5 хвилини. Ні, ну, Роза подарувала, ось вони вже скончилися. Да. Зараз 30 секунд і добре, питання. тоді скажіть, як ви оцінюєте цей досвід, улічуючи те, що, коли брати різницю між нами і Польщею, що в Польщі, взагалі, солідарність була офіційно зареєстрована організацією, що для Білорусі на сьогодні немислимо. Я хочу сказать, что любое сравнение грешит. И даже польский пример для нас, он близкий, территориально, цивилизационно и так далее и тому подобное. Но грешит. Это то, о чем вы сейчас сказали, это как раз разница, да, что в Беларуси на сегодняшний день происходят более жесткие репрессии, чем в Польше тогда. И условия, структурно, условия другие. А на это я вам хочу привести другой пример. Ну, если пошли по этой как бы линейке, да, сравнения, я вам хочу привести другой пример. Знаете, жесткая люстрация, зачистка может привести к неожиданным последствиям. Пример. Ирак. Соединенные Штаты вводят свои войска, свергают режим Саддама Хусейна, приветствуют иракский народ, американские войска и так далее и тому подобное. Проводится, и была объявлена жесткая политика дебаасизации, в результате чего всех баасистов вычистили, да, из органов управления. Эти баасисты, да, и из армии их тоже зачистили, они присоединились и фактически создали возможным успех ИГИЛа. И вот для меня это большой вопрос. Когда мы поступаем со своими врагами, противниками, людьми, которые действительно виноваты, настолько жестко мы их вычеркиваем, но это не означает, что они себя вычеркнут. Смирятся ли они с тем положением, в котором они окажутся? С моей точки зрения, гораздо важнее подумать, во-первых, о том, чтобы сохранить единство нации перед лицом, в первую очередь, с моей точки зрения, внешние и внутренние угрозы. На первое место я бы поставила внешнюю, конечно, угрозу. Вот. Во-вторых, для того, чтобы попробовать более гибко подумать над тем, как можно интегрировать часть из них, конечно, не
как это сказать, не презирая и не игнорируя вопросов их прошлого. Поэтому мы с вами можем ссылаться на примеры Испании, Польши, Португалии, Албании, я буду сравнивать с Востоком и так далее и тому подобное, но мы сами должны, исходя из того, что произошло и происходит сейчас в Беларуси, придумать ту систему, которая бы не позволила, с моей точки зрения, в первую очередь, распасться белорусской нации, распасться белорусскому обществу, чтобы не появилось новой линии существенное разделение. Вот что, с моей точки зрения, главное. Цудоўна. Роза, ваше питання до оппонента. У вас... Извините. Зараз будете отказывать. У нас по регламенту мой вопрос. Мой первый вопрос. Наказание виноватых или успешный демократический транзит? Что важнее? Одно неможливо без другого. Не згодна. Приклады Испании – это, конечно, эффектный ответ, но он, с моей точки зрения, не учитывает очень многих вещей, как раз именно исторических примеров. Откажите зараз. Я Ні? Задавайте питання. Питання, як ви будете тлумачити забвення людям, які були катовані, яких родні померли у турмах ці на вулиці, хто позбавився своїх бізнесів, хто позбавився своєї працоўнага месца у выніку гэтага акта забвення. І калі гэты чалавек будзе прыходзіць сябе, да прыкладу, на працу, ці прыходзіць к прадуктовую краму, а там той самы, хто яго катаваў 10, 15, 20 год таму. Як мы растлумачым з пункту гледжання вершынства права, з пункту гледжання агульначалавечай справядлівасці, як мы гэта патлумачым людям? Да, конечно, адвокатом дьявола быть тяжело, да? Вот. Да, когда я встречусь с деканом, которая меня уволила, которая была моей коллегой 20 с лишним лет, и мы были в хороших дружеских отношениях, она меня уволила. Когда я встречусь с офицером, который когда-то был студентом, и который непосредственно принимал участие в моей зачистке, я всегда думала, что же я им скажу, да? И как я смогу воспринять то, что их, например, не уволили или там не чистили. Это большой вопрос. Но здесь самым важным является как раз то, что мы с вами, Никола, мы с вами должны это объяснить. Зачем это нужно? Если это будет звучать, я сейчас поясню свой ответ, если это будет звучать из авторитетных уст людей, которые прошли через катование, через увольнение, через то, что мы лишились там, я не знаю, домов и так далее и тому подобное. Для чего это делается? Я имею в виду пакт забвения, например, да, в Испании. Я думаю, что белорусское общество может это принять на какое-то время. И мы можем, в принципе, объяснить это, что это временный акт. Можете отказать. Откажу з радостью. Рэч у тым, што такая колькасць людзей прайшлі прагрэсію ў 2020 годзе і пазней у той ці іншай альбо падчас дэмакратычнага транзіту будзем мець аграмадны запыт на справядлівасць. І зараз увага. Калі гэты запыт не будзе рэалізаваны, ён пацягне за сабой непазбежнае расчараванне людзей у інстытуце вершынства права і у дэмакратыі як такой. Што такое расчараванне людзей у дэмакратыі? Гэта непазбежны прыход да ўлады папуліста. А адзін у нас уже прыйшоў у 94 годзе. Вось гэтага я і баюся. Он пришел туда не в результате разочарования перед верховенством права. На тот момент понятие о верховенстве права у белорусов, как у постсоциалистической нации, еще было весьма туманным. Роза. Его причины были совсем другим. Победа. Я думаю, Извините. што і пасля яго сыходу таксама меркаванне і ўяўленне пра верхавенства права ва ўсіх беларусаў будуць яшчэ больш туманнымі. Выбачайце, але гэта праўда. То бок вы занялі пазіцыю? Я не заняла ніякую пазіцыю, просто размаўляю з беларусамі, разумею, што мы жывем у сітуацыі прававога калапса. Мы казалі пра гэту сітуацыю ў 2020 годзе, а зараз увогуле ўвесь свет. Пра то я і кажу, што мы жывем этой сітуацыі, но Зараз не я кажу, зараз Роза задае вам сваё апошняе пытанне. Роза, у вас ёсць шанс яго дабіць, таму што пакуль што за вас толькі 10 галасоў, за яго ўжо 15. Ну, зразумела, за дьявола вряд ли будут голосовать. А вот когда придет
А вот когда придет час X, вот посмотрим. Второй вопрос. Перед лицом внешней угрозы со стороны России важнее провести десоветизацию или сохранить единство нации? Без зноку я адкажу таким же чынам, як на папярэдняе пытанне. Без дэсаветызацыі мы не захаваем адзінства нацыі. Чаму? Таму што вялізная частка сённяшняга дзяржапарата, а сілавая структура, дык амаль усе, з'яўляюцца проксі сіл русского мира в Беларуси. И если они не будут вычищены, про нашу державную незалежность можно забыть, потому что они все, пробачьте мне спрашчэнне популістскае, таемные агенты Путина и России. У меня достатковый досвед стасавання размоваў з силовиками. Я бачу, что у них в голове, бачу, чаго они чакаюць, чаго они хочуць. Тому, калі мы не проведем десоветизацию, нас чакае гэты шип, які будзе у нашей краіне, будет доставлять нам национальную небяспеку еще годами и годами. Вот десоветизация и дебаасизация очень схожи по своей природе. Если мы будем относиться к этому как к первоочередному процессу, для микрофона. Если мы будем к этому относиться как к первоочередному процессу, навряд ли мы дойдем до того, до чего мы хотим дойти. Вот о чем идет речь. Я считаю, что надо смотреть на ситуацию трезво. А ваши общие обобщения относительно силовиков и всех остальных, мне кажется, что это очень сильное упрощение. И это, кстати говоря, не отражает реальной картины. Я думаю, что вы знаете даже лучше, чем я. Можна зараз Спасибо. ми перейдемо до питання у залі, і у мене питання до вас обидвох. Ответьте, коли ласка, откажите назвой одной країни. У якій країні люстрації пройшли добре? Чехия. Микола. Я думаю, что гэта Перу у великой ступени. Перу часткова можна назваць ПАР, Паўднёва-Афрыканскую рэспубліку. Добре, дякую. Перше питання. Олександр Федута. Пробачьте, Литва, Латвия, Эстония. Я просила одну країну. У мене питання до спадара Миколи. Спадар Микола, завтра ви становитеся керівником Білорусі, і вам треба замінити 100 тисяч мужчин во возрасте от 25 до 45 год, які працюють у силових структурах. Гэта павінны быць афіцеры, яны павінны быць адукаванымі. Вы ведаеце, дзе ўзяць вось гэтыя 100 тысяч чалавек? Адказвайце адразу. Добрае пытанне, дзякуй. Я вам адкажу. Менавіта таму я сказаў з самого пачатку, што трэба прыярытызацыя. Вядома, немажліва 100 тысяч в один дзень, таму што іх не будзе кем замяніць, гэта калапс дзяржаўнай машыны. Пачынаць трэба зверху. Верхушку трэба звальняць у першы ж дзень і замяняць іх годнымі нармальнымі людзьмі. Гэта мажліва зрабіць. Астальных трэба падвяргаць праверкамі і расцягваць гэта на 1, 2, мажліва 3 гады, каб не адбылося калапса дзяржаўнай сістэмы. 3 гады набраць дастаткова беларусаў. Я не лічу, што нам 100 тысяч патрэбна міліцыянераў у Новай Беларусі. Там не только міліцыянеры, такія беларусы, бандыцкая нацыя ўжо. Мытнікі, памежнікі, усе гэтыя людзі, КДБшнікі. Пум-пум. Добре. Ну, я лічу, я адказаў на ваше пытанне. Збольшага, канешне, это не мусіць адбывацца аднамоментна, гэта будзе адбывацца з рук. Ну, вы со мной погодились, я вижу. Ну, вось, бачите. Да, я маю на увазі Миколу. Дякую. Наступное питание, коли ласка. Меня зовут Игорь. Хотел бы вам назвать одного человека, вы его знаете, уже немного обозначили, и фразу, которую он сказал, и чтобы вы между собой ее обсудили. Нельсон Мандела, когда ему задали тот же самый вопрос, он сказал, что у меня нет на это времени, на иллюстрацию, мне нужно восстанавливать страну. Обсудите это между собой, пожалуйста. Я хотела бы сказать про этот пример Нельсона Манделы одну, как мне кажется, я помню достаточно адекватно эту историю, когда вот как раз он встретился с человеком, который его пытал, причем очень жестоко, и он при виде Нельсона Манделы очень сильно испугался, и даже, ну, там описан, как был его испуг, было видно. И Мандела к нему подошел и с ним поговорил и успокоил его. И с моей точки зрения, это, ну,
Я не могу себе представить, через что прошел Микола, и сегодня я здесь именно что выполняю роль адвоката дьявола. Я не излагаю сейчас свою точку зрения. Но просто кто-то должен с этой стороны встать и сказать то, что я сейчас говорю, для того, чтобы мы имели сбалансированную картину. Но я еще раз призываю не поддаваться на популизм, не размахивать большевистски направо и налево, а думать о том, что в первую очередь нам надо сохранить страну, и в первую очередь нам надо думать о том, что нас впереди ждет гораздо более серьезные вызовы и угрозы, нежели чем то, о чем мы сегодня говорим. Спасибо. Микола, отрефлексуй, коли ласка, питання було до обидвох. Ну, питання як такового не було зададено, було сказано. Рэч у тым, што яны таксама пайшлі шляхам вырашэння гэтай праблемы. Яны зладзілі каласальную агульнанацыянальную дыскусію. Яны зладзілі пакаянне гэтым катам, якое ў тым ліку трансліравалася па тэлебачанні. Прычына была ў тым, што там насамрэч, і гэта розніца нам показывает, чему историчные аналогии не заўсёды працуюць. Рэч у тым, што у ПАР там был каласальны расавы раскол грамадства. Там был раскол грамадства не толькі па расавым, але па класавым прызнаку. Багатыя белыя землеўласнікі, так, нашчадкі бураў, і чорнае бяспраўнае насельніцтва. Но в Беларусі-то этого няма. І колькасць людзей, катаў, падкрэслю, садыстаў, якіх трэба пакараць в першы ж дзень па крымінальнаму заканадаўству, она адносна невялікая. Адносна ўсіх астатніх мы гаворым пра люстрацыі, пра іх замену, пра іх замяшчэнне з дзяржаўнага апарата. Дякую. Коли ласка, Алена Гнаук. Так, дякую вялікі. Вы ведаеце, Микола, ты веруючий чалавек? У зале подымите... Подойдите ближе до микрофона. У зале подымите, коли ласка, руки, хто лічыць сябе неверуючым чалавекам. Неверуючым. Вось, бачите, адзінкі. Ну, все ж таки, большасць руки не подняла, значит, яны лічаць сябе веруючымі людзьмі. Дык вось, стагоддзі, тысячагоддзі у нас льецца кроў. Мы не бачым разумення, каб змяніць уладу нейкім другім чынам. Толькі бяручы ў рукі палку і трэснуць гэтай палкай па галаве. Што зараз мы бачым? Тое ж самае. Дык вось я хочу задаць пытанне табе, Микола. Вось, і ўсім тым, хто лічыць сябе веруючымі людзьмі, і якія хочуць вярнуцца ў Беларусь і нешта зрабіць. Вы ведаеце, якую, скажем, два правила, які прынёс Ісус Христос. Алена, задавайте, коли ласка, так, я и задаю питание. Дайте, коли ласка, я скажу. Так вот, первое, возлюби Господа Бога всем сердцем, разумением своим, и возлюби ближнего, как себя самого. И у меня вопрос. Хорошо, что любит того человека, который тебя любит? А вот ты полюби того, который Елену Петровну 4 года в тюрьме, так сказать, держал, из которых 2 года я просидела в ШИЗО и в ПКТ. Я не тот человек, который, как ты, Микола, сказал, я через это все прошла. Но тем не менее, не считаешь ли ты, что мы должны сейчас быть честными друг перед другом и все-таки ответить вопрос, кто мы? Или мы берем палку по голове, или все-таки мы задумаемся, что мы, наверное, те, которые считаем, что выше начала там, наверху, и мы все-таки несем ответственность перед тем высшим началом. И именно из Беларуси мы должны показать пример вот этого нестандартного пути. Не считаешь ли ты, Микола, именно вот этот путь? Не палку, а все-таки милосердие применить. И любовь к тому ближнему, который нас с тобою садил в тюрьму. Дякую велике за питання. Я лічу, що милосердність проявити треба обов'язково. Навіть тому я не пропоную это запрацавало. Менавіта таму я лічу, што з катамі не трэба паступаць так, як яны паступалі з намі. Не трэба іх кідаць на холодную падлогу в ШИЗО, не трэба ім даваць 20 год за то, што за некалькі там сустрэчаў недзе з кімсьці і гэтак далей. Але
ёсць разуменне майго асабістага хрысціянскага прабачэння гэтым людзям, а ёсць пытанне нацыянальнай бяспекі. Я па-асабістаму тых людзей, якія мяне катавалі, прабачыў. Я не нашу злобу. Час я цудоўна усведомляю, что таких людей небяспечна выпускать на свободу. Яны прадстаўляюць небяспеку для грамадства. До таго часу, пакуль яны не пакаюцца, вымушана ці ад чыстага сэрца, неважна. До таго часу, пакуль яны не панясуць пакарання згодна з законам, гэта не толькі будзе зялёны свет для іх дзейнічаць як раней і небяспека для грамадства, але і для ўсіх людзей іншых, которые на іх пасадах захочуць раней ці парушыць закон, а такія з'явы демократычнай дзяржаве. Это будзе азначаць зялёны свет. Так можна рабіць, і табе нічога не будзе. Менавіта таму я лічу, што асабістае прабачэнне адно, адказнасць перад грамадствам гэта іншае. Я прошу больш... Нас засталося для заканчэння вось гэтых дэбатаў 5 хвілін. Таму я вас вельмі прашу задаваць пытанні коротка і адказваць на них максімальна коротка. Я лічу, што усіх мы не пакараем, то што беларусаў не так уж шмат нас. Вось, але ключавых фігур, безумоўна, трэба караць. І трошки пажартую, давайте пашкадуем вось з Богом у сэрцы Лукашенку, да, там, і, разумееце, яму ў турме будзе спакойней, чым калі яго не пакараюць, і такія людзі, якія вельмі моцна маюць злобу на яго, зробяць самасуд, не ўбачыўшы пакарання такого чалавека, як Лукашенка, по закону. Таму по закону, я думаю, гэта будзе міласерднасць для яго. Дзякуй. Дзякуй. Гэта была рэфлексія. Спадзяюся, надалей будзе пытанне. Пытанне, ці падтрымліваеце вы тое, што трэба злітасціцца з такімі людзьмі, як Лукашенко? Ну, это жарт, напалову. Надо ли смилостивиться над Лукашенко? Ну, пытанне не да мяне, таму што я вось тут пра Бога я не гаворыла, а я в огуле мусульманка. І ведаеце, у нас трохі іншая трохі іншая релігіозная дактрына адносна тых, хто которые перешагивают, да, через эти моральные правила, которые посылает нам Бог. Вот, поэтому у меня совсем... С религиозной точки зрения, если бы меня как мусульманку спросили, что с ним делать, я имею в виду с Лукашенко, я думаю, что мне придется отказаться от всех предыдущих слов. Вот. Я еще раз подчеркну, я здесь отстаиваю эту позицию не потому, что я ее разделяю, а потому что я боюсь, что популизм и этот большевизм, простите, это вообще-то большевизм, когда мы хотим всех и сразу, и построить новый мир на руинах старого мира. Опять? Опять? Вот, я хочу, чтобы мы перестали вестись на популистские, приятные нам лозунги. И чтобы мы задумывались над тем, что реально, а что нет в нынешних условиях с нынешним белорусским обществом. Дякую. Вельмі коротке питання. Мені коротко. Добрий день. Питання до Миколи Дороза одночасово. Як ви думаєте, чи може бути вирішенням проблеми знешнє керування для Білорусі? Дякую. И вельми короткие блиц-отказы. Внешнее управление? Да. Со стороны России? Со стороны США? Со стороны Казахстана. Давайте, вы уже блиц-питаннями великую колькость країн перелічили. Ці може бути вирішенням? Конечно, но внешнее управление, с моей точки зрения, белорусам не потребно. Яны самі цудоўна могуць самоорганизоваться. Например, дворовые чаты. Вось, ведаете, вось это был приклад реальный. Но никто, даже Казахстан не пойдет, к сожалению. Микола. Знешняе кіраванне не, але самае шырокае прыцягненне спецыялістаў з дэмакратычных краін адназначна так. День добрый. Василий Плешкунов, акции «Беларуси Варшавы». Я паспрабую коротко. 30 секунд. Пытанне да абодвух. Калі я з'язджаў з Беларусі ў 23-м годзе, мои хлопцы казалі мне так: будзеш вяртацца, папередзь нас, мы тут слупы падрыхтуем. Як вы лічыце, будуць у нас такія партызаны, якія зробяць потым і слубоў шыбеніцы? Ці будуть у нас такі партизани, які потім зроблять шибеницю, так? Я невежа полная. Что такое шибеница? Пробачьте. Виселица. Виселица? Виселица? Господи. Пробачьте. Да, есть проблема с самосудами. Я думаю, что такая проблема будет.
Реально. И поэтому нам нужно будет эту формулу сбалансированную придумать, чтобы этого не было. И чтобы не было поводов для этого. Да, я с этим согласна. Но еще раз повторюсь, люстрация большая, жесткая, массовая, это не выход. Поверьте мне. Поверьте, потому что Беларусь страна, кто-то считает, что она небольшая, она страна большая. И нам нужны будут свои специалисты, те, которые сейчас на местах находятся, те, кто сейчас в Беларуси остался. Цудоўнае пытанне, хацеў бы ім сказаць, ды не паспеў. Каб не было шыбеніц, трэба только одна рэч, каб працаваў закон. Калі людзі пабачаць, што па законе не караюць этих, у іх будзе спакуса учыніць самасуд. Мікола, по какому закону? Які будзе прыняты у новай Беларусі. Так, І добра. нават па сённяшнім крымінальным законе яны здзяйсняюць злачынства. Сапраўды гарачыя дэбаты адбываюцца. У нас засталося 2 пытанні. Калі ласка, мы уже выходзім за час. Вельмі коротко, і у вас по 15 секунд на адказ. Тарас Тарналіцкі, Еўрарадыё. У меня пытанне тычыцца не непасрэдна ілюстрацыі ўжо пасля рэжыму Лукашэнкі, а ці вернецца заканадаўства і будуць ці разгледжаныя тыя злачынствы, які былі зроблены пры савецкай уладзе, і тыя як бы ліквідацыя той маёмасці і тыя забойствы, які былі зроблены пры уладзе там минулого авторитарного режима. Дякую. Вы имеете в виду реституция? Добро. Но коли я отстаиваю ту точку зрения, что забвение, то пока реституция будет откладываться, но это не означает, что по запросу общества в будущем не будет рассматриваться вопрос реституции. С моей точки зрения, это тоже важно понимать. Все. Вельми важно для нас, як мінімум, зрабіць, каб суд, дзяржаўная сістэма новая, праз суды, праз астатнія інстытуцыі максімальна вытлумачыла сваё стаўленне да злачынстваў савецкай эпохі, да злачынстваў сталінізма. Вядома, што пакараць вінаватых ужо не атрымаецца, нават тых, хто здзяйсняў іх 80-е, 70-е гады, в асноўным все павыміралі. Дякую. Апошняе пытанне. Добрый день. Пытание до Розы. А что мы будем робить, люстрировать ці не тых людей, которые усе апошнія 5 гадоў удзельнічаюць у расійскім ВПК, і гэта вялі шмат прадпрыемстваў і заводаў беларускіх? 5 тысяч предприятий, которые на сегодняшний день работают на российский военно-промышленный комплекс. Можем ли мы их всех уволить? У меня вопрос к залу, вот к тем людям, которые сейчас голосуют за позицию Миколы Дедка. Вы согласны с этим? Да. Чтобы все 5 тысяч предприятий уволили всех? Да. Ясно. Что я могу сказать? Тогда громадянская война будет напередиться. Ну что? Колгас. Ой. Дякую. Спасибо. За вельмі гарачую дыскусію, за ўдзел усей зале ў гэтай дыскусіі. Па пытанцы у нас перамог сёння Мікола Дзядок. У нас, на жаль, не засталося часу зачытваць все пытанні са слідо. В любом выпадку, пытанне ілюстрацыі гарачае. Я думаю, што мы да яго будзем звяртацца яшчэ не адзін раз. Дякую. Дякую вялікі, і дзякую вялікі Розе за тое, што дала можливість была так цікаво адвокатом дьявола. Так, я б так не смог. Вы можете працягнуць і задаваць пытанні нашай наступнай пары дэбацёраў, спікераў. Воду мяняюць, стаканы чыстыя. Звяртаю увагу на гэта. Музыканткі, паэткі, рэканструктаркі, папулярызатаркі гісторыі Беларусы Кацярыны Ваданосавай. Ну і таксама мне ўжо страшна нават пералічваць усё гэта. Грамадскі дзеяч, літаратуразнаўца, доктар гуманітарных навук, былы палізняволены Александр Федута. І тэма для дэбатаў наша адвечная беларуская песня. Мы будзем зараз дэбаціраваць пра самае галоўнае мову, культуру і вырашаць, што важней, уцёкі з загоншчыку беларушчыны альбо ўсё ж такі Беларусь перадусім. І так, можаце камень, ножніцы, папера згуляць, хто першы. Добра, паехалі, 4 хвіліны твае, Катя. Пока Катерина разбирается, як знакомитая телеведущая з микрофоном, такое бывае. Раз. О! Александр, я павінна вас папярэдзіць. У Катерины ёсць сакрэтная зброя.
Якая? Я не ведаю. Иголки. А, у меня отобрали на ўваходзе сегодня иголку, я вышивала. А у меня отобрали, сказали холодная зброя. Поехали, 4 хвилины. Шановне господарство, калі я буду говорить як машина, то напэўна я укладуся ў 4 хвіліны. А калі як нармальны чалавек, магчыма, не укладуся, загадзя выбачаюся. Па-першае, вітаю вас, дарагія сябры, шановне господарство, вітаю свайго шановнага апанента, для мяне гонар. Сёння і страх вялікі, прызнаюся шчыра. Але ведаеце, сябры, я сёння пачну з несправядлівасці. Я чула велізарную несправядлівасць, калі прачытала ўвогуле назву нашых дэбатаў. Уцёкі з загончыку беларушчыны versus Беларусь перадусім. Я стаю на абароне другой часткі, для мяне Беларусь, вядома, перадусім. Але мне падаецца, што з боку арганізатараў было трошки несправядліва аддаць спадару Александру абарону пазіцыі з такой дзіўнай назвай «Уцёкі з загончыку беларушчыны». Мне падаецца, што падобнае значэнне больш характэрна для прапагандыстаў, чым для дэмакратычнага мерапрыемства. Мы не ў загончыку, мы не ў хляве, мы не ў стойле, і мы не быдла. І нам не трэба уцякаць ад саміх сябе, таму што мы маем неверагодна каштоўны скарб, які робіць нас карыснымі і цікавымі для свету. Мы маем уласную культуру, мы маем уласную мову, мы маем уласную годнасць і гісторыю. Зразумела, што зараз часы такой глобальнай глобалізацыі, даруйце мне гэтую таўталогію, у мяне сын гуляецца па-ангельску ў камп'ютарныя гульні. У вас, напэўна, ёсць сярод вас бізнесмены, якія вядуць перамовы на тых мовах, на якіх зручна. Альбо спадар Александр вось захоча і напіша навуковы артыкул на той мове, на якой друкуецца нейкі міжнародны часопіс. Так? Але гэта не значыць, што мы мусім забывацца пра сваё, таму што менавіта сваё робіць нас намі. Калі наша культура, мова, гісторыя не маюць значэння, то мы страчваем самае галоўнае, што ў нас ёсць. Мы страчваем нацыянальную тоеснасць. Мы перастаем быць самім сабой. І таксама мне падаецца, што сённяшняя вось гэтая дыхатамія, яна трошки штучная. Гэтай дылемы можа не існаваць. Глобальныя працэсы, мне падаецца, толькі спрыяюць пачуццю ўласнай годнасці і развіццю ўласнай нашай нацыянальнай культуры. Астафій Валовіч з рапірай, гэта беларуская культура. Полацкі сшытак з барочнымі партытурамі, гэта таксама беларуская культура. І калі я на гістарычным фестывалі спяваю беларускую народную песню, да мяне падыходзяць прадстаўнікі іншых краін і дзякуюць, таму што мы захавалі тое, што не захаваў шмат хто. Калі я праводжу выставы строя уласна зробленых, уласнаручна, то людзі таксама здзіўляюцца, што падобныя рэчы калісьці рабілі непісьменныя беларускія жанчыны. А ведаеце, дарэчы, што у англічанаў захавалася з традыцыйнага строю? Капялюш-кацюлок. І гэта ўсё. Нават тут мы ў плюсе, разумееце? І яшчэ напрыканцы адно вельмі важнае, пра што ўжо сёння гаварылі неаднаразова. У нас ёсць вельмі неветлівы і нецікавы сусед. У нас пад бокам ёсць імперыя, якая кіруецца такім крэда адзін язык, адзін народ. І калі мы таксама будзем кіравацца падобным крэда, калі для нас расейская мова стане лёсавызначальнай, то мы такім чынам адмаўляемся ад магчымасці абараніць сваю незалежнасць. Таму для мяне Беларусь перадусім. Беларуская мова, культура, спадчына, гісторыя — гэта, як пісаў Рыгор Барадулін, мой зорны палац. Дзякуй, Діксі. 4 хвилины и 1 секунда. Ён працуе, наўпрост кажыце ў яго. Алло. Я не адвокат д'ябла ў адрозненне ад спадарыні Розы. Я пра сябе толькі буду казаць. Які загончык беларушчыны? Дзе вы яго бачылі? Тут, у Варшаве, прабачце, кожны з нас, калі выходзіць на вуліцу,
калі падыходзіць да кіроўцы таксі, калі падыходзіць да прадаўшчыцы у магазине, ён размаўляе на якой мове? На той мове, якая існуе ў краіне, у якой ён жыве. Дзякуй, я ведаю гэтую мову. Ведаю з 7 гадоў трошкі. Практыкі не было, але ведаю. І гэта, дарэчы, прабачце мяне, спадарня Аста, гэта была адна з падставаў, дзеля таго, што выбіраючы паміж Варшавай і Вільняй, я быў прымушаны выбраць Варшаву, бо ў 60 год я не вывучу літоўскую мову. Я спрабаваў, у мяне у Менску стаяць 2 слоўнікі вялікія. Вось, літоўскай мовы. Не вывучу. Але калі я ведаю мову той краіны, дзе я жыву, я ею карыстаюся. І у мяне зараз у бібліятэцы маёй, туташняй варшаўскай, у меня кнігі на 3 мовах: беларускай, рускай і польскай. І ўжо на ангельскай появілася першая. Справа не ў тым, існуе ці не існуе загоншчык. Справа ў тым, ты гатовы альбо не прымаць культуру іншага і трансляваць у свет уласную культуру. Тую культуру, якая вызначае цябе сярод усіх астатніх людзей. Мне сорамна. У маім жыцці был выпадак. 85 год. Я студэнт Гарадзенскага універсітэту. Я паехаў у Новосибірск. І ў на усесаюзную студэнцкую навуковую канферэнцыю. І там сібірскі хлопец, ён існуе зараз у інтэрнэце, у Фейсбуку, Алексей Мусорын. Ён у мяне пытаецца: ты скуль? З Беларусі. О, пачытай мне вершы на беларускай мове. І высветлілася, што я ў той момант ведаю толькі адзін верш Богдановича сонет, які мы вучылі, да? У школе. Што я раблю? Я пачынаю чытаць кніжкі і адсылаць пасля гэтыя кніжкі свайму новаму сябру ў Новосибірск. І праз 7 год Алексей Мусорын стаў адзіным на ўсю Сібір выкладчыкам беларускай мовы. І зараз ён жыве ў Злучаных Штатах, але частку сваёй беларускай бібліятэкі ён таксама правёў. Мы павінны не казаць, што нам нехта павінен, а шукаць тыя мовы, на якіх мы можам данесці сваю гісторыю, сваю культуру і, урэшце-рэшт, сваю праўду. І вось у гэтым выпадку я хачу падзякаваць прылюдна яшчэ аднаму чалавеку. Гэтага чалавека завуць Андрэй Хаданович. Яго няма ў гэтай зале. Але тое, што ён зрабіў, гэта подзвіг. Ён выхаваў новую генерацыю беларускіх перакладчыкаў, якія пачалі перакладаць сусветную сённяшнюю літаратуру для беларусаў і класіку, і наадварот трансляваць нашу культуру всяму свету. Вось такія людзі нам патрэбны, а загоншчыку няма. Дзякую. Майстар слова таксама ўклаўся. Ну што? Вы так выразна глядзелі на Кацярыну часам, я думала, вы так стрэліце. Так гэта какетство было. Я думала, вы там вострыя пытанні рыхтуеце. Спадар Александр, задайце вострае пытанне, калі ласка, Кацярыне. Вострае пытанне у мяне толькі адно. Беларусь перад усім. Але на якой мове вы размаўляеце ў той дзяржаве, у якой жывеце, калі вы ходзіце па-за межы
беларускага асяроддзя? Я лічу, што гэтае пытанне яно вельмі правакатыўнае, таму што мы зараз знаходзімся ў выгнанні і нам прыходзіцца прымаць тыя правілы гульні, у якіх мы удзельнічаем. Але, напрыклад, я адкажу так, я перайшла на беларускую мову годзе ў 2006 пасля плошчы. І мае дзеці размаўляюць па-беларуску, і мой муж размаўляе па-беларуску, і ўсё маё атачэнне размаўляе па-беларуску. Я сню сны па-беларуску, я думаю па-беларуску. На жаль, у мяне няма магчымасці выйсці ў Жабку ці Бедронку і размаўляць па-беларуску, таму што мы вымушаны прымаць тутэйшыя правілы гульні. Але гэта не адмаўляе мяне як беларуску, як чалавека апантанага нашай гісторыяй, культурай. Для мяне гэта каштоўны скарб. Ось такія яны сапраўдныя беларускія дэбаты. Вушыцеся у апанентаў. Ну, насамрэч, у нас нейкі такі так. Насамрэч, задавай пытанне вострае. Калі ўжо? Добра, тады няхай будзе такога кшталту пытання. Калі ўсё будзе так, як яно ёсць зараз у Беларусі, унутры Беларусі, калі беларуская мова будзе імкліва саступаць уласныя пазіцыі, як яна робіць зараз, ні для каго не сакрэт, то якім чынам мы зможам абараніць нашу краіну ад засілля Расіі і расійскай культуры? Калі спадарня Ціханаўская будзе не толькі прэзідэнт-электкай, але і прэзідэнтам, а спадар Латушка прэм'ер-міністрам, а спадар Трухан упершыню, мы з ім размаўляем, Брухан, прабачце, будзе сапраўды кіраўніком парламенту, я спадзяюся, што першае, што яны зробяць, гэта будзе спроба прымусіць дзяржаву выконваць дзеючы закон аб мовах. Бо ён насамрэч прымушае ўсіх дзяржаўных службоўцаў ведаць дзве дзяржаўныя мовы. І калі яны гэтага даб'юцца, праз 5 год можна праводзіць любы рэферэндум. Дзякуй. Дзякую. Спадар Федута, вам трэба як мінімум 2 галасы, каб стаць роўным з Кацярынай? Таму давайте, каліце пытанні. Я не магу стаць роўным з такой прыгожай. Ну, у нас дэбаты, вам трэба... Я стары Паглядзіце, у вас чалавек. невялічкае адставанне. Давайте, спадар Федута. Каліце ўжо, у вас тут... Калі б у вас была мажлівасць прывесці да сябе сваю бібліятэку, 5 кніжак, якія бы вы прывезлі на беларускай мове? Менавіта на беларускай мове. Не пераклады, а беларускія кнігі. Богданович «Вянок», збор твораў Янкі Купалы. Ну, хай гэта будзе адзін. Так, гэта ў мяне ёсць, гэта ў мяне ёсць, гэта ў мяне ёсць. Ведаеце, у мяне была кніжка вельмі класная ў дзяцінстве. Яна называлася «Героі Эллады» па-беларуску і напісана беларускім аўтарам. І у мяне зараз сын, яму 12, малодшы. Ён вельмі цікавіцца вось усімі гэтымі міфамі. І, напэўна, я б вельмі хацела даць яму менавіта гэтую кніжку пачытаць, таму што ён вымушаны па-польску чытаць пра герояў і багоў. Ну, напэўна, так. Ці там 5 было кніжак? Ой, прабачце, калі ласка. Добра, зараз... О, яшчэ! Была ў мяне кніжка ў дзяцінстве, засталася ў Беларусі, вельмі пра яе шкадую. Рыгор Барадулін ці пазяхае бегемот. Вось, таксама, яна... Па-першае, яна была вельмі стылёвая. Па-другое, гэта дзіцячая кніжка, а мне страшэнна бракуе менавіта дзіцячых кніжак. Дарослыя можна купіць. Тебя хотят строй? Дорага. Гэта дорага і доўга. Ніхто не ігнаруе гэтага слана ў гэтай комнаце. Ну, рэальна, не ігнаруюць, мы не заўсёды іх бачым наўпрост. Беларусь цяпер жыве ва ўмовах русіфікацыі, глобалізацыі. Чаму ў такіх умовах Беларусь перадусім гэта не тое, што нам трэба? Можаце коротка адказаць на гэтае пытанне кожны з вас? Беларусь перадусім гэта тое, што нам трэба. Справа ў тым, што зрабіць, каб рэалізаваць гэтую думку. Альбо мы
скажем, что не все больше У него второй работает. против нас, Попробуйте у других. альбо мы кажем, что нема нікога апроч нас, і все пачнуць до нас прыстасоўвацца. Альбо мы кажем, что так, мы згодны з вами, мы частка Европы, мы упускаем Европу до сябе, але на сваёй тэрыторыі Европа хай будзе нашая, беларуская, тая, якую мы упустили до сябе. А калі мы выязджаем, у Англии будем размаўляць по-англійску, Франции по-французску, у Польши по-польску, а моя жонка, калі прыязджае з Менску до мяне сюды, яна размаўляе у магазинах, у Жабцы, у Бедронцы по-беларуску. І разумеюць. Дзякуй вялікі, мне няма што дадаць, я абсалютна згодна. Я ж кажу, вельмі лжывая, непраўдзівая дыхатамія у нас атрымліваецца. Выбачайце, Ксенія хацела шоу, а у нас неяк такая Ксенія ўжо за шоу Чаму шоу у нас з публічнасцю. Але гэта не дэбаты. Дзякуй за інтэлігентную гутарку цудоўных людзей, але гэта ўвогуле не дэбаты. Прабачце. Катя, калі ласка, там, калі нам апошні раз паказвалі вынікі вашых дэбатаў, спадар Федута перамагае. Задавай сваё колкае пытанне. Яшчэ? О, добра. Скажыце, спадар Александр, дзе тая мяжа, калі мы яе перакрочым, наступае не адкрытасць свету, а асіміляцыя, што з'яўляецца маркерам асіміляцыі народа, нацыі. Дзе гэты Рубікон? Рубікон, на мой погляд, у той момант, калі свядомасць падмяняецца тутэйшасцю. Калі чалавек замест таго, каб адказваць на пытанне «ты хто?», словам «беларус», але ён адказвае «а я тут жыву». Гэта іншае. Тутэйшае, вось Купала паставіў дыягназ. І Купала, дарэчы, быў адным з нашых вешчаў, прарокаў, як кажуць нашы сябры і браты-палякі. І той дыягназ, які ён паставіў у 20-е гады, на жаль, дагэтуль дзейнічае. Улада – гэта ўлада тутэйшых, а не беларусаў. Дзякуй. Дзякую. Пытанні зале мы чакаем, калі ласка. Задавайце, калі ласка, коротко. Добра. І адказваем таксама коротко. Калі я говорю Беларусь, то ў першую чаргу я мыслю саму сябе ў гэтай Беларусі. Але зараз Беларусь там, а мы тут. Але зараз Беларусь там, а мы тут. І там ёсць людзі таксама не толькі, которые размаўляюць па-беларуску, але таксама і падаўжаюць размаўляць па-расейску. І гэта нашы людзі. Але ў мяне такое пытанне. Думаць Беларусь – гэта мой выклік. Аб чым мы сёння мусім... Ой, прабачце, уже польскі. Аб чым мы сёння павінны мысліць і якое асноўнае пытанне о Беларусі павінна зараз перад намі стаяць? Да каго скіраванае пытанне? Добра. Я адкажу, прабачце, буду першая, адкажу гісторыя з уласнага жыцця. Ні для каго не сакрэт, што я хварэю. Вось, і калі ў мяне была першая аперацыя, я ўжо, прабачце, прачухалася пасля гэтай першай аперацыі. У мяне перада мной, як для чалавека пасля наркоза, паўсталі такія сакраментальныя, лёсавызначальныя пытанні. І адно з іх я запомніла, і яно аказалася вельмі дзейсным. Я ім кіруюся да сённяшняга дня. Я лічу, што кожны наш дзень, кожны наш выклік, кожны наш рух, кожная наша справа мусіць быць прыдатная для
агульнага добра, для добра той краіны, якую мы пакінулі, але якая назаўсёды з намі. Гэта нашае апірышча і нашыя карані, якія мы маем незалежна ад таго, дзе мы, хто мы і ў якой мы сітуацыі. Наша краіна, Беларусь, яна зараз разлінавана кратамі. І тыя людзі, якія знаходзяцца па абедзве стараны кратаў, яны ўсё роўна за кратамі. Вось калі мы думаем Беларусь, нам трэба думаць пра тое, каб гэтых кратаў не было. Каб людзі былі вольнымі. А вольнасць – гэта мажлівасць выбараў. Шчыра дзякуй. І апошняе пытанне ў гэтых дэбатах. Нас чакае яшчэ трэці тур. У мяне пытанне адначасова і да спадарні Ваданосавай, да спадара Федуты. Вось зараз ва ўмовах эміграцыі і межаваных рэсурсаў, як вам падаецца, ці варта падтрымліваць рускамоўную беларускую культуру, то бок мастацтва, літаратуру, кіно, музыку на рускай мове, альбо толькі на беларускай, альбо і калі рабіць выбар, то выбар у бок чаго трэба рабіць. Дзякуй. Напэўна, я адкажу, выбар – гэта асабістая справа кожнага чалавека, і не мне дыктаваць умовы, каму што абіраць. Я магу кіравацца толькі ўласнымі нейкімі густавымі перавагамі. Я не набыла ніводнай кніжкі на рускай мове з часоў пачатку эміграцыі. Вось, напэўна, мой адказ. Спадар Тарас зрабіў выгляд, што ён нічога не чуў пра тую палеміку, якая ішла у інтэрнэце паміж мной спадаром Іванюком. Я вам адкажу так. Калі у вас ёсць нейкія прэтэнзіі, патэлефануйце спадарыне Алексіевіч. Яна вам скажа, што трэба рабіць. Наколькі я ведаю, яна, рускамоўная пісьменніца з Беларусі, падтрымлівае беларускую літаратуру. А прысутнічаючая тут выдаўчыня маёй кнігі, якая выйшла на беларускай мове, яна вельмі добра адказала. Яна сказала, трэба глядзець на грамадскую значнасць таго ці іншага твора. Вось кніжку пра тое, як я адбываў пакаранне у ІК-15, я буду пісаць на расійскай мове. Навошта її перакладаць на беларускую? Каго зацікавіць, прачытаюць. Каго зацікавіць, той выдасць. А перакладаць шмат беларускамоўных добрых кніжак па гэтай тэме ўжо надрукавана. Шчыры дзякуй нашым спікерам з мінімальным перавесам. Всього 3 галасы, якія не вызначыліся. Перамог Александр Федута. Ужо 2. Катя. Самыя галантныя дэбаты ў свеце. Все, маё сэрца засталося, пайшло разам са спадаром Александром. Трэція дэбаты і трэця пара спікераў будзе сёння адказваць на самае цяжкае пытанне, таму што за мінулы год мы з вамі бачылі цуд абурэння таталітарных рэжымаў, дыктатур і зноў вялікую колькасць пытанняў і вялікую колькасць дыскусій наконт фінляндызацыі і не толькі, і будучыні Беларусі. За ці супраць, ці гарантуе нейтралітэт бяспеку Беларусі? На гэтыя тэмы спрачацца будуць доктар палітычных навук, дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў палітычная сфера Андрэй Казакевіч, і журналіст Белсату, аналітык у сферы нацыянальнай бяспекі і абароны Зміцер Міцкевіч. Рыхтуйце пытанне загадзя. Мікрафон ужо чакае. Хто першы? Так, Андрэй першы. Вашы 4 хвіліны пайшлі. У мяне ёсць гадзіннік, все ў парадку.
Значит, я выступаю с позиции нейтралитета и три короткие тезисы. Ну, по-перше, по питаннях нейтралітета у Білорусі значно простіше досягнути агульнанацыянальнага кансенсусу. Нават зараз у дзяржаўнай прапагандзе, нягледзячы на тое, што вот Беларусь з'яўляецца адкрытым саюзнікам Расіі, ўсё адно яны падкрэсліваюць такі вобраз нейтралітэта нашай краіны. Ну, таму што гэта ідэя папулярная. Сацыялагічнае пытанне, якія зараз праводзяцца унутры нягледзячы на тое, што, конечно, іх вынікі вельмі моцна змешчаны ў бок тых, хто падтрымлівае дзеючую ўладу, все адно яны паказваюць, што вот выбор нейтралітэта нават апярэджвае саюз Расіі. І ясна, што вот на гэтая пазіцыя да гэтага часу з'яўляецца вельмі папулярнай, і дасягнуць нацыянальнага кансенсусу па ёй будзе значна прасцей, чым дыскусіі пра выбар нейкага ваеннага альянсу. Другі тэзіс – гэта кансенсус знешні ці знешнепалітычны. Калі адкрыцца магчымасць для Беларусі выйсці з уплыву Расіі, это, конечно, неабходна, тому што Расія ўяўляе экзістэнцыяльную пагрозу для Беларусі. Гэта відавочна, нават калі на афіцыйным узроўні гэта не кажацца, але сотні і тысячы рускіх інтэлектуалаў, журналістаў, палітыкаў пра гэта пастаянна кажуць. Таму, конечно, непазбежна, Беларусь мусіць выйсці з гэтага альянсу, але дабіцца ад суседніх краін магчымасці быць нейтральнай значна прасцей, чым дабіцца далучэння да нейкага альянсу. Таму чыста з пункту гледжання практычнага рухацца ў гэтым накірунку будзе значна прасцей і, в прынцыпе, танней. Гэта асобная тэма. Ну і трэці пункт, мне падаецца, можа быць самы важны. Калі мы кажам пра нейтралітэт, мы кажам пра тое, што мы уласны лёс захоўваем ва сваіх руках. Калі мы далучаемся да нейкага альянсу, гэта значыць, што мы все-таки вельмі моцна губляем тое, што можна назваць стратэгічнай аўтаноміяй, магчымасцю прымаць рашэнні, магчымасцю заключаць нейкія сітуатыўныя пагадненні. Все гэта знікне, і мы так ці інакш будзем залежаць ад знешніх сіл. Гэта пры тым, што на гэтыя сілы мы вельмі мала можам уплываць, таму што Беларусь з'яўляецца малой краінай. Застаючыся нейтральнымі, у нас все-таки значна больш такіх магчымасцяў і значна больш магчымасцяў трымаць свой лёс у сваіх руках. Дзякуй. Дзякую. Абсолютно яшчэ 30 секунд заставалася. Зміцер. Дзякуй вялікі. На самой справе, ведаеце, я звычайна разважаю з практычнага пункту гледжання. І у нас ужо ў гісторыі быў выпадак, калі мы аб'яўлялі сябе нейтральнай дзяржавай. Вот мы адразу з вяртання нашай незалежнасці з 90-х гадоў нібыта нейтральная дзяржава. Тое, як гэта скончылася, мы ўжо ўсе бачым. Скончылася ўсё гэта тым, што ў 2020 годзе Расійская Федэрацыя забяспечыла існаванне дыктатуры Лукашэнкі, а пасля дайшло да таго, што зараз Беларусь з'яўляецца удзельнікам вайны супраць Украіны. То бок да гэтага нас давяло імкненне да нейтралітэту. Канешне, можна размаўляць пра фінляндызацыю і гэтак далей. Толькі праблема ў тым, што ёсць такая рэч, як геаграфія, і мы не знаходзімся ў тым месцы, дзе знаходзіцца Фінляндыя. Беларусь з'яўляецца стратэгічным аб'ектам для Расіі з пункту гледжання праектавання пагроз для краінаў Еўропы. І на Украіну ў тым ліку. Таму зразумела, што любы нейтралітэт Расія трактуе менавіта як магчымасці
кантраляваць гэтую краіну. Мы бачым, што ўсе суседзі Расіі практычна з гэтым сутыкаюцца. В той ці іншым вымярэнні. Вось звычайны прыклад. Тое, што Украіна зараз чым сутыкаецца таксама адно з патрабаванняў Расійскай Федэрацыі, гэта захаванне нейтральнага статусу, гэта той самы нейтралітэт. Таму мы выдатна разумеем, што для Расійскай Федэрацыі значыць слова нейтралітэт. Для іх гэта значыць тое, што гэтая дзяржава з'яўляецца мэтай для экстрапаляцыі кантроля. Всё. Вельмі проста. Таксама, калі глядзець з практычнага пункту гледжання, нейтралітэт в ваенным плане гэта дорага. Вось спадар Андрэю згадаў пра кошты. Кошты нейтралітэта агромныя. Таму што забяспечыць цэлую наменклатуру сучасных узбраенняў, забяспечыць функцыянаванне паўнавартаснай сістэмы нацыянальнай абароны, якая мусіць, у выпадку чаго, зноў жа, давайте будзем рэалістамі, якая мусіць у выпадку чаго абараніць краіну супраць 140-мільённага монстра. Гэта проста па коштах. Я нават баюся сабе ўявіць. Гэта вельмі вялікія кошты. Яшчэ адна рэч, калі мы гаворым пра кошты, то якраз такі не то што трансфармацыю, увогуле уключэнне Беларусі в еўраатлантычную сістэму бяспекі можна канвертаваць в абсалютна вылічальныя бонусы. Таму што наша стратэгічнае геаграфічнае значэнне, якое відавочнае і для расейцаў, якія выкарыстоўваюць Беларусь як стратэгічны балкон, і для краінаў захаду, якія разумеюць, што такім чынам прасцей абараняцца ад Расіі. Можна канвертаваць в то, што Беларусь атрымае і інвестыцыі ў абаронную інфраструктуру, і бонусы для абарончай прамысловасці, і ўвогуле можна гэта канвертаваць в тое, што Беларусь будзе паўнавартасным членам еўраатлантычнай супольнасці. Калі мы кажам пра немагчымасць прыняцця рашэнняў, пра малая краіна, пачакайце, Люксембург в НАТО нармальна сябе адчувае і нармальна можа блакаваць все, што яму захочацца. Так што тут хутчэй пра памеры казаць не варта. Тым больш, што Беларусь на фоне краінаў Европы не такая ўжо і маленькая краіна. І таму якраз такі яе стратэгічнае значэнне вельмі важнае. І нам важна разумець, што менавіта з якімі пагрозамі мы сутыкаемся і хто з гэтымі пагрозамі сутыкаецца таксама. І аб'ядноўваць гэтыя намаганні з краінамі-суседзямі. Таму што нашыя пагрозы гэта таксама пагрозы і краінаў Балтыі, і Украіны, і ўсіх астатніх. Дзякую. Дякую. А пакажыце нам, калі ласка, пытанне. Пакуль у нас перамагае з невялічкім адрывам Зміцер Міцкевіч. Андрей, калі ласка, ваше пытанне. Вам неабходна бароцца за галасы выбаршчыкаў. Пытанне. А калі Беларусь аб'яўляла сябе нейтральнай дзяржавай? Нейтралітэт быў прапісаны ў Канстытуцыі, што вось таксама і тое, што зараз было зменена якраз такі. Беларусь у 92-м годзе вступила в ОДКБ, а ў 96-м заключила союзную дзяржаву. А ў Канстытуцыі было запісана толькі пра імкненне да нейтралітэту. Вось менавіта. Я да таго, што Беларусь, што нейтралітэт это не тое, што Беларусь ведае, да? І это не тое, што можна проста абвесціць. Это тое, што трэба будаваць. Калі мы паглядзім, напрыклад, на тую ж самую Швейцарыю ці Фінляндыю да далучэння да НАТО, то есть гэта дзесяцігоддзе вялікай працы, да? І працы не толькі чыста ваеннай, але і палітычнай, у тым сэнсе, каб быў баланс сіл, да? І каб пагрозы з суседніх краін мінімізаваць. Вось. І другое, колькі нейтральныя краіны трацяць выдаткаў на абарону вот зараз, звычайна. Калі возьмем там Швейцарію, напрыклад. Я дакладна не скажу пра траты абарончай Швейцарыі, але тут не варта параўноўваць гэта, таму што, па-першае, хто суседзі ў Швейцарыі? Мы кажам пра геаграфію, мы кажам заўжды патрэбна казаць пра кантэкст. Але тое, што Беларусь зараз выдаткоўвае грошай на абарону менш, чым, напрыклад, выдаткоўвала менш, чым Літва, ведаеце, менш, чым балтыйскія краіны. Менш, чым за Беларусь у нашым рэгіёне на абарону выдаткоўвала толькі Латвія.
І гэта мы яшчэ гаворым аб тым, што в Беларусі ўзбраенні пастаўляюцца там пры магчымасці па льготных расійскіх коштах і гэтак далей. То бок тут мы нават не кажам пра сапраўдны нейтралітэт. І мы все выдатна ведаем, што з сябе ўяўляе расійскае, ну, вось беларускае войска ў дадзены момант. Гэта так званыя ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь. Вось в чым пытанне. Хотя давайте нам тут загадкавы белы калодзеж шмат чаго напісаў і нават верш. Слева русофобы, справа русофилы, влево путь до гроба, вправо до могилы. Некуда податься, потому прямо продолжаем браться, братцы, продвижение прямо. Тут вам яшчэ адказалі, што в Беларусі яшчэ і сябра руху недалучэння. Все той же самый загадкавы белы калодзеж. Вы можете хутенька адказаць і адразу задаць пытанне апаненту. Просто якраз вот параўнанне захаду і ўсходу гэта адзін з класных наратываў, вось такое параўнанне в такім стылі. Гэта вельмі класны наратыў расійскай прапаганды. Маўляў, глядзіце, яны ж таксама, яны ж вот будуць вамі кіраваць, будуць вамі памыкаць і гэтак далей. Вот гэтыя русафобы, што вот яны, карацей, з вамі не зробяць. Гэта адзін з наратываў. А калі вяртаючыся да пытанняў, калі вернемся в той же самы кантэкст, мы бачым, што Расійская Федэрацыя адкрыта зараз дэкларуе сваё жаданне разваліць Еўрасаюз і разваліць НАТО. То бок разваліць гэта еўраатлантычнае аб'яднанне. То бок гэта адкрыта дэкларуецца расійскімі чыноўнікамі, ну, увогуле расійскім кіраўніцтвам. Дык вот, ці ўяўляеце сабе вы на гэтым фоне, калі мы кажам пра нейтралітэт, пра магчымасці яго будавання, што неяк у агляднай будучыні Расійская Федэрацыя стане нармальнай дзяржавай, гатовай мірна суіснаваць з суседзямі без імперскіх амбіцый і праектавання свайго кантролю? Ну, мы маем адказ на гэта пытанне. Такого кшталту краіны могуць быць мірнымі толькі тады, калі яны адчуваюць, што баланс сіл не іх бок. Таму тут залежыць ад таго, наколькі палітыка стрымлівання з боку НАТО, прежде ўсё, конечно, з боку НАТО, будзе эфектыўныя. Але гэта не значыць, што ўсе краіны мусяць уступаць у НАТО. Гэта может быць іншыя фарматы кааперацыі. Я яшчэ раз падкрэслю, да, нейтралітэт гэта не просто ты сидзіш в акопе, да? Гэта тое, ты выбудоўваеш альянсы. Просто ты не привязываешься да нейкай канкрэтнай краіны и не залежишь от яе вот, у прыняцця сваіх стратэгічных рашэнняў. Ну, потому что понятно, что понять нейтралітэт, он ну, вельмі шырока, да? Есть вузкі, калі это вот цалкам нейтралітэт, як на Швейцарія там пыталася будаваць гэта у 19-20 стагоддзі. Але зараз мы, конечно, кажем пра значна больш шырокі феномен. І вот я кажу, што вот гэта, да, гэта больш реалістычна для Беларусі. І гэта, в прынцыпе, будзе мець менш выдаткаў і унутрапалітычных, і знешнепалітычных для нашай краіны. Андрей, там было пытанне да вас. Прывесці прыклад хоць адной постсавецкай краіны, у якой далося захаваць нейтралітэт. Ну, калі мы кажам пра нейтралітэт у шырокім сэнсе, то мы можем назваць там Туркменістан, напрыклад. Да? Мы можем казаць пра Узбекістан. Можем казаць пра Азербайджан. Ну, хаця там ёсць, конечно, у іх ваенны зараз альянс з Турцыяй, но ну, тым не менш. Да, что там, ну, Молдова таксама, да, может быть прыкладам. Прынамсі фармальна яна не з'яўляецца сябрам якога-небудзь ваеннага альянсу. Ну, вот гэтыя прыклады. Пытанне да апанента адразу. Яшчэ? Я ўжо два задаў. Ну, тады добра. Ну, у меня пытанне проста, адкуль взяць грошы вось на гэты нейтралітэт, на всю гэтую номенклатуру ўзбраенняў, на падрыхтоўку войска, увогуле на будаўніцтва адпаведнай інфраструктуры, і якім чынам патлумачыць грамадству то, што яму цяпер гэта пытанне, вот, на якое і мне самому хочацца пачуць адказ, тому што я прыхільнік гэтай тэорыі, што грамадству патрэбна будзе абараняцца татальна, і што кожны чалавек мусіць быць гатовы да гэтай абароны. Ну, я еще раз повторю, что оборона и бяспека это не только войска, это еще и знешняя политика и многие іншыя, скажем, механизмы, про які таксама не трэба забываць. Што тычыцца грошаў, гэта вельмі добры аргумент быў да апошніх гадоў.
тады калі сапраўды краіна НАТО могла выдаткоўваць там 0,5% ВВП і быць как бы абсолютно ок, да, ці фактычна не мець войска, да, як Ісландыя, і эканоміць. Ну, то есть вот реально вступление в НАТО это была экономия. Гэтыя часы прайшлі, і асабліва яны прыйшлі для нашага рэгіёна. Баюсь, калі Беларусь стане членам НАТО, то не трэба чакаць інвестыцый. Ад Беларусі будуць патрабаваць вельмі вялікіх фінансавых выдаткаў і всю гэту інфраструктуру. Пераўзбраенне, ўсё астатняе рабіць за ўласны рахунак. Но вот такія зараз правілы ігры, і малаверагодна, што ў бліжэйшы час нешта зменіцца. Мы ж вот ведаем, да, што Трамп вельмі жорстка на гэты конт выказаўся, і мы не бачым некай сур'ёзнай агульнаеўрапейскай праграмы, якая б замяніла падтрымку Злучаных Штатаў у гэтым пытанні. І калі нават яна будзе разгорнута, то эфект будзе праз дзесяцігоддзе. Занадта вялікая залежнасць. І ў дадзеным выпадку эканоміі не варта чакаць. Я запрашаю, зараз, хвилинку, я запрашаю задаваць пытанне да мікрафона. І давай ты адкажаш, а потым я задам пытанне адсюль. Справа ў тым, што якраз таки вступленне в тое ж самае НАТО дало б Беларусі вялікія магчымасці па інтэграцыі сваёй сістэмы военно-прамысловага комплексу, военно-прамысловы комплекс НАТО. І адпаведна увогуле, напрыклад, тое ж самае МЗКТ стало бы доступным для замоваў з усёй Европы. І на дадзены момант у Беларусі ёсць прамысловасць, ёсць вытворчасці, якім няма канкурэнцыі в Европе. І калі б яны мелі доступ на гэты рынок, калі б у іх была магчымасць кампатыбільнасці з НАТО, то гэта было б вялікім плюсам. Тут гаворка не пра тое, што нам пацякуць проста грошы ў кішэню, а гаворка пра тое, што нашая сістэма можа быць паспяхова інтэграваная. І гаворка аб тым, што і супольныя шкаленні, і таксама супольнае будаўніцтва прадпрыемстваў гэта той вялікі плюс, якога мы пазбаўленыя. А гэта можа адбывацца. І гэта вялікія грошы. І таксама, якраз таки, калі мы гаворым пра эканомію, то эканомія будзе асабліва пры ўліку таго, што плануецца войска еўрапейскага звязу, плануецца інтэраперабільнасць і плануецца таксама размеркаванне, хто што робіць. Адпаведна, гэта выкліча таксама новыя замовы, гэта выкліча падзел абавязкаў, і мне здаецца, што якраз таки на фоне таго, як зараз развіваецца сітуацыя, нам вельмі важна было бы паспець заскочыць у гэты вагон і впісацца ў гэтае размеркаванне. Можете адрэфлексаваць, калі ёсць жаданне. Ну, вельмі коротка, статус нейтральнай там ці умоўно нейтральнай краіны не значыць, што мы не зможам прадаваць сваю зброю. Я зноў жа прыклад Швейцарыі гэта добра паказвае, да, тому што большую частку зброі, якую вырабляе гэта краіна, яна прадае па ўсім свеце, у тым ліку і краінам НАТО. Тут пытанне да абодвух у нас прыходзіла на сліду. А ці можа быць нейтралітэт часовым рашэннем да вызначэння з блокамі нейкімі? Гэта пытанне да абодвух з вас. Зноў жа, тут пытанне, пра які прамежак часу вядзецца гаворка. Таму што заяўляць пра свае еўраатлантычныя памкненні, нават, зноў жа, Украіна, напрыклад, гэта прапісвае дакументальна. Мне здаецца, гэта цалкам лагічна. Я б з гэтага пачынаў. Можа быць, натуральна. Таму што, як я сказаў, адной з вялікай перашкоды для уступлення ў НАТО і для еўраатлантычнай інтэграцыі Беларусі з'яўляецца грамадскае меркаванне Беларусі. І вот, конечно, сур'ёзна пра гэта можна размаўляць толькі тым выпадку, калі грамадства будзе да гэтага гатова. А мне падаецца, зараз не гатова, і увогуле все, што мы больш-менш ведаем пра беларускі менталітэт, это хутчэй ухіліцца ад альянсу, чым у альянс уступаць. Дзякую. Пытанне. Дзякую. У мяне пытанне да абодвух спікераў. Я ось хацеў пра мову запытаць, але потым у Кацярыны і Александра запытаю пазней. Тут у мяне пытанне такога кшталту аб паслядоўнасці. Ось так было зразумела з дыскусій, што нейтралітэт гэта палітычнае рашэнне. Але выглядае так, што маем праблемы сёння з нават тымі, хто прымае тыя рашэнні, і тымі, хто на іх уплывае.
пытанне паслядоўнасці яно такое: чи патрэбна нам першапачаткова вырашыць праблему з суверэнітэтам і самастойнасцю, і толькі потым ставіць пытанне пра нейтралітэт? Дякую. Ну вот это я лічу одно и то же фактично. Калі мы абвяшчаем пра нейтралітэт, мы абвяшчаем пра такую стратэгічную аўтаномію. Да? Мы спрабуем узяць лёс сваёй бяспекі у свае рукі. Таму гэта якраз такі непасрэдна звязаныя рэчы. Зноў жа, калі мы гаворым пра цяперашні час, тут абсалютна зразумела, што ў першую чаргу трэба дабіцца суверэнітэту ў прыняцці рашэнняў. Але з другога боку, мне здаецца, ва ўмовах таго, што зараз Расійская Федэрацыя адкрыта дэкларуе сваё жаданне далейшай эскалацыі супраць краінаў захаду, адкрыта дэкларуе далейшую магчымасць эскалацыі супраць краінаў Европы. Зараз ужо прыходзіць паведамленне аб тым, што гэтай эскалацыі можна чакаць нават увосень. Мне здаецца, цалкам лагічна паведамляць аб тым, што мы, як беларуская дыаспара, што мы, вось як тыя людзі, якія знаходзяцца ў тых краінах, гатовыя прымаць удзел в іх абароне, што мы гатовыя спрыяць умацаванню еўрапейскай сістэмы бяспекі. Год таму на канферэнцыі «Новая Беларусь» мы размаўлялі аб тым, як гэта зрабіць, што мы можам рабіць і якім чынам мы можам дапамагаць. І мне здаецца, гэта тое, што мы мусім рабіць у першую чаргу, паколькі гэта проста вызначае тое, як да нас будуць ставіцца пасля таго, як скончыцца гэтая вайна. І калі мы гэтага рабіць не будзем, то і ні за які стол перамоваў мы не трапім, і ні пра які суверэнітэт не можа быць гаворкі, і нічога. То бок наша задача якраз таки паказаць тое, што мы чагосьці вартыя, мы падтрымліваем еўрапейскую сістэму бяспекі, мы хочам дапамагчы ў яе ўмацаванні, і мы гатовыя дзеля гэтага працаваць. І таму я хацеў бы зараз вось таксама з гэтага месца падзякаваць усім тым, хто такую працу ўжо робіць. Дякую. 3 пытанні з залі. Просьба, задавайце коротко пытанне і да спікераў максімальна хлёстка. Мы кажам за нейтралітэт, но захопнікі ніколі не цікавяцца, нейтральны ты ці нейтральны. Яны прыходзяць, забіваюць нашых дзяцей, насілуюць нашых жанчын. Ніколі ў жыцці не было на тэрыторыях былога СНГ такога, даже пры том самым Таджикістане, якой у складзе ОДКБ. На тэрыторыі Еўропы ёсць 6 краін, кроме Расіі, якія выбралі 2 пуці. Першая — Літва, Латвія і Эстонія, якая в складзе Североатлантычнага альянса. Другая — Украіна, якую сустрэла Расія ў 14 і 22. Молдова, частины, які окупували яшчэ ў 90-х годах, і Джорджия, частину Грузии уже хрен с них, частина Грузии, яку окупувала Россия еще с 92-го года. И когда мы кажем о нейтралитете ніколі не будем, мы должны объединяться с Европой, потому что мы либо знищим Россию, либо Россия знищит нас. Так мы знищим Третий Рим. А питання? Дякую. Хочете за все это были просто его думки? Андрей одразу отказал. Для того, каб быть часткой Европы, Европа нас мусит себе принять. И я могу вам сказать докладно, что у НАТО ніхто сур'ёзна не разглядае магчымасць выступлення Беларусі і некого такого пашырення. Жадаючых пашыраць НАТО бясконца на ўсход таксама няма. Мы ведаем, якія цяжкія дыскусіі вядуцца пра Украіну, не гледзячы на вельмі доўгі працэс еўраінтэграцыі, Грузіі. І тут пытанне не то, чаго мы хочам, а што мы можам дасягнуць. І от нейтралітэт — гэта прагматычная і рэальная з'ява, на якую мы можам самі працаваць. Уступленне ў альянс — гэта заўсёды залежнасць ад рашэння іншых. І дакладна меркаваць, што нехта будзе імкнуцца нас уцягнуць у гэты альянс, не варта. Гэта дакладна не адпавядае тыму духу, які існуе зараз у паўночна-атлантычным альянсе. Ведаеце, але тут таксама важная рэч. Просто хочется тут подкреслить в отказе на эту реплику, паколькі чалавек же адказаў, я таксама хочу адказаць на пытанне на эту реплику, бо тут просто вельмі важна разумець кантэкст. Мы зараз знаходзімся ў кантэксце, у якім навокал ідзе вайна.
І тое, што мы кажам пра нейкія прававыя рамкі ці шэпчымсьці, гэта цудоўна. Але калі мы зараз не будзем дэманстраваць таго, што мы гатовыя рабіць, калі мы зараз будзем казаць, што не, ну слухайце, ну як это, ну якія беларусы будуць кагосьці абараняць, калі ў нас тут нейтралітэт, мы мусім да гэтага імкнуцца, то нам пасля гэта, ну ведаеце, пасля гэта можа кепска проста скончыцца. Александра, задавайте пытанне, я забрала мікрафон. Да, самая нейтральная краіна ў свеце гэта Коста-Рыка, у якой арміі няма наогул. Яны замянілі ўсіх вайскоўцаў на лекараў і настаўнікаў і выдаткоўваюць увесь гэты бюджэт на іх. Але на іх не нападаюць, таму што ў іх ёсць моцная сістэма альянсаў у суседніх краінаў. Вось калі вы кажаце пра нейтралітэт, улічваючы пагрозу Расіі, якія гэта могуць быць альянсы, якія рэальна могуць абараніць Беларусь? Дзякуй. Ну, нейтралітэт гэта не значыць адсутнасць войска на самой справе, таму што ёсць і дактрына ўзброенага нейтралітэту, і Швейцарія, Фінляндыя да ўступлення ў НАТО. Гэта добрыя прыклады. Да, таму што армія Швейцаріі была, в принципе, параўнальная з арміяй, ну, зараз з'яўляецца, да, прыблізна параўнальная з арміяй Італіі, нягледзячы на тое, што па колькасці насельніцтва гэта вельмі розныя краіны. Ну, але вы правильно сказали, конечно, да, захаванне, ну, то, што называем нейтралітэта у шырокім сэнсе, ён патрабуе уключэння Беларусі ў сістэму, вот, новую сістэму бяспекі, якая будзе складзена ў усходняй Европе. І натуральна, што гэта мусіць быць нейкія гаранты ад НАТО, і вельмі пажадана, каб былі нейкія гаранты ад Расіі. То есть тут мусіць быць баланс паміж гэтымі двума сіламі, і толькі гэта, конечно, да, можа зрабіць гэтую сітуацыю стойлівай. Я разумею, што мы зараз ідзе вайна, да, і мы можам так як бы несур'ёзна ставіцца да пытанняў такіх пагадненняў, але все войны завяршаюцца. І все войны завяршаюцца тым ці іншым балансам. І от як ён будзе выглядаць, у тым ліку будзе залежаць ад Беларусі. Ну, калі мы кажам пра баланс ва ўсходняй Европе. Калі ласка, апошняе пытанне. Ну так, моє питання апошнє знов. Ну, пробачте, все ж таки буде з предісторії. На жаль, моя старша дочка, старіша, вона живе зараз у Рашці, ну, пробачте, у Росії. І ось у апошній нашій розмові з нею по телефоні, вона сказала так: так що, ти радий тому, что мы с моим мужем не можем заправить машины? И коли я ей сказал, что это вам отказ, такий отказ вам от Украины, адекватный отказ, и она сказала: так мы ж не хотели того, мы ж были у нейтралитете. Так ось потрібний нам такий нейтралітет, який альбо не спинить війну, альбо наоборот зробить так, щоб війна почалася. Любая система бяспекі пабудавана для таго, каб пазбегнуць войн. То есть это вельмі дакладны і кароткі адказ на ваше пытанне. Натуральна, любая сістэма можа даць збой. І НАТО таксама можа даць збой. І мы ведаем, які бываюць стасункі паміж краінамі НАТО, якія таксама часам стаяць на мяжы вайны, як, напрыклад, Грецыя там, да, з Турцыяй. Нішто нічога не гарантуе. Да, на 100% гарантаваць таго, што не будзе вайны, да, новай якой-небудзь у будучыні, ніхто не можа. І пытанне бяспекі – гэта мінімізацыя рызыкаў. І вот моя пазіцыя, вот, звязана з нейтралітэтам, пабудавана на тым, што проста гэта значна больш рэалістычна мінімізуе рызыкі для Беларусі, чым спроба інтэгравацца ў паўночна-атлантычны альянс ці там прыдумаць нейкія ўвогуле новыя альянсы. Но мне вот только хотелось бы завершить тым, что менавіта калі мы кажам про рэальнасць, да, і про тое, што больш рэальна і што больш статыстычна можа абараніць, то якраз таки мне здаецца, што менавіта з пункту гледжання звычайных лічбаў, бо мы разглядаем пакуль абарону выключна ад аднаго актара. І іншыя актары, ну, хто на нас збіраецца яшчэ праектаваць агрэсію? Украіна, Польша, краіны Балтыі? Не, у нас ёсць толькі адзін пакуль такі актар. І менавіта ўзаемадзеянне з суседзямі, менавіта
удзел у паўнавартасным альянсе з імі можа гарантаваць нам хоць нейкія адсоткі таго, што наша бяспека будзе у бяспецы, да, вот, пардон за каламбур. Шчыры дзякую. Сёння в дэбатах у нас перамагла блокавая пазіцыя, але я думаю, што я зычу ўсім нам той будучыні, калі мы зможам у Беларусі вырашаць усе разам паміж нейтралітэтам і альбо нейкім блокам. Шчыры дзякуй нашым спікерам і ўсім спікерам, якія сёння былі, і абсалютна ўсім спікерам, якія сёння удзельнічалі ў дэбатах, і ўсім вам за пытанні. Дзякую. Дзякуй, Ксенія, вялікі за правядзенне дэбату. Непросты фармат. Апладысменты, калі ласка, нашай мадэратаркі. Ну што, а зараз у нас кофе-брейк. Вяртайцеся, калі ласка, у 17:15. Мы пачнем трэцюю панель.
Все прийшли, каб мы ўсё правялі і толькі потым вам раскажуць. Марина, може не треба, каб усе прийшли? Можа, і не трэба. Там я веду... Можа, трэба ім казаць, не прыходзьце, і тады яны Ні ў прыйдуць. коім разе не прыходзьце. Бо я сказала, прыходзьце, яны не прыходзяць. Не Раз, пераможам. два, три, четыре. Это А, меня слышно. 100%. Да. Раз, два. А надо держать прямо или можно держать как угодно? Можно держать как угодно. Супер. Бярыце з сабой сяброў. Верны мы были ей. Александр будзе спяваць, а я танчыць, калі вы не вернецеся. Вельмі дрэнная прыкмета. Ведаеце, калі нехта спявае, з другога боку 150 тысяч евро. Дзе? І дзве грошы, Александр? Усе ў франака запытваюць, дзе грошы? Дзе грошы франака? Александр. Тут он и спалился. Но эти спикеры-то хоть у меня есть. Бачу, раз, два, три. Спикеры всегда с людьми. Алиса, мы без вас ніяк. На словах, где грошы франак, пришел сам франак. Не, гэта іншае мерапрыемства, гэта франак. Оно было в улице сегодня с ранку. Тому мы уже все проговорили так, про грошы. Хотя... Вяртайцеся хутчэй, калі ласка. І прыходзьце, калі ласка, займайце першыя рады, бо тут у нас шмат месцаў. Прыходзьце сюды, не бойцеся. Раз, два. Франак Вечорка ледь не подседзеў Святлану Ціхановскую. Ледь не забраў рэгаліі ўсе. Але ж спадарня прэзідэнтка адсядзела ўсё ж такі сваё. Адстаяла сваё месца. Это Петрухін адстаяў і... Не, ён недзе там яшчэ. Няма? І прэзідэнткі. Нервы здалі ў Петрухіна, а мы працягваем... Слухайце, ну такія жарты працягнуцца, калі вы не вернецеся, ведаеце? Спадар Александр пачаў спяваць, я пачала вельмі дрэнна жартаваць. Ну, што будзе рабіць Віталь? Я просто пастаю. Вам гэта не спадабаецца. Калі ласка, вяртайцеся. Гэта больш бяспечна, чым спяваць. Ну што, пойдзем да нашай трэцяй панелі? Ну, колькі ж можна чакаць? Чаканне дастала. Постлукашэнкаўская Беларусь. Такая назва гучная. Хто можа уявіць сабе постлукашэнкаўскую Беларусь у гэтым зале? Падыміце рукі. Супер. Мне она нават сніцца але ёсць той, часамі. хто гэтага пакуль не уяўляе, і задача нашых спікераў паказаць, як яна будзе выглядаць. Ну, тому што змены ўсё-такі ў Беларусі гэта пытанне часу, мне падаецца. Ну, як усе дыктатуры падаюць. Дыктатуры любой. Як, ну, у нас уже сёння нашы эксперты, спікеры пра гэта казалі, але пытанне, што будзе пасля гэтага. Гэта вялікае пытанне, якім можа быць дэмакратычны транзіт?
ці ён можа быць, якія рэформы трэба павесці, ці мае сэнс іх рыхтаваць ужо сёння і ці магчыма вывесці Беларусь з татальнай залежнасці ад Расіі. Што еўразвяз можа прапанаваць Беларусі, а Беларусь еўразвязу што? Мы мусім думаць не толькі аб тым, ад чаго мы хочам сысці, але і пра тое, да чаго мы прапануем рухацца. І мадэратарам гэтай дыскусіі будзе прадпрымальнік, блогер і вядоўца Белсату Александр Кнурович. Ваши аплодисменты. Раз, два, три. слово. Меня чуваць, так? Ну, по-перше, я б хотел бы запросить на спикеров на нашу панель. Это Алиса Рыжиченко, представница по экономике и финансах АПК. Это Змитер Круг, доследчик Бюрок и, конечно, Лев Львовский разом з ім, академічний директор Бюрок. Напевно, нехто комусь подпорядковывается. Это, конечно, Анатолий Лебедько, директор Центра «Европейский диалог». И так само дорадца Светлана Тихановская по конституционной реформе и парламентскому супрацоўничеству. И это Юлия Мицкевич, гендерная экспертка, напевно, у меня эксперт написано, представница по социальной политике АПК, ну и Юрий Губаревич. Рух за свободу, координатор компании «Кадровый резерв». Я займу некалькі хвілін, а потім дам слово нашим выступам. И, коли ласка, почнем с простого задания. Поднимите, коли ласка, правую руку. Дякую вялікі. Для чаго вы гэта зрабілі, я вам распавяду якраз праз гадзіну. Каб ніхто не сышоў, пачакаў, што будзе праз гадзіну. Ці трэба сёння мысліць о рэформах ввогуле? Шмат хто кажа не, для чаго? І гэтай крытыкі звычайна кажуць два аргументы. Першы аргумент – гэта мы будзем жыць зусім іншых абставінах. Гэта будзе іншая Беларусь, і будуць іншыя праблемы, іншыя пытанні. І другое пытанне – гэта не мы будзем рабіць рэформ, гэта будуць рабіць нейкія іншыя людзі. Ну, адказ на першае пытанне просты. А што зменіцца? Лукашенко правядзе прыватызацыю, правядзе рэформу пенсійную, нешта зробіць, каб гендерны разрыв паміж жанчынамі і мужчынамі быў меней за 27%. Што такога произойдет за наступныя 5-3 гады, может, 3 месяцы? Што ён зробіць такога, как мы былі і іншых абставінах? Абставіны будуць тыя ж самыя. Адказ на пытанне «мы» ці нехта іншы. Ну, ведаеце, 2 гады таму я прачытаў вельмі добры артыкул дзяржаўнага эканаміста, які працуе сёння ў інстытуце эканомікі. Было 14 сторонок, 17 слайдаў, 17 графікаў. І гэта был вельмі добры даклад. Але ці могуць яны сёння мысліць о рэформах? Мне падаецца, што нешта няма такого дзяржзаказу ў іх, і таму няма нікога, акрамя нас. Ну, яшчэ, конечно, я нагадаю Чубайса і Гайдара, не ведаю, ці ўсім яны падабаюцца ці не, але гэтыя людзі, перш чым пачаць рэформы, над гэтым працавалі 10 гадоў. Таму трэба мысліць сёння, трэба думаць, што няма нікога, акрамя нас. Ну, і Аліса Рыжиченко, перед тым, як мы пачалі гэту размову пра панелю, сказала, скажы нешта пра беларускую эканоміку. Я магу казаць, ну, ведаеце, магу казаць 3 разы на тыдзень. А галоўная лічба выглядае так. Эканоміка не падае. Яна стаіць на месцы за апошнія 12 гадоў. Рост был каля 12%, за 13 гадоў, меней за 1% год. У гэты час польская і літоўская эканомікі выраслі прыкладна на 50-60%. То бок рост был у 4-5 разоў хутчэй. І вось так выглядае галоўная праблема. Але, ну, што да гэтага што да гэтага паказніка нармальнаму чалавеку? Іншая лічба, которая мне значна больш падабаецца, гэта то, сколькі звычайная беларуская сям'я, звычайная беларуская хатняя гаспадарка выдатковвае на ежу. Можна себе уявіць, в 2014 годзе гэта лічба была 37%, может 38%. Якая гэта лічба сёння? Адказвае Лев Львовскі. 37%. Так, за 12-13 гадоў доля выдаткаў наўпрост на ежу не змянілася. І няма некага іншага паказніка, які бы лепей адлюстроўваў становішча беларускай эканомікі. Гэта ўсё, што я хацеў сказаць перад тым, як пачаць такі панель. І у нас будзе адбывацца наступнае. У нас 6 спікераў, все вельмі дасведчаныя эксперты, і вельмі мала часу, таму будзе першае пытанне да іх на 5 хвілінак. За хвіліну до конца я буду падымаць руку, каб вы ведалі, што яна скончылася. Бачна дарадцу. Гэта важна, гэта істотна. Правую руку, абавязкова. Потым будзе маленькі, мне падаецца, цікавы тур другі, і калі застануцца нейкія
магчымасці адказаць на пытанні, мы, конечно, на іх адкажам. Пачнем з Алісы. Аліса, вы шмат кажаце пра эканоміку ведаў, якой павінна быць Беларусь потым, да? Але ж мы рухаемся зараз у адваротны бок. За 4 гады мы упали в індексе інновацый з 62 на 85 месца са 133 краін. У нас апошняе месца ў Еўропе. Як вы лічыце, чаго не хапае сёння, чтобы в Беларусі была сапраўды эканоміка, пабудаваная на ведах? Дякую, калі ласка, включыце прэзентацыю, якую я рыхтавала, эканоміка ведаў. Пакуль у нас прэзентацыя не ўключаецца, ёсць, у меня было шмат лічбаў, для мяне не шмат часу. Ёсць еще такая лічба, у нас сёння высокатэхналагічны экспорт, 3-4% беларускай эканомікі ў параўнанні з Эстоніяй, дзе 18%, і нешта яшчэ раз. Чакай, Саш, не распавядай маю частку. Ну, давайте пачнем. Так, насамрэч, Александр узгадаў глобальны інавацыйны індэкс, і ён вельмі паказальны, таму што мы не толькі займаем 137 месца, але ў гэтым паказчыку ёсць две часткі, якія больш дае нам ведаў, як усё залежыць ад таго, якія ствараюцца ўмовы ва ўкраіне ў нашы. Таму што акрамя 137 месца мы па чалавечаму капіталу займаем 39 месца, а вершавенства права 133 месца. Інстытуцыянальная серада для інавацый гэта 137 месца. То бок праблема ў Беларусі не ў людзях, праблема ў самой сістэме. І як Александр правільна казаў, што сама сістэма беларускай эканомікі гэта сістэма, якая стаіць на месцы ўжо як мінімум апошніх 10-12 гадоў, расце прыкладна 0,7% штогод. І гэта не рост, потому што гэты такі мінімальны рост, ён забяспечан таным крэдытаваннем і таксама дзяржаўнымі інвестыцыямі, які накіроўваюцца ў асноўным у праекты мадэрнізацыі, які не даюць эфектыўнасці нашай краіне. І у гэтага ўсяго ёсць, канешне же, вынік. Таксама вынік у тым, колькі укладаецца у нашай краіне у адукацыю і навуку, і потым якая частка ВВП з'яўляецца высокатэхналагічным экспартам. Калі мы паглядзім, на сённяшні дзень гэта каля 0,5%, якія выдзяляюцца на навуку, і з гэтых 0,5% гэта толькі 0,3 дзяржаўныя сродкі. Астатнія гэта прыватныя сродкі. У параўнанні з іншымі краінамі мы можам паглядзець на Аўстрыю, гэта амаль што ў 6-7 разоў больш у Аўстрыі. Ну, з іншымі краінамі параўнання, канешне, тут у 10 разоў менш у Беларусі. Што датычыцца адукацыі, тут таксама ніжэй за 5% ад ВВП, але тут адрозненне з іншымі краінамі не зусім вялікае, але адрозненне ёсць вялікае ў заробках у настаўнікаў, напрыклад. Калі ў Беларусі атрымліваюць $600-700 заробкі, улічваючы падаткі, то ў Польшы гэта ў 3-4 разы больш. І, канешне, пры такой сістэме, дзе таксама прысутнічае ідэалагічная частка, не можа стварацца умоў, дзе будзе развівацца тэхналогіі, навукі, нейкія стартапы і ідэі. І гэта, канешне, ўсё прыводзіць да таго, якая частка ВВП з'яўляецца высокатэхналагічным экспартам. Гэта дадзеныя Сусветнага банка, гэта Беларусь прыблізна 4% у Беларусі. І вось іншыя краіны, Эстонія вельмі добры прыклад, таму што гэта маленькая краіна, але таксама і на Польшу, Літву, калі мы паглядзім, на суседнія краіны. Я ўжо не гавару пра Сінгапур ці маленькую Ірландыю, которая толькі дзякуючы стымулам, падаткавым стымулам зрабіла гэта, што у ВВП Ірландыі 37% гэта высокатэхналагічны экспарт. І, канешне, чаму у нас не працуе гэта? Калі мы сёння возьмем і павялічым фінансаванне навукі ці адукацыі ў 3 ці ў 5 разоў, нічога не адбудзецца ў Беларусі, таму што у нас няма механізмаў, якія ператвараюць навуковыя распрацоўкі ў бізнес.
у тое, што працуе для вытворчасці. У нас няма даследчых цэнтраў пры універсітэтах, які павінны працаваць пры універсітэтах, а не як нейкая асобная структура, як навуковыя цэнтры дзяржаўныя, напрыклад. У нас няма офісаў трансферту тэхналогій, якія гэтыя распрацоўкі будуць аб'яднаць з прыватнымі інвестыцыямі і даводзіць гэтыя распрацоўкі да стартапаў, да рынка. Таксама у нас няма ніякіх умоў, таму што калі мы бачылі, як да 2020 года працавала ПВТ у Беларусі, калі дзяржава не перашкаджала працаваць і зрабіла невялікія зніжкі па падаткам для гэтых структур у ПВТ, уклад у ВВП IT складаў каля 8%, 7,5%. Калі мы створым умовы, як зніжкі там па падатках нейкія, таксама інфраструктуру, стымулы, і таксама яшчэ чаго не хапае ў Беларусі, гэта абарона правоў уласнасці, таксама інтэлектуальнай уласнасці. Усе разумеюць, калі прынесці інвестыцыі ў Беларусь, іх могуць адабраць у любы момант. І, канешне, гэта вялікая перашкода для таго, каб у нас працавала эканоміка ведаў. Вось. Я уложилась. И дякую за то, что укладываете в эти 5 минут. Дякую. Другое питание у меня до господара з метра. Несколько месяцев тому центр представил разлик, який буде кошт переключения белорусской экономики с России на еврозв'яз. И он был вельми оптимистичным для меня, потому что там всего 6,5 найгоршим сценарію, максимум я помиляюся, але было 6,5 падзення ВУП за 2,5 годы. І потым вельмі хуткі рост, то бок былі сектары, якія выйграюць. Але цена гэтага пераключэння, мне падаецца, мы с вами разважалі пра лічбу ці 10 мільярдаў долараў, ці 16 мільярдаў долараў. Гэта лічба, якая патрэбна, каб падтрымаць сістэму на вось гэтым перыядзе. Ввогуле, хто прайграе і адкуль взяць гэтыя 10 ці 16 мільярдаў долараў? Дякую за питання, Олександр. Добрий день усім. Поскольку у меня есть 5 хвилин, я трошки больше разгорнуто погружу в контекст. Хочу сказать о речах, які мне подаються найбільш важними, і откажу у процесі на ваше питання. Я хочу підкреслити, що ось гэтую працю, яку бюро колективно робив у дочиненні до перспектив Білорусі Єврозв'язу, мені подається, гэта найбільш важне, об чим сьогодні треба говорити. Єврозв'яз – гэта не тільки економічний механізм, гэта значно більше для Білорусі. І я беруся стверджати, що гэта сьогодні самая критична реформа, самый критичний керунок і рішення, якое треба просовувати у якості візії будучині. Чому? Вельми коротко, кожен аргумент змогу розвернути, але поскольку є обмежування часу, буду казати вельми коротко. Перший, він не тільки виключно економічний, він би, я сказав, на стику економіки, політики, я би його назвав екзистенційний. На мой погляд, гэта один шлях для виживання Білорусі як країни, як такової. При гэта, спошлюся, як було коротко, на приклад які каже аб тым, што малыя краіны ў сённяшняй Еўропе могуць выжываць толькі будучы часткай еўрапейскага звязу. Другі аргумент гэта інстытуцыйны, які цесна звязаны з эканамічнымі рэчамі. Аліса абсалютна трапна зараз сказала, што мы можам разумець рашэнне шэрагу пытанняў, але у нас няма відавочнага магчымасці. Гэта тое, што эканамісты перыядычна называюць недахопам магчымасцяў, так званы incentive capabilities clash. Еўразвяз, ён прапануе адпрацаваныя інструменты, як гэта можна вырашаць. Каб прывесці кароткі прыклад, ведаце, сёння гучала, што мы можам арыентавацца на Польшу, што Польша добры гістарычны прыклад, як мы можам рухацца. Паспрабуем трэці. Не вытрымліваюць з метра. Я паспрабую. А можете прямо вот так? Раз, два. Раз. Яшчэ раз. А так? Так, чуваць. О, добра.
Я тое, што маю на ўвазе, суправаджу кароткім прыкладам. Напрыклад, ёсць такая краіна Албанія, якая фактычна страціла 1,5 стагоддзя свайго развіцця, таму што яна была прывязана да іншай культурнай інстытуцыйнай матрыцы Асманскай імперыі. І вось наша прывязка да расійскай імперыі, да аскепкаў расійскай імперыі можа зыграць з намі такую же штуку. Вось гэтыя магчымасці застасоўваць эканамічныя механізмы сучасныя, яны ў вельмі істотнай ступені залежаць ад таго, якімі мы падмуркамі карыстаемся. Яшчэ адзін аргумент, гэта аргумент, вот Александр узгадаў пра наše даследаванне, і я тут пакажу кніжку, якую мы рабілі. Вось тут вельмі шмат лічбаў, якія паказваюць, што фактычна еўразвяз гэта адзіны шлях да развіцця, тое, што можа даць Беларусі дабрабыт. Але я хочу падкрэсліць, гэта ў дадатак. І вось тут Александр, адказваючы на вашае пытанне. Вы ведаеце, калі я чую пытанне, а колькі каштуюць рэформы, ну мне заўжды гэта вельмі рэжыць вуха. Таму што мы робім рэформы не для кагосьці. Гэта наш выбар. І калі за гэта трэба заплаціць у пераносным сэнсе, то бок гэта не крама, куды мы ідзем і плацім якісьці кошт. Гэта тое, чым мы можам ахвяраваць. Для мяне больш трапная асацыяцыя, калі чалавек, напрыклад, абірае сваю кар'еру. Ці я павінен затраціць больш гадоў на навучанне, і тады я змагу атрымаць большы выхлап. Вось гэта асацыяцыя, якая здаецца больш трапнай. І тады вось тыя лічбы, аб якіх вы казалі, яны не тое, што губляюць сэнс, але тады нам становіцца значна больш зразумела, як гэтыя лічбы у тым выніку, адкуль будуць сродкі, як мы зможам кампенсаваць. Але ў самым горшым выпадку, так, мы можам спадзявацца на тое, што еўразвяз зможа падтрымліваць пераход Беларусі да еўразвязу, але пытанне ў тым, што нават у горшым выпадку мы павінны будзем взяць гэтыя страты на сябе. І апошняе, што я хочу яшчэ узгадаць, што еўразвяз, на мой погляд, гэта вось такі канчатковы пункт, які на сёння трэба ставіць у якасці галоўнай мэты, але яшчэ вельмі важная рэч, а як мы туды можам патрапіць. Пра тэхнічныя рэчы мы якраз такі кажам у гэтым даследаванні. А яшчэ вельмі важная штука, якую мы зусім нядаўна з калегамі з Цэнтру новых ідэй прэзентавалі, што можна рабіць менавіта зараз. І вось мы прапановуем такую ідэю Belarusian Transition Democratic Facility. Гэта прапанова, яна зноў жа такі на стыку эканомікі і палітыкі. Мы кажам аб тым, што сёння у такіх вельмі экстраардынарных абставінах патрэбная адкрытая прапанова з боку самого еўразвязу, убудаваная ў інстытуцыйны і заканадаўчы працэс еўразвязу. І гэта не тое, што нейкая фантастыка. Такія рэчы былі, і я магу скарыстацца гістарычным прэтэндэнтам 2000 года, калі еўразвяз рабіў такі рэгламент для краін былой Югославіі. І фактычна гэта змагло зрабіць з Харватыі, з яшчэ некалькіх краінаў прыклады паспяховага прасоўвання па еўрапейскай інтэграцыі. Таму, падсумоўваючы, на мой погляд, візія будучай сёння складаецца з 3 ступеняў. Першая, канчатковая, Беларусь паўнавартасны сябар Еўрапейскага Саюзу. Без гэта нікуды. Другое, транзіт і працэс еўраінтэграцыі. Все гэта можа адбыцца толькі пасля дэмакратычнага транзіту. Перадумовай гэтага сёння можа быць Belarusian Democratic Transition Facility. Вось гэта тое, што можна рабіць наўпрост сёння. Меня раз, два, три, но я побежу этот микрофон, перемогу. Зараз у меня пытание до Льва, и Лев, ведаете, вы тот человек, який меня вельми моцно напужали. Потому что, когда мы с вами разважали про пенсии, вы шмат кажете у розных СМИ про пенсии, я запытался, а кольки будет каштовать реформы, кольки она будет доўжиться, но вы отповели 40 миллиардов долларов и до конца стагоддзя. И в этот момент я понял, что няма ничем іншым нельга заниматься, только этой реформой. И вы кажете про то, что в Украине все меньше працующих, все больше пенсионеров. Але калі краіна будет демократичной, ну и с новым пашпортом Беларуси, таким пригожим, який будет уже у каждого громадянина Беларуси, можно будет выезжать за межу и працаваць, то это означает, что от нас з'едет яшчэ некалькі сот тысяч человек. Что будет тады, и наколькі вось гэтая лічба 40 миллиардов, яна ввогуле узважана? Так, дякую. Так, мне надо тоже запустить презентацию. Дякую за запрошение. Буду говорить российскую.
40 миллиардов – это оптимистичная цифра. Я сейчас Віншую вас всех. покажу гораздо более депрессивные. Вот вы в самом начале до панели спрашивали, кто себе представляет постлукашенскую Беларусь. Я себе очень хорошо представляю постлукашенскую Беларусь. И вот чтобы наши фантазии не забегали вперед реальности, я как раз покажу пару цифр. Они будут про демографию и про пенсии тоже, чтобы мы себе примерно представляли, что вообще реально, а что нереально. Ну, первый базовый факт, если мы говорим про пенсии, то надо понимать, пенсии – это очень важно. Пенсии – это главная политика социальная в Беларуси, которая борется с нищетой. Это довольно очевидно. Пенсионеры чаще всего люди, у которых нет других источников дохода. Как только если кто-то собирается снижать пенсию или забирать пенсию, значит, все эти люди скатываются быстро в нищету. У нас сегодня уже 26% населения – это пенсионеры. Вдобавок к этому Беларусь одна из стран антилидеров по темпу снижения рождаемости. В 2016 году, извиняюсь, на одну женщину приходилось... Одна женщина в среднем рожала 1,7 ребенка. В 2019 году одна белоруска в среднем рожала 1,4 ребенка. В 2025 году одна белоруска в среднем рожает одного ребенка. Со школьных уроков биологии напоминаю, что чтобы родить ребенка нужно 2 человека, то есть у нас каждые 2 человека в следующем поколении превращаются в одного. Ну и тут уже, наверное, как пас Юли на будущую тему, у нас тут в этом вопросе, в демографическом, тоже большие гендерные перекосы. В частности, мужчины в Беларуси живут на 10 лет в среднем меньше, чем женщины. Это мы опять один из антилидеров в мире. В некоторые годы мы даже лидер в мире по вот этому разрыву в дожитии. Это значит, что белорусы, естественно, мужчины в Беларуси зарабатывают больше, чем женщины, тоже гендерное неравенство. Это значит, что мужчины в Беларуси, они спонсоры пенсионной системы, но не доотрымальники ее выгод. То есть средний мужчина больше отдает в ФСЗН и меньше оттуда получает, потому что просто меньше доживает. Как выглядит будущее Беларуси, постлукашенская Беларусь? Собственно, с текущими трендами рождаемости и смертности у нас к концу века останется примерно 3 миллиона белорусов. Ну вот, собственно, можете смотреть на это снижение. И вот на правом графике это число пенсионеров на одного человека трудоспособного возраста. Сейчас у нас эта цифра примерно 0,4 пенсионера, то есть 4 пенсионера на 10 работающих. Вот ближе к концу века у нас будет там почти 1,1 пенсионера на одного работающего. Значит, что трудоспособному белорусу надо будет кормить себя и еще 1,1 пенсионера. Неважно, какая там будет фискальная система, это очень дорого. То есть вот надо будет отдавать много. Собственно, сколько надо будет отдавать? Полные расходы на пенсию, это на левом графике. Нам вот ближе к концу века надо будет отдавать четверть ВВП только на поддержание пенсии, если, опять же, ничего не менять, если текущие тренды не изменятся. Уже в середине века это там дойдет до 16% ВВП. Ну, там, если, опять же, совсем ничего не менять, то дефицит пенсионного фонда вот тут там будет дорастать до 16% ВВП. То есть это, опять же, очень четверть всей экономики мы будем только на пенсии отдавать. Поэтому, собственно, вот слайд называется, что выбору нема. В этом плане у нас абсолютно нет выбора, делать реформу или не делать реформу. Четверть ВВП только на пенсионеров – это там, коллапс по всем фронтам. Вопрос только вот насколько быстро, насколько там болезненно или безболезненно мы сможем сделать эту реформу. Безболезненно можно было бы сделать реформу относительно, не знаю, 20 лет назад, когда у нас еще демография была гораздо лучше. Совсем безболезненно сейчас не получится. Это гигантская проблема, соответственно, и решать ее надо будет тоже по многим фронтам. Не обойдется, скорее всего, без повышения пенсионного возраста. Нам нужно отвязывать пенсии от демографии.
это значит перевод части отчислений пенсионных на индивидуальные инвестиционные счета. Эти индивидуальные инвестиционные счета должны быть максимально изолированы от государства, от плохого государства, от хорошего государства, демократичного, оно не может туда никак вмешиваться, иначе эта реформа просто никак не взлетит. Нам нужно много работать над мобилизацией внутренних рабочих рук, это и там реаллокация труда, это и борьба с дискриминацией, чтобы группы, дискриминируемые внутри Беларуси, имели больший доступ к рынку труда. Это пронаталистская политика, это миграционная политика и по привлечению мигрантов, и по какой-то работе с уменьшением эмиграции. И да, чтобы пройти эту реформу, пока что у нас хотя бы математически она сходится. То есть пока что, если мы смогли бы получить большой кредит, 40 миллиардов, это очень много. То есть вот Дмитрий говорил про 16, тут гораздо больше. Если бы мы смогли получить под ставку роста ВВП, там под 2-3%, то эта реформа даже сама бы окупилась к концу века. Но, опять же, это гигантское предприятие. Чтобы вообще говорить о таких реформах, это нужно сначала там, перестройка всего, и нужно много доверия внутри страны, между гражданами и правительством, между правительством и игроками в других странах. Так что эта реформа, с одной стороны, ее нельзя избежать, с другой стороны, в текущий момент Беларусь совсем не готова к ней. Дзякуй вялікі, вось такія перспектывы, і гэта яшчэ не найгоршы сцэнар, я так разумею. Да, про наигорший мы еще можем поговорить на втором раунде вопросов. Но далей у меня только позитивные новины, бо далейшие спикеры не будут сказать про гэтыя жудасныя лічбы. 40, 16, 10, нешта. Яны будут казаць про нешта больш, напэўна, важнае, але якое каштуюць значна менш. Паважаны Анатоль. Но я не могу обойтись без критики, потому что ваша шматгадовая праца над беларускай канстытуцыяй, яна выклікае гэтую крытыку з боку тых людзей, якія ўсё яшчэ зацікаўлены беларускай справе. Я прачытаў 66 сторонок, 173 статьи і дачытаў да месца, дзе напісана адзінай крыніцай улады з'яўляецца народ. Пытанне такое, вы запыталіся ў народа, што там павінна быць напісана ў беларускай канстытуцыі? Александр, тое, што адзіны народ напісаны на першай старонцы. Александр, я вы до меня вас... уважліва слухайте, дякую. Я до вас вернуся праз 5 хвілін, а зараз пойду ў народ. Падыміце любую руку, хто ведае ці чытаў пра Канстытуцыю Новай Беларусі, хто чуў пра яе. Дзякуй. А хто не дачытаў нават да першай старонкі? 1, 2, 3, 4 чалавекі. Але пачну я пра іншае. Беларусы любяць гаварыць пра грошы. І я падтрымаю гэты тренд і задам вам пытанне. Колькі сёння каштуе пазітыўная альтэрнатыва? Это тое, пра што гаварыў Змейцер, што гаварыла Аліса, што і іншыя. Вот колькі каштуе сёння пазітыўная альтэрнатыва? Я ведаю, што грошы любяць цішыню, але версію давайте, якая? Колькі? Анатолий, у меня есть отказ, але вы показали праз 5 хвилин. Окей, тады дайте на экран, калі ласка, слайд. Не, это вы другі слайд показываете. Першы дайте. Что тут со сторонками? О, шановныя, гэта не придуманая лічба. 3 мільярды Еўрапейскі звяз Брюссель сказаў, што як толькі пачынаем рэформы, мы даём вам 3 мільярды еўра. Маё перакананне, што гэта заніжаны кошт нашай пазітыўнай альтэрнатывы. Колькі ён можа быць? Давайте другі слайд. Вот, а пра што гаварыў Змейцер? Ім трэба нам 10 мільярдаў, каб толькі перайсці. І зноў жа, гэта не фантазіі. Я говорю абсолютно практычныя рэчы. Калі Еўрапейскі звяз нам сказаў 3 мільярды даём, мы ж можам з імі размаўляць, мы ж можам з імі гандлявацца, мы можам ім даказваць, што пазітыўная альтэрнатыва, якая ў нас ёсць, каштуе значна больш. Для гэтага мы павінны быць для іх зразумелымі, прадказальнымі і так,
пазітыўнымі, канструктыўнымі. І мы можам гэтымі быць. Мы можам сказаць, што ў нас падрыхтаваны КНБ, калі нехта думаў, што это канферэнцыя Новай Беларусі, вы памыляеце. Гэта Канстытуцыя Новай Беларусі. І мы гэта павінны прасоўваць гэты бренд. І на самой справе, калі мы, размаўляючы з Евросоюзам, говорим, што ў нас ёсць падрыхтаваныя чарцяжы беларускага дома, вось праект Канстытуцыі, ёсць эканамічныя рэформы, у нас ёсць рэфармаванне мясцовага самакіравання, судовай сістэмы, гэта каштуе нешта. І у нас напрыканцы года будзе канферэнцыя высокага ўзроўня ў Брусэлі. Так давайте мы, калі там будуць чыноўнікі, еўракамісарка КОС, магчыма, фон дер Ляйен прыйдзе, і будзем гаварыць, што нашы рэформы, і мы сёння падрыхтавалі, іх кошт вось такі. І гэта абсалютна рэалістычна, калі мы на гэта прыкладзем намаганні. Ну і другая частка пытання Александра. Вось ёсць стэрэатып, што народ недзе там застаўся ў адным месцы, а мы ў іншым. Глядзіце, гэта тое, што рабілі сумленныя людзі. Это іх лічбы, гэта толькі за 9 месяцаў. Мы ў 2020 годзе зрабілі 30 прэзентацый, поўныя залы, у нас былі відэаролікі, у нас было 150 публікацый, і на выхадзе 1,5 мільёны чалавек, да якіх мы дайшлі з гэтай інфармацыяй. Гэта народ 1,5 мільёны. Давайте далей пойдзем. А у нас, калі мы звярнуліся да людзей і сказалі, давайте нам прапановы, мы атрымалі 3000 прапаноў. Для параўнання, я даволі давно у беларускай палітыцы маю адносіны да Канстытуцыі 94 года. Там за 3 гады беларусы пры падтрымцы дзяржавы таксама атрымалі ад людзей 3000 прапаноў. У нас менш чым за год 3000 прапаноў, там за 3 гады. Далей, заканчваем. І вось вельмі важныя лічбы. Зноў жа, не мае. Професор Вардамаскі недзе тут на прасторах канферэнцыі, гэта яго лічба. 37,1 людзей заявілі ў 21 годзе, што яны, так як і вы, большасць чыталі, ведалі, слухалі пра Канстытуцыю. Сумленныя людзі рабілі сваё пытанне, ну і на платформе «Голас» амаль 500 000 людзей прынялі удзел у галасаваннях па праекце Канстытуцыі Новай Беларусі. Таму, Александр, сцверджанне тое, што мы прайшлі міма народа, яно не адпавядае рэальнасці. Дзякуй. Ну, дзякуй вялікі, але гэта было пытанне, а не сцверджанне. Наступнае пытанне да Юлі. Ваша каманда распрацавала канцэпцыю, я б назваў так, і ліквідацыі дыскрымінацыі ў Беларусі. І сёння мы ведаем, наколькі цяжкае становішча, гэта і адмовы журналістам і адвакатам у праве на прафесію, і гэта пакаяннае відэо для ЛГБТ. І, канешне, у рэйтынгах гэта адлюстроўваецца. Мы у адным з рэйтынгаў 46 месца з 49, і краіна, канешне, у Freedom House там толькі 7 са 100 балаў, краіна not free. Але, ведаеце, для мяне сёння галоўнае пытанне, што калі я рабіў відэо наконт гэтага, гэта было вельмі малыя, маргіналізованыя прагляды, таму што гэта як быццам не цікава грамадству. Як быццам грамадства наўмысна адварочваецца ад праблемы дыскрымінацыі, ад праблемы гэтага гендернага гапу. І вось, напрыклад, канешне, да? І вось як рабіць рэформы ў краіне, у якой грамадства сёння не заінтарэсаванае менавіта ў гэтай тэме і намагаецца адвярнуць твар ад яе. Дзякуй за пытанне. Там таксама у мяне, вось гэта прэзентацыя. Калі што, буду пераходзіць на расійскую, але я з вами не згодная, што грамадства не зацікаўлена ў гэтых тэмах, і ёсць даследаванні, якія паказваюць, што гэта не так. Тут вось якраз ёсць прадстаўніца адной з арганізацый, яны не публічна рабілі даследаванне, якое, калі задавалі пытанне рэспандэнтам унутры краіны, якія пытанні ці праблемы для вас з'яўляюцца цікавымі, да якіх вы маеце дачыненне кожны дзень, і гэта былі праблемы хатняга гвалту, гендерна абумоўленага гвалту, гендернага гэпу ў заробках ці ў пенсіях, і што датычыцца харасменту ці іншай дыскрымінацыі на працоўным месцы і гэтак далей. І ўсе гэтыя пытанні былі пазначаны як вельмі важныя для людзей. Але як толькі пытанне было задана, ці вы лічыце, што гендерная роўнасць ці гендерная няроўнасць з'яўляецца важным пытаннем ці праблемай,
гэта было вельмі нізка, таму што ў людзей няма гэтых суадносінаў, што гэта датычыцца гендернай роўнасці. Але калі мы кажам пра постлукашэнкаўскую Беларусь, і так тэма гучыць нашай панелі, то для мяне гэта дэмакратычная Беларусь, якая немагчыма без гендернай роўнасці, без справядлівасці, без роўнасці ў агуле, без антыдыскрымінацыі і без таго, каб былі рэформы, звязаныя з гэтым. Таму што гэта тыя праблемы, якія насамрэч нас хвалююць. Мяне хвалююць, Алісу хвалююць. Усіх я падкрэсліваю, і я упэўнена, усіх жанчын, якія сядзяць у гэтай зале. Таму што гэта, ведаеце, я вельмі... Чаму гэтая тэма таксама маргіналізавана бывае ў грамадстве? Таму што не трэба забываць, патрыархат гэта заўсёды пра недэмакратычнасць, і дыктатура гэта крайняя форма праяўлення патрыархата. І яны заўсёды гэтыя тэмы маргіналізуюць, асабліва сёння, калі гендер гэта штосьці, і так напісана ў нацыянальнай канцэпцыі па бяспецы, штосьці тлетворнае з захаду, штосьці, што разбурае традыцыйныя каштоўнасці. Яны не могуць, гэты рэжым не можа сказаць і паказаць грамадству, што гэта за каштоўнасці, што за традыцыйныя, у чым традыцыі і гэтак далей. Але гендер, ён супрацьпастаўляецца. Але праблема таксама ў тым, хто дае вось гэтыя наратывы ў грамадства. Канешне, прапаганда, канешне, дэзінфармацыя, канешне, расійскія наратывы, таму што рускі мір вельмі моцна укладваецца таксама грашыма у антыгендерныя рухі ва ўсёй Еўропе. І калегі, калежанкі, якія тут з еўрапейскіх краін сядзяць, пра гэта ведаюць дакладна. Але таксама гэтыя наратывы даюць і нашы медыа, на жаль, і блогеры, і палітыкі дэмакратычныя, якія мне кажуць, калі я прыходжу там на нейкія паседжанні ці калі размаўляю, што ой, ну ізноў ты пра гэты гендер, ну гэта же, ну гэта не хвалюе грамадства. Не, гэта не хвалюе вас, таму што мужчын са статусам, з уладай, з добрым становішчам, з рэсурсамі, гэта ніколі не хвалюе, таму што гэта ім не баліць. Але гэта баліць нам, гэта баліць мне, таму што я та самая жанчына, якая праходзіла праз гвалт, таксама праз сексуалізаваны гвалт, праз розныя болі. І таму, канешне, я пра гэта гавару ад імя іншых жанчын, ад імя астатніх уразлівых груп. Я кажу пра гэта заўсёды, таму што нам гэтыя патрэбны рэформы. Мы без гэтага не можам пабудаваць ніякую дэмакратыю. Яна ўвогуле не існуе. І гэта, я яшчэ хачу падкрэсліць, датычыцца не толькі сацыяльных праблемаў. Вось тут узгадвалі ўжо эканоміку. Вы ведаеце, колькі каштуе кожны год для свету ў цэлым і для Беларусі ў прыватнасці такая праблема, як хатні гвалт. Як вы думаеце, колькі? Трыльёны даляраў і еўра для ўсяго свету. 44 мільёны даляраў кожны год па ацэнках ЮНФПА каштуе наступствы хатняга гвалту. І гэта толькі хатні гвалт. Мы не кажам пра весь астатні гендерна абумоўлены гвалт, якія яшчэ ёсць. І таму, канешне, канцэпцыя рэформ антыдыскрымінацыйнага заканадаўства, якія распрацавалі экспертная група, і гендернай рэформы, яна якраз пра тое, як зрабіць гэта комплексна, каб гэта датычылася эканомікі, палітыкі, права, унятрэння розных практык, паслуг, каб гэта было пра падатчётнасць, як кажуць зараз, гэтае слова вельмі важнае, празрыстасць і, канешне, пра фінансаванне. Таму што, ведаеце, такі прыклад, у Беларусі шмат гадоў быў нацыянальны план па гендернай роўнасці. Ён прымаўся кожныя 5 год, але ён ніколі не працаваў. Ён быў вельмі прыгожы і гэтак далей, але ён ніколі не працаваў. Ведаеце чаму? Таму што у яго ніколі не было закладзена грошай у бюджэт. Таму гэта проста паперка. Калі, ведаеце, no money, no honey.
Калі штосьці не мае пад сабой комплекснага падыходу і таксама фінансавання, гэта не працуе. Але наша каманда і эксперткі розныя у розных накірунках, якія з гэтым працуюць, яны ведаюць, як зрабіць гэтую рэформу комплексна у розных накірунках па міжнародных абяцальніцтвах Беларусі, па нацыянальных нарматыўных дакументах і гэтых далей. Просто зараз няма часу пра гэта казаць вельмі дэтальна, але ёсць дакументы, якія можна паглядзець дакладна, напрыклад, на сайце АПК і азнаёміцца з гэтым. Дзякуй. Дзякуй вялікі, каму больш цікава, паглядзіце дакументы, і сапраўды такая цікавая канцэпцыя, ёсць аб чым паразважаць. Наступное пытанне да апошняга спікера, да Юры. Вы, Юрий, адказны за кадровый резерв. Я читаю, что у ім удзельнічала 641 удзельнік, магчыма, уже больш. Але калі я параўноўваю гэту лічбу з лічбай сектара дзяржкіравання, ну, у шырокам сэнсе гэта 180 тысяч чалавек, у вельмі вузкам, калі верыць Качанавай, будуць цытаваць Качанавую лічбу, 37 тысяч чалавек. І мы бачым, што гэта ўвогуле непараўнальныя лічбы, што зараз у вас толькі 2%. Як вы себе ў далейшым уяўляеце, як будуць гэтыя 2% выконваць працу 37 тысяч чалавек? Дзякуй вялікі за гэта пытанне. Як кажуць, кадры вырашаюць все. Таму зараз у маім выступе пра кадры, і калі коротка адказаць на то, што было запытана, калі мы перад сабой паставім задачу памяняць весь дзяржаўны апарат, нават 38 тысяч ключевых посадаў в этом дзяржаўным апарате, нам трэба закрываць гэтую панель і разыходзіцца. Потому что основная мета этой панели – это визия будущей Беларуси, перемены, реформы. Мы этого николи не досягнем, потому что мы сделаем монолит вокруг дзеючего кіраўніка, не только из силовиков, але и со звычайных чиновников, яким может быть сегодня этот режим далек. Але больш разгорнутый отказ дам напрыканцы. Я хотел бы так само сказать вот с того, пачаць того, як падрыхтоўка кадраў впісваецца в агульную стратегию. Бо калі мы говорим про реформы, реформы это не только законопроекты, это не только концепции неких зменаў. Это еще бачення будущих институций. Что мы будем будовать в Беларуси? Парламентскую республику, ці захаваем президентскую форму улады, самакіраваннем, что будем рабіць, ці гэта застанецца тая вертыкаль, якая сёння, ці все ж таки это будзе европейская модель. Это все то, что можно рабіць таксама, як і законопроекты сёння. Уже сёння нават на прыкладе той же координацыйнай рады прапрацоўваць будущие модели парламентаризма. Все это повинно лежать в рамках агульных стратегий. Агульная стратегія одной, якая может быть мець некалькі сцэнараў. Потому что один сцэнар, калі в Беларусі адбываюцца перамены мирным шляхам, и мы приходим и достаем самый галоўны законопроект про выборы, парламент, мясцовыя рады, и проводим их и рухаемся далей. Іншая, калі ситуация будет зусім складаная, и это будет на фоне военного конфликта, тады, может быть, галоўным законопроектом будет про увядзенне военного становішча, и с дапамогай яго давядзецца кантраляваць ситуацию. Тому все повинно лежать в рамках агульной стратегии. Ну і самае галоўнае для мяне гэта людзі, бо ведаеце, ёсць такі стары савецкі анекдот, калі в Палескі раён адправілі парторгаў з задачай стварыць калгасы. Тыдзень-два праходзіць, яны рапартуюць цэнтр, задача выканана, калгасы створаны, дасылайце калгаснікаў. Тое ж самае можа быць у нас. Законапраекты напісаны, рэформы распрацаваныя, калі ласка, знайдзіце рэфарматараў. І вось в момант, калі у нас будуць гэтыя перамены в Беларусі, калі мы да іх не будзем рыхтавацца і не будзем рыхтаваць людзей, шанса запусціць гэтай рэформы не будзе. І калі перайсці да пытання пра людзей, наша задача тут не столькі рыхтаваць замену сённяшнім чыноўнікам, это таксама частковы адказ на ваше пытанне, але колькі распрацоўваць ввогуле новую канцэпцыю дзяржаўнай службы. Што такое сённяшні чыноўнік? Это лояльнасць уладзе, замест этого мусіць быць лояльнасць закону. Это кантроль над усім, але не служэнне грамадству, не праяўленне ўласнай ініцыятывы. Закрытасць, празрыстасць, зразумела, цэнтралізацыя, субсідыярнасць. Выкананне загады альбо магчымасць взять адказнасць на сябе, бо мусіць мяняцца сам падыход, і для гэтага мусяць быць таксама падрыхтаваныя новыя людзі.
Новыя людзі, якіх на сёння не здольная нарадзіць сама лукашэнкаўская сістэма. В рамках уласных праграм падрыхтоўкі кадраў яна проста рэпрадукуе сама сябе. У нас ёсць унікальная магчымасць, калі мы знаходзімся зараз за мяжой, калі даступная еўрапейская адукацыя, калі мы можам рэалізоўваць уласныя праграмы, запрашаць людзей у гэтым удзельнічаць у адукацыі, у стварэнні лідерства. І тут адзін з апошніх слайдаў пра непасрэдна кампанію «Кадравы рэзерв», якой я займаюсь. Ведаеце, у тэме падрыхтоўкі кадраў няма манаполіі, бо падрыхтоўкай палітычных кадраў на будучыя выбары павінны займацца тыя ж самыя палітычныя партыі. І гэта адбывалася до 2020 года, калі праводзіліся з'езды, былі спробы ўдзелу ў выбарах і так далей. З аднаго боку, палітычных кадры рыхтуе зараз і каардынацыйная рада, бо ўсе тыя людзі, якія пройдуць праз яе, будуць унікальны проста досвед. Наша задача кадрового рэзерва – это падрыхтоўка будучых публічных адміністратараў, дзяржслужбоўцаў, чыноўнікаў. І тут таксама мы выкарыстоўваем некалькі накірункаў. Это не мусіць быць проста адукацыйная праграма, дзе людзей запрасілі, прачыталі лекцыі і адпусцілі кудысьці ў паветра. Это мусіць быць і пабудова супольнасцей, супрацоўніцтва. Это мусіць быць удзел у распрацоўцы рэформаў і законапраектаў і разумення гэтых сутнасці гэтых рэформаў, бо іх не здольны будуць рэалізаваць тыя людзі, якія атрымаюць загад сверху проста. І гэта таксама убудаванне ў сённяшнюю сістэму дэмакратычных сілаў. Я ведаю, што в этой зале недзе з дзесятка-паўтара, напэўна, ёсць. Каго асабіста ведаю, удзельнікаў кампаніі «Кадравы рэзерв», но не буду іх прасіць падымаць рукі, бо это пытанне бяспекі. Гэта таксама гатоўнасць взяць на сябе адказнасць, быць лідарамі будучых пераменаў. І адказваючы ўжо тады напрыканцы пра гэта ці шмат, ці мала, ці можам замяніць гэта каля 700 чалавек у кадравым рэзерве. Ведаеце, для мяне гэта вельмі шмат, бо гэта не проста лічба, гэта людзі, якія маюць імпэт, якія взялі на сябе адказнасць, якія не пабаялись рэпрэсій і ўсіх тых рызыкаў, якія нават у сённяшніх складаных умовах вераць і пацвярджаюць сваё жаданне рэфармаваць Беларусь, калі адбудуцца перамены. Дзякуй вялікі. Ну, напэўна, кожны з нашых паналістаў мог бы цэлую гадзіну распавядаць пра свой накірунак. Зразумела, што у нас вельмі сціснуты час, і таму ў другім туры мы панавалі нашым паналістам за 1 хвіліну. 1 хвіліну? Вось, добра. Распавесці пра першыя 3-5 шагоў. Вось гэта дэмакратычны ўрад. Вось у нас ёсць прэзідэнтка, дэмакратычны ўрад, не ведаю я, хто ў гэтай ролі, але вось у нас ёсць першы год і першыя 3-5 шагоў, крокаў, якія павінны мы зрабіць па тому накірунку, па якому вы сёння працуеце. Я прапаную пачаць гэтым разам з спадара Анатолія, каб у нас нейкая была роўнасць у гэтым пытанні. Ваш час пайшоў, Анатолій. Раз. Першае, што нам патрэбна будзе, гэта 3-4 месяцы энергічнай кампаніі прамоушн пазітыўнай альтэрнатывы. Папрацаваць з людзьмі, каб потым яны прыйшлі на рэферэндум і прагаласавалі за канстытуцыю новай Беларусі. І гэта магчыма свайго практычнага досведа. У абсалютна камуністычным Верхоўным Савеце 12-го склікання прагаласавалі 2/3 за БЧБ і герб пагоню, таму што з імі папрацавалі 3 месяцы. Другі крок – правядзенне рэферэндума і выбары. Выбары прэзідэнта пажадана спалучана з правядзеннем рэферэндума, каб прэзідэнт прачнуўся ў новых палітычных каардынатах. Не з вялікімі паўнамоцтвамі, але з тымі, якімі надзяляе праект Канстытуцыі. І правядзенне выбараў па новым выбарчым кодексе, куды могуць трапіць і некаторыя чальцы сённяшняй каардынацыйнай рады. Дзякуй вялікі. Наступны Лев. Тое самае 3-5 крокаў. Ну, давайте попробуем. Самое легкое. Первое – это разные такие базовые парламентаристские политики. Нам нужны ясли, нам нужна инфраструктура, чтобы совмещать родительство и работу, и жизнь. Этого у нас мало. Дальше надо перевести сферу миграции из ответственности силовиков в ответственность Министерства труда.
Дальше надо работать с диаспорами и что-то делать для того, чтобы люди возвращались, опрашивать людей, почему они хотят уехать, и делать что-то, чтобы люди меньше уезжали. Дальше начинаются более сложные вещи. Вот, например, я сказал, что у нас мужчины фактически сейчас являются спонсорами пенсионной системы. Нормальная власть должна заняться здоровьем белорусских мужчин. Это ненормально, что белорусские мужчины умирают на 10 лет раньше. Как только нормальная власть этим займется, белорусские мужчины перестанут быть спонсорами пенсионной системы. Дякую. Хвилина скончилася. Наступны Юрий. 3-5 першых крокаў. Калі вы прыйшлі да нейкай ўсё ж такі але ўлады. Дзякуй вялікі. Таксама ў разрэзе важнасці людзей, важнасці кадраў. Першы крок – это забяспечыць кіравальнасць дзяржавы. Не павінна ўзнікнуць адміністрацыйнага вакуума. Менавіта дзеля гэтага павінна зараз адбывацца падрыхтоўка новых людзей. Другі крок – гэта рэформа, запуск рэальнага самакіравання, скажем, тому што самакіраванне – это аснова дэмакратыі. Праз яе выбудоўваюцца далей все дэмакратычныя інстытуты дзяржавы. Правесці агулам аўдыт сістэмы дзяржаўнага кіравання, зразумець, што патрэбна, што не патрэбна, якія міністэрствы можа ввогуле трэба выдаліць, запусціць новую праграму падрыхтоўкі кадраў, таму што от тых, напэўна, 600 ці 1000 ці 2000 будзе недастаткова, нам трэба будзе перавучыць всех там 38 000 і прадэманстраваць грамадству тыя змены, пазітыўныя моманты зменаў, якія адбыліся. Дзякуй вялікі. Наступная Юлия, 3-5 кроков. Да, ну, в первую очередь уже есть подготовленные рекомендации от Комитета по ликвидации всех форм дискриминации в отношении женщин ООН, с которыми можно уже идти, и они должны быть выполнены, так же, как и рекомендации от альтернативных отчетов от гражданского общества. В дальнейшем присоединение к другим основным международным документам и обязательствам, ратификация Стамбульской конвенции, ратификация конвенции МОД 190, и присоединение к конвенции 1315 по мире и безопасности. Разработка и принятие национальных документов и национального механизма действия по гендерному равенству. И, конечно же, широкая информационно-просветительская и адвокативная кампания в медиа и в паблике, почему это важно, нужно и как это связано с повседневной жизнью каждого человека, каждого мужчины и женщины и всех людей, особенно с множественными формами дискриминации, которые у нас есть. То есть этот интерсекциональный подход. Дякую великі. Я попрошу далі виказати з Дмитра, тому що у нас Аліса. Ваша хвилина пішла. Калі казаць выключна, што для ўнутранай эканомікі гэтыя рэчы яны прапісаны ў стратегия переходного периода 23 года, там ничего не изменилось. Я скажу литерально пару кроков у дачынення до Еўразвязу. Спадзяюся, что до того часу тады працуе вось гэтая Belarusian Democratic Transition Facilities, якая уже представляе собой дорожную мапу процессу еўраінтэграцыі. І за гэты перыяд, калі мы кажам пра год, што рэалістычна зрабіць. Першае, гэта паведамленне России аб выхадзе з інтэграцыйных, так званых інтэграцыйных структур саюзнай дзяржавы і еўразійскага эканамічнага звязу. Другое, гэта уключэнне ўсіх механізмаў усходняга партнёрства і паскораная распрацоўка дамовы аб асацыяцыі з Еўрапейскім Саюзам. Дякую великі, засталася только Аліса, і я прапаную тым, у кого есть пытанні, ўжо іх падрыхтаваць, таму што у нас будзе 10 хвілін на тое, каб адказаць на ваше пытанне. Дякую. 1, 2, 3, 3-5 першых крокаў. Прашу. Дякую за пытанне. Ну, перш за ўсё, неабходна ствараць умовы. Гэта
Першае гэта прыняць заканадаўства, якое абараняе ўласнасць, таксама інтэлектуальную ўласнасць, стварыць незалежны арбітраж, стварыць падатковыя стымулы. Таксама неабходна заняцца лічбавізацыяй дзяржаўнага сектара, дзяржаўных паслуг, асабіста дзяржаўных закупак. Гэта дапаможа нам сэканоміць штогод каля 700-800 мільёнаў даляраў, які можна накіраваць штогод у рэформу адукацыі і навукі, павышаць заробкі настаўнікам, прафесарам і ўжо потым займацца рэформай непасрэдна і ствараць даследчыя цэнтры пры універсітэтах і ствараць офісы трансферту тэхналогій. Давайте похлопаем нашим паналістам. Дякую вялікі за такі вельмі хуткі тур. А цяпер ці ёсць у нас пытання? Прашу. Вітаю, Ірина Маклин. Першае пытанне у меня да Алісы. Аліса, я ведаю, што у вас ёсць... Лена. Я ведаю, што ёсць школа штучнага інтэлекта для жанчын, ёсць платформа, якой распавядалі вы учора, аналіза дзяржаўных прадпрыемстваў. Ці знойдзецца гэтаму месца ў Новай Беларусі? Гэта першае. І другой каментар да ўсіх. Я чула шмат пра тое, што трэба зрабіць эканамічна, кадрава, канстытуцыйна, тое, што з пункту гледжання кіравання, governance. Але маё пытанне такое вельмі простае. Ці будзем мы прапанаваць беларусам, з которымі мы хочам размаўляць, сацыяльны кантракт? Што хоча дзяржава ад грамадзяніна і што дзяржава можа прапанаваць грамадзяніну і грамадзянкі, і з чым нашы беларусы мы самі пагаджаемся ці не? Ці мы павінны плаціць высокія падаткі, каб дапамагаць людзям з інваліднасцю, з асаблівымі патрэбамі, ці выключна толькі таму, хто там уже памірае? Лев казаў пра тое, што трэба ўздымаць пенсіённы ўзрост. Ну, я выбачаюся, калі там яго падымаць, то калі зараз мужчыны жывуць до 69 гадоў, то у іх шанса не будзе зусім там тую пенсію атрымаць. І ім трэба дапамагаць у сацыяльнай сферы. І гэта залог гэтага сацыяльнага кантракта. Чаму ніхто з удзельнікаў не казаў пра сацыяльны кантракт? Дзякуй. Дзякуй вялікі. Я прапаную заслухаць все пытанні, у нас іх яшчэ два, і потым адказаць, але папрошу запомнить это питание. Я прошу отказать Алису и Змитра, напомню, наконец социального контракта. Так, дякую. У меня сначала небольшой комментарий. Я вообще хотела поблагодарить панелистов. Хорошее было упражнение для ума на предмет будущего. Но меня больше волнует настоящее. Поэтому у меня вопрос такой. Что нужно, какие должны быть условия для того, чтобы все эти реформы запустились к моменту X. Но вопрос в том, что нужно делать сейчас, здесь и сейчас, и до момента X. По каждому направлению, если можно. Если нет, так нет. И второй вопрос, связанный с гендерной штукой, потому что меня это очень волнует и беспокоит. Смотрите, в 2020 году, когда женщины вышли в ответ на насилие, массовое насилие, которое было принесено и убийство протестующим, вышли все в белом, называется так, да, они фактически открыли свой особый путь женского движения в Беларуси. И мне кажется, что сейчас, собственно, не хватает женскому движению, это вот какого-то нерва, какого-то ключевого смысла, который бы наполняла вообще прагматику вот этого всего движения. И мне кажется, здесь самое главное это то, что женщины в Беларуси и гендерное движение должно постоянно поднимать тему насилия. Тему насилия, и это тоже как бы особенность белорусской ситуации. И не столько говорить про сам гендер, сколько вот эту тему как бы постоянно поднимать и делать ее, и находить пути ее разрешения, социального разрешения. Спасибо. Дякую вялікі. У меня зараз пытанне да арганізатараў. У нас засталося 5 хвілін до афіцыйнага канца нашай панелі. І ці мы заслухаем все пытанні, але на іх не адкажам, ці мы дадзім адказаць на гэтыя 3 пытанні. А маё яшчэ можна прагучыць. Прабачце ваш тады апошні, і прабачце, калі ласка, все астатнія. Я прапаную
Не прабачым, але ж как бы астатнія пытанні будуць у перарыве. Прабачце, але у нас есть формат панелі. Дзякуй вялікі. Тарас Таналіцкі, Еўрарадыё. У меня пытанне, як вы бачыце ва ўмовах наступіўшай послукашэнкаўскай Беларусі, як павінен выглядаць прадахранитель такі, каб вось гэтая новая Беларусь зноў не скацілася да аўтарытарызму. То бок, што-нибудь адно, што вы маглі б прапанаваць, каб гэтага зноў не адбылося. Дзякуй. Прабачце, калі ласка, перад усімі астатнімі. На апошняе пытанне прапаную адвеціць спадара Лебедзька, што трэба зрабіць, каб мы не скаціліся, і прашу укласціся ў 30 секунд, бо мы не маем часу. Я ведаю, што вы маглі б 30 хвілін распавядаць, але прабачце, давайце паўхвіліны. Ну, гэта вельмі простае пытанне. Канстытуцыя новай Беларусі, яна і з'явілася таму, і гэта не папрок 94 году, таму што там закладзена парламенцкая форма кіравання, якая ёсць на сённяшні дзень, міжнародны досвед, якраз гарантыя таго, каб не скачвацца ў дыктатуру. Таму там вельмі збалансаваны прынцып падзелу ўладаў, размеркаваны моцная судовая сістэма, моцнае самакіраванне, і гэта адказ на гэта пытанне. І сацыяльны кантракт, ён прапісаны ў Конституции новой Беларуси. 1/3 з артыкулаў Конституции новой Беларуси – гэта правы і свабоды грамадзянаў. Вас і нас. І гэта ёсць сацыяльны контракт ад дзяржавы. Дзякуй вялікі. Адказвае на пытанне наконт... Раз, два, працуе. Так, я стварыла школу для жанчын бясплатную, дзе яны вывучаюць, як праграмаваць дапамогай штучнага інтэлекту. Літаральна учора таксама прэзентавала сістэму, якая з дапамогай штучнага інтэлекта аналізуе фінансавы стан дзяржаўных прадпрыемстваў. І усяму гэтаму будзе месца ў будучай Беларусі, таму што гэтыя сістэмы пераносяцца ў Беларусь як школа. Яна маштабуецца не толькі для жанчын, але і для падлеткаў, для мужчын. Туда можна дадаваць таксама іншыя курсы. Тое, што датычыцца сістэмы аналіза фінансавага становішча дзяржпрадпрыемстваў, гэта таксама падмурак для таго, каб стварыць платформу, на якой будзе праводзіцца тэндары незалежныя, дзяржаўныя закупкі і гэтак далей. І гэта платформа, якая будзе ствараць умовы для таго, каб інвестары бачылі, куды яны могуць таксама ўкладаць грошы ў Беларусь. Вельмі коротко про сацыяльны контракт, короткі адказ не. Сацыяльны контракт, прабачце за тавталогію, гэта сацыяльны канструкт, які жыве ў вашай галаве і ў галаве выбарцаў. Калі ён падпісаны, я маё сваё меркаванне кажу, калі ён падпісаны, вашу праграму падтрымалі. Калі вашу праграму не падтрымалі, то тады ён разарваны. Вось гэта ёсць сацыяльны контракт, які нармальна існуе ў дзяржаве. Вельмі сцісла на пытанне спадарні Святланы Мацкевіч наконт таго, што трэба рабіць. Я вернуся вось да гэтай, лічу гэта вельмі важным. Менавіта сёння Belarusian Democratic Transition Facility, то бок гэта дарожная мапа таго, што будзе адбывацца, убудаваная ў рэгламент ЕС, час прадстаўлена ў рэгламенце ЕС і убудаваная ў бюджэтны працэс. Паўтаруся, такія прэцэдэнты ёсць. І тады гэта набывае аўтаматычную моц. Гэта становіцца не гіпатэтычным, што вось ёсць палітычнае абяцанне 3 мільярдаў. Гэта ўжо ўбудавана ў бюрократычныя механізмы. Гэта прынцыпова іншае ўспрыняцце. Тады мы вельмі выразна можам даваць адказ на пытанне, што будзе ў дзень, калі пачынаецца постлукашэнаўская Беларусь. Тады становіцца відавочна. І літаральна два словы адказ наконт таго, што можна рабіць вось у дачыненні да пытання спадара Тараса. Мой адказ тут будзе таксама еўрапейскі звяз, таму што сёння гэта адказ амаль на весь 100 пытанняў. Два літаральна слова еўрапейскі звяз. Дзякую. Я таксама хацела адказаць Светлане, што мы можам рабіць. Вось тое, што раблю я зараз, гэта адукаваць людзей, выкарыстоўваць сучасныя тэхналогіі і з дапамогай іх ствараць платформы, сістэмы, якія будуць нам дапамагаць у будучыні.
Дякую велике, дозвольте Папа, две... подождите. ну, прошу. Да, нет, так не пойдет. Да, я Так, буду тады стараться... дозвольте мы праз 5 хвілін скончым гэту панель. Так. Да, спасибо большое. Да, буду очень стараться очень коротко. Предохранитель, как можно больше женщин и представителей других социальных групп на всех сферах принятия решений, то есть во власти. В мире нет ни одной диктаторши женщины, в мире нет ни одной женской диктатуры. Это всегда мужские господства. Первое. Второе. По поводу особого пути и насилия. Женское феминистское движение в Беларуси только и делает, что говорит про насилие очень много, про разные виды насилия. Мы с этим работаем, женщинами внутри Беларуси, женщинами в эмиграции. Это наша каждодневная работа. Но насилие всегда гендерно обусловлено, или почти всегда. Гендер там всегда присутствует. И это видно потому, как женщины-политзаключенные, какие пытки к ним на примере гендерного фактора, гендерной идентичности применялись. И какое количество женщин страдают от домашнего насилия. Это 95/5 примерно в процентном соотношении. Что нужно делать сейчас? Я считаю, что нужно быть ролевыми моделями. Если вы про что-то говорите, то действуйте. Со своей стороны, я могу сказать, что завтра как раз будут представлены гендерные внутренние политики для демсил, которые мы предлагаем, чтобы демсилы внедрили и показывали обществу, и давали ему сигнал, как нужно действовать, чтобы предотвращать дискриминацию, насилие, харассмент и все остальное в демократическом сообществе, тем самым показывая, как это можно делать в обществе и в государстве. Спасибо. Дякую велике. Ну, тады, напэўна, Юрий и Лев. Але прошу... Дякую велике. І так само вельмі коротко. Социальный контракт, і он ёсць, і он будзе обновляться кожны раз праз выборы. То есть это іншого механизма никто не придумал. Разрывается, обновляется, приходит новое. Адносна того, что рабіць до дня X, ну, на маё меркаванне і з маёй тэмы, гэта спрыяць з'яўленню новых лідараў. Не вырощваць, бо лідарства не вырощваецца ў прабірцы, але ствараць умовы, каб гэтыя лідары праяўлялись. І часам дзеля гэтага патрэбны можа быць і баксёрскі рынок. Бо толькі там хто можа паказаць, што ён здольны і прэтэндуе і варты гэтага. Таму розныя формы, но нам вельмі не хапае лідараў. Паверце, па ўсіх тых апытаннях, от куча людзей, пра якія мы казалі, будучая Беларусь, любое месца ў сістэме дзяржкіравання 89-95% рэгіянальны ўзровень, дзе-то сярэднія там міністэрствах і так далей. Ніхто не прэтэндуе на высокія пасады. Ну што з гэтым будзем рабіць? Так. Да. Ну, раз все сказали, тоже коротко скажу, никакого социального контракта не существует. Социальный контракт – это такое утешение для бедных, типа у нас нет прав, нас бьют, но зато у нас пенсия и санаторий, и это вот бедные могут себя этим утешать, никакого социального контракта нет, санаторий тоже и пенсии тоже могут забрать. Что робить сейчас? Ну, в плане демографии, если у вас есть возможность откладывать на собственную пенсию, откладывайте на собственную пенсию, не ждите, что вы вернетесь в Беларусь и будете там получать. Если ваши жилищные условия позволяют вам родить 4 детей, рожайте 4 детей. Вельмі добры совет. Скончыць я хотел бы наступным. Аб чым мы не казалі? Мы не казалі про адукацыю, мы не казалі про медицину, мы не казалі про реформу армии, мы не казалі про реформу милиции, мы не казалі про земельные адносіны. И для меня зразумела, что вось панель з 6 человек это вельмі мало для того, каб паразмаўляць, якой павінна быць Беларусь. І мне вельмі хацелася б, каб з усіх напрамкаў мы зрабілі некую одну, ну ведаеце, такую канцэпцыю, з якой мы маглі бы ісці да людзей і распавядаць ім кожны дзень не толькі пра тое, што Лукашенко павінен быць в Газе, але і пра тое, якой будзе гэта Беларусь. Мне гэтага вельмі не хапае. Я лічу, што да гэтага у нас ёсць яшчэ 4 гады на гэтую працу. Я, магчыма, памыляюся. Ну і апошняе, для чаго мы падымалі правыя рукі? Для чаго? Калі чытаў лекцыі у калоніі, і вось такая спроба заінтарэсаваць людзей, сказаць, падыміце правую руку, падымалі рэакцыю. Сярод нас паднялі 40%. Для мяне гэта азначае, што ўзровень даверы значна больш, чым у калоніі. Дзякую вялікі за тое, што былі з намі, і дзякую нашим Дзякую Александру Кнуровичу и цікавым докладчикам. Спадарства, у меня для вас есть две навіны, кепская и добрая, и нават, может, две добрых. З якой пачаць? Напэўна, з кепскай. Перапынка у вас не будзе. Адразу пачынаем другую панель.
І гэта ёсць добрая навіна, таму што вельмі цікавыя зноўку будуць у нас даклады. І гэтая панель будзе называцца «Рашэнні для Беларусі. Прэзентацыі праектаў ініцыятыў». І мадэратаркай выступіць Марыя Ландо, экспертка ў развіцці арганізацыі грамадзянскай супольнасці. Яна распавядзе вам падрабязнасці, але яшчэ ёсць адна добрая навіна, якая будзе пасля гэтай панелі. У гэтым зале з'явіцца рок-легенда Беларусі, але пра гэта крышку пазней. Працую. Вітаю, шановныя сябры і сяброўкі. Мы ўжо набліжаемся да канца гэтага насычанага дня. Вельмі разумею усіх, хто ўжо стаміўся, пачаў сыходзіць. Нават мікрафоны ўжо стаміліся. Але дзякую усім, хто яшчэ застаецца тут з намі. Я пачну з тэхнічнай абвесткі, таму што зараз адна з кароткіх прэзентацый у нас будзе на ангельскай мове, але слайды на экране будуць па-беларуску. Таму, калі вам патрэбны пераклад, можна ўзяць абсталяванне, пакуль мы яшчэ пачынаем. Зараз нас чакае такая дынамічная частка. Гэта будуць прэзентацыі розных праектах і ініцыятываў грамадскіх і палітычных структур, якую мы назвалі «Рашэнне для Беларусі». Мы часта кажам пра Беларусь, пра праблемы, крызісы, тое, чаго не хапае, але цяпер паглядзім з іншага боку. А што ўжо такога патрэбнага, цікавага, актуальнага мы прапануем беларускаму грамадству ў адказ на існуючыя выклікі. У нас будзе 8 прэзентацый, вельмі розных, ад аналітычных аглядаў да лічбавых інструментаў. На кожную будзе па 5 хвілін. Я буду запрашаць выступоўцаў абраць, дзе яны хочуць рабіць сваю прэзентацыю, альбо за трыбунай, альбо на крэсле на сцэне, каб мне тут было не самотна адной. На жаль, у нас ужо няма часу на пытанне залі, але вы можете пакідаць іх праз платформы «Тры сланы», буду імкнуцца адсочваць тое, што там з'яўляецца, і задаваць іх, альбо дадаваць нейкія пытанні ад сябе таксама. І наш першы выступоўца сёння гэта Арцём Брухан, намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. І пачнем мы з даследавання досведу іншых краінаў. Гэта Польшча, Германія і Гішпанія, якія маюць вельмі розную гістарычны лёс, але, можа быць, іх досвед нацыянальнага дыялогу можна ў ім штосьці падглядзець і выкарыстаць таксама на карысць для Беларусі. Зараз даведаемся гэта, Арцём, калі ласка. Дзякуй вялікі. Я вярнуся да мінулай канферэнцыі. А як тут пачынаць? Куды? А можна попросіць уключыць? Хто можа дапамагчы нам? Вось. А куды щелкаць? Хто ведае, куды шоўкаць? Падкажыце нам, калі ласка. На стрэлачку і нажимаем. Але не працуе. Не працуе, я ж. Усё, стамілася і праектары, і экраны. Да, можа быць, пачнем... Так, ну давайте паспрабуем. Я вярнуся да мінулай канферэнцыі Новай Беларусі, калі мы абмяркоўвалі, стваралі розныя працоўныя групы. Адной з такіх працоўных групаў была працоўная група, прысвечаная патэнцыяльнаму нацыянальнаму дыялогу, фарматам гэтага нацыянальнага дыялога і кругламу столу. І там былі пастаўлены задачы. І адной з задачаў было выпрацаваць разуменне, якім чынам можа выглядаць гэты нацыянальны дыялог. І мы вырашылі прааналізаваць, можа зараз гэта ўжо не такая модная, не такі модны падыход, як, напрыклад, апытанка ананімных экспертаў, а ўсяго лишь гістарычны аналіз. І вырашылі прааналізаваць 3 падыходы нацыянальных дыялогаў у 3 краінах: у Германіі, Іспаніі і, зразумела, у Польшы. І вось, прааналізоўваючы гэта, мы просто заходзілі з базавага тэзісу, што у нас пасля 20-го года 6 гадоў палітычны крызіс працягваецца, маштаб рэпрэсіяў не зніжаецца, а нават павышаецца. Ну і, канешне же, гэты палітычны крызіс, ён вядзе да фактычна экзістэнцыйных пагрозаў для Беларусі. Падрывае дзяржаўнасць, суверэнітэт, эканамічнае развіццё, ну і, зразумела, міжнародную суб'ектнасць краіны. І баланс сіл ключавых стейкхолдераў на дадзены момант падчас пачатку даследавання мы зазначылі так, што рэжым
рэжым Лукашэнкі захоўвае жорсткі кантроль над дзяржаўным апаратам, сілавымі структурамі, умацоўвае, там кіруе працэсам прыняцця рашэнняў, але знаходзіцца ў міжнароднай ізаляцыі і пазбаўлены на дадзены нават момант такой шырокай грамадскай легітымнасці. Дэмакратычныя сілы інстытуалізаваныя, маюць міжнароднае прызнанне, працягваюць дзейнічаць у медыяпрасторы і за мяжой. Ну і зразумела, знешні фактар узмацнення крытычнай залежнасці Беларусі ад Расійскай Федэрацыі. Мы паглядзелі вось рызыкі гэтага неўстойлівага статусу кво, калі коротка могуць проста адбыцца розныя зломы, чым заўгодна выкліканыя, і пры адсутнасці загадзя падрыхтаванага суб'екта, выразнай працэдуры, прававой працэдуры кіравальнасці, аслаблення дзейнага рэжыму можа прывесці проста не да працэсу дэмакратызацыі, а да фактычнага хаосу ці знешняга кіравання Беларусі, чаго мы вельмі не хацелі бы. Таму мэтай даследавання было проста распрацаваць вось гэтую рамку кіраванага пераходу, якая як бы і вырашыць першапачатковыя пытанні, спынення рэпрэсіяў, і наступны крок – гэта правядзенне рэпрэсіяў і захаванне незалежнасці Беларусі. Вось. Мы вызначылі нацыянальны дыялог як інструмент пераходу. Гэта перамоўны працэс паміж прадстаўнікамі дзейнай сістэмы, дэмакратычнымі сіламі і ключавымі грамадскімі групамі, рознымі іх элементамі. Сутнасць працэсу – гэта узгадненне, дамова, спынення супрацьстаяння і сфармаваць такі надзейны прававы маршрут, які дасць магчымасць умацаваць незалежнасць Беларусі, вырашыўшы гэты ўнутрапалітычны крызіс. І прадметам перамоў гэта захаванне дзеяздольнасці дзяржаўнага апарату, пра тое, што казалі і ў минулай тым ліку панелі, стабілізацыя эканомікі і вось тыя дэбаты, якія сёння былі. Гэта выразныя межы адказнасці мінулай сістэмы. Вось гэта тое пытанне, тая задача, якая, я думаю, нам ляжыць ужо надалей. Распрацаваць выразныя межы сістэмы, бо сёння мы пачулі две супрацьлеглых пазіцыі, розныя падыходы. Ну, мы прааналізавалі вось 3 гістарычных кейса, на іх спыняцца не буду, гэта будзе вельмі доўга, але прааналізаваўшы ўсе гэтыя кейсы, мы прыйшлі, пабачылі такія рэчы, якія усіх іх аб'ядноўваюць. Гэта кансалідаваны суб'ект з боку апазіцыі ці дэмакратычнага руху. На сённяшні момант мы маем дэмакратычны рух, інстытуалізаваны, але наступным крокам было бы правільна правесці, можа быць, нейкія дыскусіі, публічныя перамовы па фармаванні ўжо перамоўнага суб'екта, каб мы ведалі, бо не можа быць толькі прадстаўнікі каардынацыйнай рады АПК і офісу Святланы Ціханаўскай у частцы дэлегацыі, якія ведуць перамовы з рэжымам. Гэта можа быць больш шырокае прадстаўніцтва і павінна быць, я ўпэўнены, больш шырокае прадстаўніцтва. Прагматычнае крыло ўнутры сістэмы. Без гэтага таксама нічога не адбудзецца. І калі мы будзем казаць пра масавыя ілюстрацыі, вешанне на сталбах, знішчэнне, звальнення ўсіх, гэтае прагматычнае крыло ніколі не набярэ моц. Яно будзе маргіналізавана. Таму, каб прагматычнае крыло набірала моц, трэба таксама дэманстраваць канструктыўнасць у дачыненні менавіта да гэтых прагматыкаў. Можа, яны не вельмі прыемныя людзі, можа, яны зусім непрыемныя людзі, але яны думаюць галавой. Знешнія ўмовы. Зразумела, гэта змена знешніх абставінаў сёння было, і на другой панелі шмат пра гэта сказана, і на першай. Зразумела, у нашай сітуацыі гэта аслабленне Расіі, максімальнае аслабленне Расіі. У ідэале ввогуле нейкі там є распад, там рэвалюцыя, штось такое, але будзем сыходзіць проста з аслаблення. І вось 4-ы пункт – гэта прававая рамка, гэта фармаванне правовой асновы, якая гарантуе бесперапыннасць дзяржавы і легітымацыю будучай улады. І вось тут гэта, мне падаецца, таксама для нас задача на наступны год. Распрацаваць менавіта прававую рамку, як можа выглядаць вось гэты транзіт ці пераход, перамоўны працэс, каб з закона з закон, каб не было нават у Расіі ці знешніх сілаў повода сказаць, там адбыўся дзяржаўны пераварот. Гэта павінна быць вось такім шляхам, каб не было да чаго, як кажуць, прычапіцца. 1 хвіліна, Артур. 1 хвіліна, добра. Ну, тады тут трошки далей ўжо пайду, калі 1 хвілінка засталася. Геапалітыка, расійскі фактар, я думаю, тут мы доўга спыняцца не будзем. Адное, што прававы шчыт, вось менавіта гэта прававая рамка не дазволіць Расіі выкарыстоўваць гэта ў сваіх інтарэсах.
Роля міжнародных партнёраў, палітычнае прызнанне інстытутаў дэмакратычных, эканамічная дапамога, гарантыя бяспекі, каліброўка санкцый. Ну, вось эканамічная дапамога і каліброўка санкцый. Санкцыі гэта бізун, як кажуць, а пернік гэта эканамічная дапамога, вось гэты Democracy Facility Foundation, ці як яно правильно называецца. Гэта таксама павінна ісці разам з круглым столом, разам з прапановай, акрамя санкцыяў і адказнасці, яшчэ і прапановай еўрапейскіх партнёраў. Ну, прынцыпы паслядоўнасці, гнуцкасць працэсу, тут вельмі шмат распавядаць не буду. Гуманітарная дээскалацыя. Глядзіце, зараз адбываецца вызваленне палітвязняў. Спадзяюся, этот працэс будзе працягвацца, і гэта ўжо фактычна першы этап. Другі этап – гэта тэхнічны дыялог для ўзгаднення парадку дня. Тут мы не бачым пакуль з боку рэжыму ніякіх крокаў, але будзем чакаць як на магчымасцю. Трэці этап – гэта ўжо палітычнае пагадненне. Яно там уключае сябе розныя падпункты, а канчатковай кропкай з'яўляюцца выбары, правядзенне канкурэнтных выбараў пад міжнародным назіраннем. Але асобна зазначу зноў на правасуддзі. Гэта вось тое пытанне, якое варта будзе абмяркоўваць. Гэта тое поле для дыскусіі. Ну і галоўная выснова, паспяховы транзіт, пераход патрабуе адначасовай наяўнасці 4 базавых умоў: моцнага суб'екта, прагматыкаў, змены знешніх фактараў і правовыя рамкі, якую нам яшчэ трэба распрацаваць. Ну і практычныя крокі, я ўжо сказаў, давайте распрацоўваць правовую рамку, добавляцца пра межы адказнасці, якія мы бачым, і зразумела рыхтаваць пакеты рэформаў пераходныя, якія мы чулі. Ну і, конечно же, кадравы рэзерв. Вось тут Юрый Губарэвіч уже сышоў, але гэта таксама вельмі важна. Ну і таксама, мне падаецца, на дадзены момант вельмі нам важна зноў вярнуцца да тэмы абмеркавання, фармавання вось гэтай дэлегацыі. Можа, яна не спатрэбіцца сёння-заўтра, але шырокай дэмакратычнай дэлегацыі, дзе прадстаўлены ўсе бакі і элементы беларускага грамадства. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Артём. Бачу, што прыходзяць пытанні пра тое, што, напэўна, можна прачытаць у даследаванні. Таму у меня такое пытанне. А можна яго прачытаць дзесьці, знайсці? Да, значит, завтра сайт Народнага антыкрызіснага ўправлення запрашаем азнаёміцца больш падрабязна з гэтым даследаваннем. А мы пойдзем далей. Чуеш выраз пазітыўнай альтэрнатывы, адразу думаеш пра Анатолія Лебедзьку. Анатоль, запрашаю вас сюды. Ну, да, можете пакуль падымацца, пакуль пойдзе. Дырэктара Цэнтра «Еўрапейскі дыялог» і дарадца Светланы Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе і парламенцкай супрацоўніцтве. Зараз даведаемся болей пра пазітыўную візію таго, якую новую Беларусь мы хочам стварыць, але пачнем вось не наўпрост з Анатолія, ён да нас пакуль не выйшаў па гэтаму, а з відэа, якое ён падрыхтаваў. Калі б у вас была магчымасць на даверлівай размове пагаварыць з беларусамі, то большасць з іх сказала б: дыктатура – гэта дрэнна. Большасць з іх пацвердзілі б, Што сістэма, створаная Лукашэнкам, гэта тупік. але адразу пасля гэтага яны абавязкова задалі б пытанне: А якая ёсць альтэрнатыва? Якую будзе Беларусь без Лукашэнкі і Пуціна? У якой краіне мы прапануем ім жыць? як будзе ўладкавана ўлада, якой стане судовая сістэма, адукацыя, ахова здароўя? Калі на гэтыя пытанні няма адказу, Значыць, мы ўжо прайгралі. калі адказаў 20, Значыць, мы ўжо страцілі Беларусь. з гэтага вынікае важная выснова. Існуе выразны грамадскі запыт на альтэрнатыву і перамены. І гэта асабліва яскрава паказаў 2020 год, калі мільёны людзей выйшлі на вуліцы. Менавіта яны з'яўляюцца заказчыкамі таго, што мы называем пазітыўнай альтэрнатывай. Што такое пазітыўная альтэрнатыва? Гэта візія новай Беларусі, якая прайшла праз дыскусіі, абмеркаванне, узгадненне, экспертызу і знайшла сваё увасабленне ў праекце Канстытуцыі новай Беларусі, у праектах законаў і канцэпцыях неабходных рэформаў. Сярэднестатыстычны беларус марыць пра ўласны дом. Пазітыўная альтэрнатыва – гэта чарцяжы надзейнага, бяспечнага беларускага дома ў еўрапейскім квартале. Пазітыўная альтэрнатыва – гэта кропка ўваходу ў Беларусь. Гэта адказ на пытанне, ці можна ўжо сёння працаваць з беларусамі ўнутры краіны ва ўмовах яе руху да таталітарызму. Гэты адказ гучыць адназначна. Так, можна. Канкрэтны прыклад – канцэпцыя ілюстрацыі. Пакуль такого дакумента не існавала, прапаганда Лукашэнкі палохала чыноўнікаў тым, што пасля змены ўлады іх чакаюць пераслед і помста. Калі ж канцэпцыя з'явілася, у чыноўнікаў узнікла матывацыя пачытаць дакумент, бо гэта непасрэдна датычыцца іх саміх, іх сем'яў, іх будучыні. Большасць прачытаўшых скажуць: мы не страшымся змены ўлады,
І гэта той вынік, які аналітыкі называюць раскол правячых элітаў. Падрыхтаваныя намі праекты законаў і рэформаў даюць людзям магчымасць убачыць будучыню не праз страх, а праз разуменне і прадказальнасць. Пазітыўная альтэрнатыва – гэта пункт уваходу ў Еўропу. У Варшаўскай дэкларацыі мы заявілі, што нашай мэтай з'яўляецца ўступленне Беларусі ў Раду Еўропы і Еўрапейскі Саюз. Каб дасягнуць гэтай мэты, мы павінны быць прадказальнымі і зразумелымі для нашых еўрапейскіх партнёраў і сяброў. Яны павінны ведаць, якім будзе палітычны лад новай Беларусі, як будуць арганізаваныя выбары, якія эканамічныя рэформы чакаюць краіну і як будзе функцыянаваць незалежная судовая сістэма. Мы прапануем ісці і да беларусаў, і еўрапейскія сталіцы з дарожнай мапай еўрапейскай інтэграцыі, важнейшай часткай якой з'яўляецца пазітыўная альтэрнатыва для новай Беларусі. Пазітыўная альтэрнатыва – гэта каштоўнасны рэсурс часу. Яго ў нас будзе няшмат, магчыма, год-паўтара. За гэты час неабходна зрабіць рэальным прынцып падзелу ўладу, правесці рэформу судовай сістэмы і запусціць эфектыўнае мясцовае самакіраванне. Пазітыўная альтэрнатыва – гэта павестка магчымых перамоваў з той часткай правячай эліты, для якой Беларусь – гэта каштоўнасць, а не інструмент утрымання ўлады. Дзе нас знайсці? Заходзьце на нашы інфармацыйныя рэсурсы. Сайт «Прастора», сайт Святланы Ціхановскай, а таксама «Три слоны». Я выйшаў толькі для таго, каб узгадаць на пачатку нашай сустрэчы Святлана Ціхановская сказала, чаго нам не хапае і бракуе. Гэта казаць дзякуй. І я выкарыстоўваю гэтую магчымасць, каб сказаць велічэзнае дзякуй тым экспертам, якія рыхтавалі і рыхтуюць пазітыўную альтэрнатыву. Гэта ўжо нават не дзесяткі, а сотні людзей, і не толькі беларусаў. Святлана Ціхановская у якасці прыкладаў згадвала даволі часта Юрія Барабаша, які быў недаўна прарэктарам Харкаўскага універсітэта, які бег са студэнтамі ў бомбасховішча, а пасля выходзіў, далучаўся да онлайна і абмяркоўваў нашы праекты законаў. Но калі людзі пад бомбамі вераць у новую Беларусь, мы абавязаны таксама верыць у нашу будучыню, у пазітыўную альтэрнатыву. Таму велічэзны дзякуй усім, хто далучыўся, а скарыстаю магчымасць, хто не далучаны, далучайцеся, таму што працы яшчэ шмат. У нас толькі проект Конституции Новой Беларуси и 13 базовых законов. Знайсці нас можна на Прасторе, і там якраз адказ на пытанне, якія задаваў Александр Кнырович, дзе яшчэ ёсць рэформы. І хачу згадаць сёння зараз адну чаленю нашай групы па працы, гэта Алена Яськова, якой, на жаль, яна не дажыла да мары, яна адна з распрацоўшчыцаў праекта Конституцыі Новай Беларусі і закона аб роўных магчымасцях мужчынаў і жанчын. Светлай памяці, і я думаю, наш абавязак дзеля такіх вось людзей рабіць гэтую справу і прадаўжаць. Так што ўсім дзякуй, дзякуй экспертам. Жыве Беларусь! Жыве! Дзякуй, спадар Анатоль. Выдатна, што мы бачым такі працяг у тым ліку таго, што было на папярэдняй канферэнцыі «Новая Беларусь». Так, Арцём ужо казаў, што даследаваннях гэта вынік працы секцыі. Анатоль, я ўжо не ведаю, колькі канферэнцый кажа пра пазітыўную альтэрнатыву, але гэта развіваецца таксама. Добра, наперадзе нас чакае некалькі прэзентацый розных лічбавых інструментаў і платформаў, і пачнем мы з таго, што прадставіць Станіслаў Салавей, намеснік прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта будзе новы праект, які называецца «Раёнка» і дапаможа звязацца з беларускімі лекарамі. Прывітанне. Ну, па-першае, выбачаюсь, не пакуль прасцей расейскай. Калісьці гэта паспрабую выправіць. Из плохих новостей, если после предыдущей панели вы думаете, что у нас все плохо в экономике, то в медицине еще хуже. И при этом Евросоюз нам вряд ли с этим поможет, пока еще никакие страны не выдают кредиты в виде медицинских работников. Это, к сожалению, реальность. Легче нам не станет, но что-то делать можно уже сейчас. Что, в принципе, если мы поговорим про медицину за МКАД, что нас там ждет? Хорошо подготовленные молодые врачи. Ну, например, и выпускнику Польского медицинского университета достаточно всего лишь 5 лет, чтобы он начал работать кардиологом. Выпускнику белорусских медуниверситетов хватает 1 года.
Врачи хорошо знают своих пациентов, долго работают на одном месте, понимают, с кем они работают. Пациенты знают врачей, врачи пациентов. К сожалению, если мы возьмем отчеты Министерства здравоохранения, которые не публичные, то на районе отток молодых специалистов после отработки от 20 до 50%. И это без учета тех, кто находится в декрете. Возможно, в Беларуси хорошая подготовка у специалистов. К сожалению, последние законы, которые приняты, позволяют изменить специализацию, допустим, опять-таки, из терапевта перейти в кардиолога за месяц подготовки, и при этом через месяцев 5, как ты начнешь работать тем же кардиологом или эндокринологом. В Польше, напомню, это 5-летняя подготовка. Поэтому по факту специалисты вроде как и есть, но вроде как их и нету. Возможно, современная аппаратура, доступность специализированной помощи, то, о чем любят отчитываться власти, постройки новых больниц, закупки какой-то аппаратуры. Но если посмотреть статистику, то в сравнении по инфарктам только 60% пациентов в Беларуси получают современную помощь. В той же Польше это будет больше 90%. И это по официальной статистике, которая публикуется нашим Министерством здравоохранения. Ну, возможно, мы все равно демонстрируем хороший результат, но тут спасибо экономическому блоку, который напомнил, что среднестатистический мужчина в лучшем случае пару лет поживет на своей пенсии. К сожалению, это тоже факт. Если сравнить те же инсультов, то среднестатистический поляк с инсультом на 10% чаще возвращается к работе после инсульта, в отличие от белорусов. Это тоже проблема. В принципе, если посмотреть просто новости, то в порядке вещей почти там каждый месяц или еще чаще появляются жалобы на то, что нету врачей узких специалистов. Прокуратура умудряется наказывать главного врача за то, что у него нету специалистов, то есть как будто это проблема главного врача. Есть кабинет, нет специалистов. Просили 10 врачей, дали 0, как будто речь идет о поставке какой-то техники. Ну, к сожалению, опять-таки, это реалии. Но был и хороший опыт. Если вспомнить проект «Е-здоровье», онлайн-консультации, который появился в ответ на репрессии против медработников и на пандемию ковид, на которую власти игнорировали, он появился в 2021 году. За чуть больше, чем год его работы помощь была оказана более тысячи белорусам. И изначальное предположение, оно не оправдалось, когда мы предполагали, те, кто создавал «Е-здоровье», так, наверное, корректнее говорить, что основной спрос будет именно связан с ковид, то вопросы, связанные с ковидом, заняли всего лишь статистическую погрешность в районе 4-5%. Все остальное просто распределялось на врачей всего профиля. То есть запрос белорусов на получение до второго мнения, на получение какой-то консультации или на просто поговорить с врачом узкой специальности, он, к сожалению, очень большой, и государственная медицина этот вопрос не закрывает. Или делает вид, что закрывает, что еще хуже. Если человек попадает к специалисту, который формально называется специалистом, но еще не имеет достаточной подготовки и опыта, чтобы оказать помощь правильно, мы получаем большую проблему. Формально помощь оказана, по факту, потом врача посадят или уволят. Как, в принципе, будет работать рынок и что это такое? По сути, это онлайн-платформа, которая будет связывать врача-белоруса с белорусом внутри Беларуси. С точки зрения безопасности, врачи будут только те, которые выехали из страны, которые работают постоянно уже, к сожалению, за границей. И помощь будет оказываться только белорусам, которые находятся внутри Беларуси. Для тех, кто выехал, есть чуть другие механизмы, на них я не буду останавливаться. Как это будет работать? И для кого? Фокусом данного проекта, из названия, это будет в первую очередь лица уязвимой группы, к которым мы обычно привыкли. Это и многодетные, это люди, столкнувшиеся с насилием, и ЛГБТК, и бывшие политические заключенные, и люди с инвалидностью. То есть это довольно большой список, но это будут еще и люди, которые живут за пределами больших городов, то есть за пределами Минска и областных, там, где медицинская помощь, к сожалению, только зачастую можно встретить только на бумаге. Работа она будет через уже упомянутую платформу «Три слоны». Следующий докладчик расскажет про нее чуть подробнее. И хвилинка. Заявка будет приходить через эту платформу, будет прийти верификация отдельными людьми, которые будут не знакомы напрямую с врачами, чтобы дополнительно обезопасить. Также будет возможна верификация через партнерские организации тем людям, которые опасаются или не доверяют свои личные данные
посторонним, но имеет больше кредит доверия до каких-то других общественных организаций. Выдается код доступа, и человек напрямую связывается с врачом. Выглядеть это будет через онлайн-платформу, там будет доступность как возможность чата, так и возможность видеозвонка, но без камеры. Там есть формат медицинской карты, можно загружать анализы, которые будут предобрабатываться для ускорения работы, экономии времени. То есть, по сути, это такая электронная поликлиника. Самый любимый вопрос, кто платит, это то, что, в принципе, и может объединить диаспору с теми, кто уехал. Будет это работать по принципу фандрейзинга. Себестоимость примерно одной консультации около 30 евро. Если вкратце, то так. Запуск планируется в сентябре. Дякую, великий Станіслав. Не з'яўляюцца у нас пакуль пра гэта пытанне. Але нагадваю, што вы можете пакідаць іх праз платформу «Тры сланы», якую зараз, а яе абноўленую версію, то, як яна працуе, прадставіць Даніил Харкавы, як прадстаўнік проекта «Новая Беларусь». Спасибо. Добрый день. Поднимите руки, кто узнает эту картину. Ага. Никто. Супер. Смотрите, в 2020 году у нас с вами, по сути, был один вопрос, ну, из большего один же на него ответ, да? Сейчас вопросов миллион, разных ответов на них, огромный спектр, и все это огромная такая неповоротливая, непонятная картина, которую, черт ее возьми и разбери. Но это нормально, потому что демократия так и работает. Это как бы все наши дискуссии, дебаты и за пределами этой конференции обсуждения это подтверждают. Но тут есть проблема, что сформировать цельную, понятную картинку того, что происходит, очень сложно. Очень сложно, и в этих условиях, по идее, мы начинаем конкурировать за внимание людей. Но конкурировать мы начинаем не друг с другом. То есть тут не вопрос того, кто занимает чью сторону. Сторонники переговоров с режимом или сторонники освобождения безусловного или санкционного давления. Нет. Мы конкурировать-то начинаем за внимание белорусов с самыми банальными бытовыми вещами, с соцсетями. То есть рилсы, которые у нас у каждого есть в ленте, про котиков, про питание, про путешествия и так далее. Что с этим всем делать? На одной из прошлых конференций была рабочая группа, по итогу которой был озвучен запрос на создание платформы по координации. Мы эту платформу сделали. «Три слона» — это платформа, на которой каждая политическая, околополитическая организация может завести свою страницу и получить цифровые инструменты для работы с аудиторией, для интерактива, для вовлечения. В прошлом году мы эту платформу запустили. В мае этого года мы провели на этой платформе выборы Координационного совета. И если в 2024 году выборы представляли из себя просто отдельное приложение, то сейчас, в этом году, выборы уже были полноценной экосистемой, инфраструктурой, где избирательные списки могли презентовать себя, зарегистрироваться, провести агитацию, ну и, соответственно, тоже провести выборы. Но запуск в прошлом году показал одно узкое место, которое практически разрушило наши планы по координации. Казалось бы, это очевидно, но тем не менее. У всех здесь присутствующих крайне катастрофически ограниченные ресурсы на работу с контентом. И выделять отдельного контент-менеджера на то, чтобы заполнять еще одну платформу, но не вариант. И поэтому пока что на текущий момент маемо шо маемо. Но мы решили этот вопрос технически, поэтому мы понимаем, как решить эту проблему. И, собственно, в сентябре этого года мы запускаем обновленную версию. Что в ней поменяется? Ну, во-первых, останется все то, что было, интерактив, голосование, но добавится главное, самое прекрасное, то, что в 2026 году говорят все. AI и автоматизация. Что это значит на практике? То, что теперь, в дополнение ко всем тем функциональным особенностям, которые есть, это пакеты для событий, то, что у нас происходит здесь, интерактивные чаты, регистрация, рассылка по ивентам и так далее, голосование, в дополнение к основному ядру
самой сути платформы. Это верифицированное голосование, рейтинговое голосование, возможности партиципативного бюджетирования и так далее. Добавляется простой, понятный способ, как вы можете присутствовать на этой платформе. Автоматизация, которая за вас соберет всю информацию с ваших сайтов, из ваших соцсетей, сама добавит их на платформу. Если у вас вдруг нет ваших каких-то ресурсов, приходите, мы тоже обеспечим вам пространство. И, по сути, поможет формировать вот ту самую цельную картинку. Я упоминал здесь пример Координационного совета, и, соответственно, возникает вопрос, ждать ли нам 28 года, чтобы в следующий раз посмотреть, как белорусы могут воплощать в жизнь вот эту вот цифровую демократию, о которой мы здесь говорим. Нет. Для быстрого примера могу привести вот нашу здешнюю сегодняшнюю конференцию. Мне вчера пришла рассылка по поводу того, что в программе планируется подписание резолюции конференции и ссылка документов, с которыми можно ознакомиться. Ну, гипотетически представьте себе, что в следующем году на следующей конференции вот вы здесь, прямо находящиеся в зале, сможете проголосовать за или против подписания этих резолюций. И, соответственно, уже под ними будет стоять не 4 политических актора, как сейчас, а все здесь присутствующие. Не поименно, но по сути. Соответственно, вот так и появляется наша возможность реализации цифровой демократии. Возвращаясь к первому слайду, с которого я начал. Вот если разбрасывается внимание по разным площадкам, очень сложно людям, политика и Беларусь, которых это лишь один из интересов, а не основной, очень сложно сложить цельную, сфокусированную, правильную, неискаженную картинку. И поэтому запрос на эту координацию может быть реализован, если все будут представлены на одной платформе. Это не для того, чтобы кого-то заменить. Это не для того, чтобы побороться за какое-то медийное влияние. Это просто ради того, чтобы белорусам и белорусским было удобнее смотреть за тем, что мы здесь все с вами делаем. Вот. Мы планируем обновляться в сентябре. Спасибо большое тем, кто уже пользуется, и приглашаю всех тех политических, околополитических акторов, которые хотят выстраивать работу с людьми, писать нам и регистрироваться. Спасибо. Дякую. І питання, яке прийшло праз 3 слони. Який функціонал дає платформа для білорусів у Білорусі? Це є щось таке? Да, для белорусов внутри Беларуси мы очень беспокоимся по поводу безопасности, поэтому мы сделали все технически зависящее от нас, чтобы было относительно условно безопасно пользоваться. Что я подразумеваю под условно безопасно пользоваться? Сама ссылка, она безопасная, то есть на уровне оператора трафика отследить заход на платформу невозможно. Но, разумеется, нужно соблюдать базовые меры цифровой гигиены, то есть удалять историю сайта и закрывать вкладку. Внутри Беларуси люди могут делать все то же самое, что и за пределами, потому что на платформе не нужно регистрироваться. Через почту приходит одноразовый код, который удаляется для того, чтобы проголосовать или написать комментарии, но все вот эти вот мнемонические имена, которые вы здесь видите, присваиваются автоматически, и таким образом люди остаются анонимны и защищены. При желании, если кто-то хочет, можно написать свое реальное имя, но в целом все построено на принципе анонимности. Дякую, Великий. То бок увесь функціонал можна використовувати і внутрі Білорусі так само. Да, конечно. Дякую, Даніл. Працягнем тему лічбавай інфраструктуры для працы дэмакратычных сілаў і грамадзянскай супольнасці. І зараз Маргарыта Ворахава, дарадца Святланы Ціхановскай па моладзевай палітыцы і студэнцтве, прадставіць нам не адзін, а аж 5 лічбавых інструментаў, якія былі распрацаваны офісам Святланы Ціхановскай. 5 інструментаў, 5 хвілінаў. Дзякуй, шчыра, паспрабую ў гэта 5 хвілінаў укласціся. Мне вельмі файна чуць сёння пра тое, што мы кажам пра Новую Беларусь, як пра тое, што мы ўжо будуем зараз, пра тое, што мы з вами зараз распрацоўваем для беларусаў і тыя інструменты, якія ўжо зараз дасяжныя для беларусаў, закрываючыя іх патрэбы. Сёння распавяду пра 5 праектаў, якія звязаныя паміж сабою тым, што яны закрываюць вось гэта розныя ўзроўні таго, чым з'яўляецца Новая Беларусь і чым, як мы бачым гэтую будучыню Беларусі як краіны, якая адказвае на запыты людзей. І гэта 5 узроўняў гэта. Першы гэта людзі, другі бяспека, супольнасць, салідарнасць і завяршаем гэта мы ўсё інстытутамі. Першы праект, про які я хацела сёння расказаць, гэта моладзь, гэта онлайн бясплатны цэнтр для моладзі, які закрывае і адказвае на запыты моладзей па пошуку адукацыі, дасягу да здароўя, дасягі да
адказу на ўсе свае пытанні і атрымання бескаштоўнай дапамогі па ўсіх пытаннях, якія ў іх узнікаюць. На сайце зараз ёсць 77 універсітэтаў у Еўропе і ў Беларусі, 33 краіны, якія дасяжны для беларусаў і экзамены для паступлення. Вось такі ёсць прыклад. Гэта менавіта функцыянал, які ёсць зараз у платформе. Ён паказвае прахадныя балы па розных напрамках і дапамагае студэнтам абіраць, на якія спецыяльнасці можна падавацца лягчэй, на якія будзе ўсё ж такі паступіць складаней. Таксама на сайце ёсць і пошук з фільтрамі па розных гарадах, па розных странах, з экзаменамі, з тым, колькі будзе каштаваць адукацыя, які дазваляе студэнтам абіраць сваю адукацыю больш свядома. Другі праект – гэта праект падарожжа, які дазваляе беларусам і адказвае на іх запыт у тым, каб быць мабільнымі ў Еўропе, каб яны маглі свядома абіраць, у якую краіну ім будзе бяспечна вандраваць, а ў якую ўсё ж такі не. На гэтай платформе ёсць розныя крытэрыі, якія дапамагаюць гэты выбар рабіць, то бок гэта візы, гэта тое, наколькі бяспечна краіна ставіцца да беларусаў, наколькі яна бяспечная будзе для вандровак у тых, хто мае нейкі статус у Беларусі. Гэтая пляцоўка дасяжная офлайн, яна ёсць як приложение для андроида и для айфона. Трэця платформа – гэта НГО-платформа для падтрымкі супольнасці, крыніца. Яна дазваляе арганізацыям, якія зараз знаходзяцца ў замежжы, таму што мы ведаем пра тое, што зараз у арганізацыяў вельмі абмежаваны рэсурс. А гэта платформа дапамагае арганізацыям яднацца паміж адно адным, атрымоўваць доступ да рэсурсаў, якія ёсць у арганізацыяў, і дзяліцца прасторай, дзяліцца тэхнікай, мэбляй, экспертызай і іншым замест таго, каб гэтыя рэсурсы дабываць да арганізацыі. Як гэта працуе? Вы можете падаць заявку на сайце, каб пакінуць ці даць дасяг да сваіх рэсурсаў, якія у вас ёсць зараз на гэтай платформе, пакінуць яе ў форме, і яна з'явіцца таксама з фільтрамі па розных краінах, каб арганізацыі маглі карыстацца гэтымі рэсурсамі паміж адно адным. Чацвёрты рэсурс – гэта мапа падзей «Салідарнасць», які дазваляе беларусам паміж рознымі краінамі аставацца адной супольнасцю. Ён дазваляе пакідаць падзеі, якія вы праводзіце, аб'ядноўвацца дыяспарай, бачыць гэтую салідарнасць, якая ёсць зараз у беларусаў паміж адно адным у розных краінаў, пакідаць свае лекцыі, акцыі, канцэрты і сустрэчы ў сваіх гарадах, у сваіх краінах на інтэрактыўнай мапе. Вось так гэта выглядае. Вы можете пакінуць таксама заявку пра тое, каб ваша падзея з'явілася на гэтым сайце, і беларусы паміж рознымі краінамі, дзе мы ўсе зараз базуемся, маглі бачыць і далучацца да ўсяго, што адбываецца зараз у беларускай супольнасці. Ну і пяты праект – гэта прастора. Ён менавіта пра тое, што мы з вами зараз думаем Беларусь, будуем яе праз тое, што пішам законы, рэформы і канстытуцыю. Таму што мы вельмі хацелі, каб гэтая пазітыўная альтэрнатыва, пра якую мы сёння шмат разоў казалі, каб яна была таксама будавалася з людзьмі і пісалася людзьмі. Вы можете пакідаць каментары на гэтым сайце, ананімна абмяркоўваць усе праекты канстытуцыяў, усе праекты рэформаў і абмяркоўваць паміж адно адным, аставляць свае каментары і ўсё гэта рабіць ананімна. Дзякуй вам шчыра, вось так хутенька пра 5 праектаў. Далучайцеся, аб'ядноўвайце. Выдатна, дзякуй, пакуль не збягай. Калі ласка, ёсць пытанне ў 3 сланах, какой трафік на платформы, пра которые ты зараз распавядала. Але я разумею, што шмат з іх новыя? Яны ўсе працуюць, яны ўсе дасяжныя зараз для беларусаў. Некаторыя з іх маюць абмежаваны дасяг. Напрыклад, вось платформа крыніцы, яна дасяжная толькі для НДА, то бок там вельмі абмежаваная аўдыторыя. Я не магу казаць для ўсе платформы, тую, за якую я магу адказаць асабіста, гэта моладзь. У нас захоўваецца трафік каля 3000 наведванняў у месяц. Гэтая статыстыка там трымаецца ўжо на працягу некалькіх год, як гэтая платформа існуе. Пра астатнія платформы можна будзе пакінуць гэты запыт да менавіта тых, хто гэтая платформа ствараў, і звязацца з арганізацыямі, якія адказныя за стварэнне гэтай платформы. Дзякуй вялікі. Калі хто можа напісаць у 3 сланах, куды напісаць, каб пра гэта даведацца, да, нейкі кантакт, гэта будзе добра. Дзякуй, Марго. А наше наступнае рашэнне для Беларусі заснавана на міжнародных стандартах і досведзе. І я запрашаю Грацыелу Піга зараз на гэтую сцэну.
Ужо казала Юлія Міцкевіч на папярэднай панелі, што важна, калі мы кажам пра новую Беларусь, не толькі тое, якія законы будуць прынятыя, або якія інстытуты мы пабудуем у будучыні, а таксама тое, як зараз працуюць дэмакратычныя сілы, ці будуюць яны сваю працу на прынцыпах роўнасці, інклюзіўнасці, недыскрымінацыі, падсправаздачнасці. І таму наша наступная прэзентацыя – гэта праект гендерных палітык для беларускіх дэмакратычных сілаў, якія былі распрацаваныя і беларускімі, і міжнароднымі экспертамі у адпаведнасці са стандартамі Рады Еўропы. So good afternoon, everyone. I hope you still have some energy. So the presentation today introduces a technical advice that was developed to support the Belarusian democratic forces in strengthening a gender-responsive governance in line with the Council of Europe standards. And this advice was prepared by myself and by Victoria Zhukovskaya, and it was prepared following a review of internal document of the democratic forces, also policies and government practice, and it was complemented by a series of interviews that we carried out last year. And the assessment found that the institution has already taken very important steps to promote gender equality. At the same time, it was also noted, it was identified that some opportunity to further strengthen policies, procedure, and institutional practice was needed. So the purpose of this technical advice is therefore not to replace existing work, but to build on what has been already done. And it's an advice that is evidence-based and that support a continuous improvement and greater alignment with the Council of Europe standards. And this is particularly important because the Belarus democratic forces have this unique opportunity to integrate a gender approach from the very beginning. And so basically what we propose and how does it work? So we propose a practical framework for strengthening a gender-responsive governance that is based on the Council of Europe standards. And these are the three pillars that we look at. You know, equal rights, representation, and inclusive institutions are important for upholding human rights and supporting rule of law. And the framework that we propose, in the technical advice links democratic values with the concrete standards of the Council of Europe. So basically it focuses on four complementary areas, so strengthening institutional policies and practice, looking at organizational culture and working environment that should be safe, building the capacity and leadership and accountability mechanism to sustain progress, and also have an evidence-based approach through improved data collection and monitoring. And all these four areas linked to the Council of Europe recommendations on gender equality. So basically, as I said, this technical advice really try to improve what is already there and linking it specifically to the Council of Europe recommendations. And who is this useful for? So it is intended to support leadership, governing bodies, human resources, gender advisors, and all the staff that are involved in policy making and in organizational management. So the technical advice provides practical guidance for reviewing policies, but also for strengthening governance and also for supporting a more inclusive decision-making. So, and it was specifically developed to strengthen gender-responsive governance within the Belarus democratic forces and according to the standards of the Council of Europe. As mentioned before, I mean, this technical advice builds on something that already exists. And the first area is for institutional policy. So the advice suggests how to strengthen the existing code of ethics, which have already a very good basis, and how to integrate a gender impact consideration into policy making, how to reinforce those measures, you know, to prevent discrimination and harassment, and also how to ensure that institutional language and practices are inclusive and promote equality.
The second area regards participation and representation, and it advises strengthening quota mechanism that already exist to improve recruitment and retention strategies, looking at the specific needs of women and men, and ensuring a transparent selection process and supporting balanced participation in leadership and in decision making. The fourth area, it's about organizational culture and how to, look at how to expand, for example, training opportunities for both men and women, and as well as supporting mentoring and learning for both men and women on gender equality issues, and how actually to formalize and strengthen the role of gender advisors and improve accountability through coordination, monitoring and consultation with the civil society organization, and how to do also through regular reporting. So how this technical advice is intended to be used. So this is really a practical reference for institutional development, and it can be used when revising internal policies, planning governance reform, and implementing gender equality measures or capacity building. So each piece of this technical advice links specifically to Council of Europe recommendation and standards. And it makes it easier so for institutions and bodies of the Belarusian democratic forces to understand both the rationale and the practical steps for the implementation. And so the complete technical advice is available upon request. You have here two focal points. Mrs. Yula Miskevich, the gender expert in the Office of Social Policy, as well as Aliena Akharelishva. And the document is quasi-finalized. So basically, we actually welcome, your comments and further recommendation to be able to finalize it. And then you have already some structure, because I'm actually very pleased to see that Julia is now working specifically, in the transitional cabinet on this role. So she will be, I think, one of the leading figures for the implementation of this technical advice. Thank you. Thank you very much, Graciela. I know this process was not easy, and your support was very important for this. I have a question. Yes. From your perspective and your experience, what can recommend success of implementing these recommendations and policies, guarantee success? First of all, I've been working with several countries and also in this region. For me, it's really, you have talked a lot today about how to work externally, how to implement reform in the country. But then I think it's really important, first of all, to look internally and to lead by example. So I've been working for the OSCE, for the UN, for the EU. For me, leading by example is a very important point. To really start from the inside, how you can actually, as a structure, as an institution, promote gender equality, and then show how this can be done externally. Yeah, so this is also about this political will, not only about what we said before, but also within organizations inside it. Yeah, thank you very much again. Welcome. Міняємо теми наших презентацій. Засталося ще дві криху. І зараз я запрошую Юрія Меляшкевича, виконавця, ён зараз виконавця абавязкаў старшыні партыі БНФ, і распавядзе пра кампанію Грунвальд 2027, якая з той ініцыятывы, каб з'явіўся БЧБ-сцяг падчас святкавання перамоги пад Грунвальдам, як я ведаю, разраслася ў такую вялікую, больш маштабную ініцыятыву. Калі ласка. Дзень добры, шановне панство, дзякую, што сабраліся сіламі, і мы зараз все разам у гэтай зале. Вось, ідэя наконт грунвальдскага сцяга, яна паўстала дзякуючы ініцыятыве майго сябра Алеся Лагвінца. Ён хіба зараз перакладае гэтую мой спіч, і я яму вельмі ўдзячны за тое, што за яго адчувальнасць да беларускай справы. І ён фактычна пабудзіў мяне звярнуць увагу на тое, што апошнія гады на грунвальдскім полі кожны раз, калі збіраецца вялікая колькасць палякаў, літоўцаў, спадзяюся, украінцаў таксама, падымаюцца сцягі гэтых дзяржаў
нацыянальныя сцягі, беларускі ж сцяг пры гэтым не прадстаўлены. І гэта, безумоўна, выглядае для беларуса не натуральным, тому што мы з'яўляемся, нашы продкі з'яўляюцца удзельнікамі гэтай слаўнай перамогі. Вітаўт з'яўляецца цэнтральнай фігурай нават самага хіба вядомага творчага працы Яна Матейкі. І дзіўна, што мы не з'яўляемся пры гэтым настолькі пагружанымі ў само святочнае мерапрыемства. Ну і пры гэтым, што гістарычна, насамрэч белы сцяг і беларуская прысутнасць, от 90-й год у Польшчы яшчэ не дэмакратычнай, ярузельскі стаіць. Ну, я спадзяюся, можна ўбачыць на дальнім плане яшчэ і дэмакратычна абранага і аднаго з патрыярхаў літоўскай незалежнасці Вітаўтаса Ландбергеса, але яны стаяць на фоне бело-чырвона-белых сцягоў. Там далей яны ёсць. І бело-чырвона-белыя сцягі ёсць і на агульным плане. Гэта беларусы, якія ў 90-м годзе з Берасця, сябры партыі БНФ, у будучым некаторыя з іх стануць заснавальнікамі сацыял-дэмакратычнай партыі. Яны выбраліся на Грунвальдскае поле дзеля таго, каб разам з нашымі братамі адсвяткаваць гэтую важную перамогу. Юрый, прашу вас крыху мікрафон бліжэй. Кажуць, не чуваць нас. У 2010 годзе беларуская прысутнасць таксама была значная. І у нас у лагеры былі бело-чырвона-белы сцяг, Александр Міленкевич, адзін з удзельнікаў урачыстасцяў, а лагер называўся Літванія and Belarus. То есть мы удзельнічалі ў асноўных падзеях Грунвальдскага фэста як беларусы, як народ. І вось, уласна кажучы, гэта пабудзіла стварыць гэту петыцыю, якую, дзякуючы актыўнасці, более 1000 беларусаў падпісала. Я вельмі ўдзячны тым знакавым фігурам, якія паставілі свае подпісы і альбо скіравалі ўласны зварот. Светлану Ціхановскую, Зянона Пазняка, Алеся Бяляцкага, Паўла Латушку, Анатолія Лебедзьку, якія зрабілі свой унёсак у тое, каб пад гэтай петыцыяй, па-першае, паўстала больш весомых подпісаў, больш подпісаў беларусаў і больш атрымаць рэакцыі. І вось рэакцыя на ліст, з которым звярнулася спадарыня Светлана, гэта ліст, які ад дырэктара музея, ён праінфармаваў нас пра тыя мажлівасці, і абставіны, у якіх знаходзяцца. На жаль, гэтыя абставіны не спрыялі таму, каб у гэтым годзе бело-чырвона-белы сцяг афіцыйна паўстаў на Грунвальдскім полі, але у нас з'явіліся пэўныя зачэпкі, як правільна арганізаваць гэтую кампанію. Дарэчы, у нас з'явіўся яшчэ і палітычны партнер, чалавек, які аказаў нам падтрымку палітычную, гэта Міхал Камінскі, віцэ-маршал Шалаксейма, яго подпіс стаіць таксама пад гэтай петыцыяй. Вельмі шмат інфармацыйных падставаў было створана на працягу гэтай кампаніі. Практычна ўсе асноўныя СМІ, нават тыя, якія раней не цікавіліся такімі тэматамі, але тым не менш яны адгукнуліся і зрабілі свой унёсак у тое, каб інфармацыя разляцелась максімальна шырока. І у дзень, калі адбыўся фэст, невялікая дэлегацыя сяброў партыі БНФ і прыхільнікаў адправілася на Грунвальдскае поле, і мы пераканаліся, што наш пасыл быў не зусім своечасовы, тому што, на жаль, у гэты сезон на 3 галоўных матчах на Грунвальдскім полі не было ніякіх нацыянальных сцягоў, акрамя нацыянальнага сцяга Польшы, вайсковай харугвы Великого княства Літоўскага і кароны польскай. На жаль, мяняюцца палітычныя вятры, яны, на жаль, уплываюць і на ідэалагічныя такія вось сімвалічныя крокі, якія ажыццяўляюцца ў час такіх урачыстасцяў. І вось што прыйшло нам у галаву, што штандарт трэба ставіць, безумоўна, і месца для бело-чырвона-белага сцяга павінна быць на гэтым Грунвальдскім полі. Гэта натуральна і правільна. Але іншая дзяржава, вось літоўская дзяржава, не гледзячы ні на што, яна паставіла камень у памяць пра удзел літоўскіх ваяроў у гэтай бітве. І такі самы камень, ён не адзіны, гэта насамрэч адзін з шэрага камянёў, якія ў памяць пра розныя гістарычныя падзеі ставяцца на Грунвальдскім полі. Гэта і вайсковыя часткі польскія, якія прымаюць ганаровую прысягу. Это нават месца, дзе загінуў магістр ордэна Ульрих фон Юнгенген. І паставіць нейкі новы камень у памяць пра беларускіх ваяроў, гэта проста было бы лагічна і правільна.
ёсць пэўныя арганізацыйна-праўныя абставіны, у якіх мы мусім дзейнічаць. Таму што у афіцыйным адказе гэта фігуруе, што гэта помнік гісторыі. Это адзін з найвышэйшых статусаў ахоўнай тэрыторыі у Польшчы. І мы павінны гэта ўлічваць, абапірацца на польскае заканадаўства, распрацаваць адпаведныя праекты, узгадніць гэта ўсё у забыткоўца. І все это робіцца са згоды ўласніка. Гэта музейнага дырэкцыі музея. Таму нас чакае такі даволі працяглы, можа быць, но бюрократычны шлях, які мы можам, апіраючыся на наш актывізм, на падтрымку нашых партнераў, мы можам гэты шлях прайсці. І што я бачу в канцы гэтых падзеяў? Вельмі важна гэта пашырэнне ўдзела беларусаў у штогоднім грунвальдскім фэсце. Таму што Бел-Чырвоны белы сцяг гэта не проста сімвал нашай прысутнасці, там гэта яшчэ і шлях да камунікацыі з польскай грамадскасцю, каб мы не прайгравалі у тым, як мы незразумелыя для палякаў, мы не прынятыя імі. Калі мы становімся для іх партнерамі, людзьмі, якія носьбіты агульнай гістарычнай памяці, то мы становімся часткай гэтай натуральнай асяроддзя, дзе беларусы это не нейкія падазроныя дзіўныя людзі, а менавіта гэта людзі, якія гістарычна звязаныя з гісторыяй польскай, непадзельна звязаныя. Ёсць важная прысутнасць на афіцыйным узроўні, бо ёсць так званы грунвальдскі апель, там, дзе збіраюцца прадстаўнікі дыпламатычных місіяў, дзяржаўных органаў, і там адбываецца дыпламатычная, у тым ліку урачыстая частка гэтага свята. Ну і вельмі важная частка гэта прысутнасць беларускіх рэканструктараў, бо Беларусі гэты рух ён фактычна згортваецца. На сённяшні дзень закрыты адзін з важнейшых грунвальдскіх фэстаў наш Грунвальд у Дудутках. І хутчэй за ўсё ўлада не будзе больш спрыяць развіццю гэтага руха. Но актывісты рэканструктары яны выехалі і жывуць зараз у Польшчы. Нават у гэты раз яны ўдзельнічалі ў выглядзе рассеяныя ў іншых харугвах, рассеяныя ў іншых палках гэтага вялізнага лагера. І вельмі важна іх сабраць і пераходзіць яшчэ трэба да завяршэння. Я вам дзякую, шаноўнае панства, за тое, што вы дацярпелі да фінала гэтай прэзентацыі. Я прашу вас, тое, хто яшчэ не падпісаў, вось на том QR-кодзе, які зараз знік, на жаль, там быў пераход на гэтую петыцыю, і у вас ёсць цудоўная мажлівасць, калі вы яшчэ не падтрымалі петыцыю, падтрымаць яе зараз. Я прашу вас гэта зрабіць, і мы працягнем збор подпісаў далей. Дзякую вялікі. Ёсць пытанне, які час можа заняць працэс атрымання дазволу, каб усталявалі не часовы, а сталы флагшток? Я прыкідваў гэта паводле працэдураў, якія, на жаль, розняцца ў Польшчы. Мне даступныя забыткоўцы з падляшскага воеводства. Гэта звычайна займае месяцы, 3 месяцы, 4 месяцы. Все залежыць ад загрузкі гэтага забыткоўца і ягоных мотивации. Ну, то есть, наколькі он зацікаўлены ў важнасці гэтай справы. Я думаю, што гэта мы можам даказаць, што это важная справа, калі пад ёй будзе больш подпісаў, а актыўнасць і рэзананс грамадскі будзе высокі. Дзякую вялікі. 3-4 месяцы, адказ на пытанне. Яшчэ раз можна павітаць Юрыя. І наша апошняя прэзентацыя будзе ад Алісы Рыжачэнкі, прадстаўніцы па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета. І, адпаведна, па садзе з Алісай мы паразмаўляем пра грошы і дзе іх узяць, а больш дакладней пра праект «Беларусь Democracy». Сістэма самафінансавання для дэмакратычных структур Беларусі. Па-першае, у нас ёсць праблема. Гэта відавочна. Мы фінансуемся праз розныя інстытуты, розных міжнародных донараў, і фактычна наша дзейнасць сыходзіць да дзейнасці у межах праекта. То бок, адзін праект пачынаецца, праект скончваецца, і ў гэтых умовах немагчыма утрымліваць кваліфікаваныя кадры, немагчыма планаваць стратэгіі на доўгі тэрмін, і гэта, канешне, абмяжоўвае нашу дзейнасць.
Вось гэтыя вынікі перашкаджаюць нам ствараць нейкія доўгатэрміновыя стратэгіі. Што нам неабходна? У нас ёсць рашэнне Беларусь Democracy Token. Што гэта такое? Фактычна гэта не перадавальны лічбавы запіс у сістэме блокчейн, які запісвае ўнёсак кожнага донара. І потым гэты ўнёсак можа быць улічаны пасля дэмакратызацыі Беларусі. То есть фактычна гэта запіс уклада ў дэмакратычныя змены кожнага донара. Якія каналы донатаў? Гэтая сістэма прымае донаты абсалютна з розных каналаў, і крыптавалюты, і PayPal, і SEPA трансфер, SWIFT, і праз Stripe рознымі крэдытнымі картамі. Але галоўнае, што можа донар атрымаць за тое, што ён данаціць. Гэта самае цікавае. Перш за ўсё, пасля дэмакратызацыі ўлады могуць прыняць законапраект, які дазваляе з улікам данатаў зрабіць вылік з падатковай базы. Па-другое, гэта залік у працоўны стаж і залік у пенсійныя адлічэнні, што менавіта таксама вельмі важна для людзей, якія з'язджаюць з Беларусі і потым плануюць вяртацца, альбо не плануюць і будуць створаныя умовы, калі яны захочуць вяртацца. Ці падатковая знічка ў будучыні. Калі рабіць пералікі гэтай сістэмы, то гэта замяраецца каля $200,000 штогод. Гэта небольшыя грошы для дзяржаўнай сістэмы, калі будзем рабіць такія зніжкі. Як размяркоўваюцца гэтыя грошы? Размеркаванне заходзіць з таго, што патрэбна сёння, і з таго, як гэтыя грошы размяркоўваюцца ў еўрапейскіх дзяржавах. 30% на дзяржаўнае кіраванне, на фактычныя інстытуты, 30% на сацыяльную падтрымку, на розныя сацыяльныя ініцыятывы, 20% на незалежныя медыа і 20% на культуру і нацыянальную ідэнтычнасць. Пры гэтым кожны сектар фармуе сваю раду з удзельнікаў, якія працуюць у ініцыятывах у гэтым сектары, і менавіта яны размяркоўваюць грошы па свайму сектару. Гэтыя пасады, як і таксама гэтыя долі, могуць быць перагледжаны кожны год, сыходзячы з патрэбаў, якія змяняюцца. Гэта канцэпт, які зараз распрацоўваецца. То есть распрацоўваецца сам сайт, падключаюцца сістэмы, але на гэтым этапе мы просім вас далучыцца да шырокага абмеркавання. Сканіруйце QR-код, адказвайце на пытанне, дадавайце свае ідэі ці крытыку. Гэта таксама вельмі будзе палезна для нас. Ці лічыце вы наогул гэтую сістэму неабходнай? Я лічу, што яна вельмі неабходна, таму што яна будзе спрыяць устойлівасці дэмакратычных сіл і дэмакратычных інстытутаў. Таксама гэта будзе падтрымліваць ініцыятывы. Вось такая сістэма. Калі ласка, сканіруйце код і далучайцесь да шырокага абмеркавання. Мы паспрабуем стварыць, каб гэтая сістэма запрацавала ўжо напрыканцы гэтага года. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Аліса. Што пагаварылі таксама пра рэсурсы, якія патрэбныя для ўсяго астатняга, што мы прагаворвалі сёння. Няма пакуль пытанняў, да? Няма пакуль пытанняў у 3 сланах. Я задам пытанне. Вы як бачыце, наколькі верагодзен поспех гэтай ідэі? Слухайце, калі стварыць і далучыць насамрэч шырокую колькасць людзей да абмеркавання, гэта магчыма стварыць. Усё роўна нам гэта патрэбна. У нас няма ніякай адзінай сістэмы цэнтралізаванай, куды маглі данаціць людзі, каб падтрымліваць усе дэмакратычныя сілы разам, не толькі там менавіта інстытуты ці зборы на байсол ці недзе яшчэ. Гэта цэнтралізаваная сістэма, якая дазваляе рабіць данаты ў розных размерах, і яны ўсё роўна будуць размяркоўвацца транспарэнтна. Гэта сістэма блокчейн, яна прадказальная, яна бачная, яна бяспечная, перш за ўсё, і таму я веру в поспех гэтай сістэмы. Супер. Спадзяемся, ўсё так і запрацуе і будзе папулярна. Да, ўсё, як вы распавялі. Дзякуй вялікі. І дзякуй усім нашым выступоўцам. На гэта мы скончваем частку з прэзентацыямі.
Спадзяюся, што вы ведаеце, не толькі паслухалі пра гэта і падумалі, о, цікава, а яшчэ і зразумелі, да чаго хочацца далучыцца, якія інструменты бачыце карыснымі, чым ужо хочацца карыстацца, дачакацца верасня, калі з'явіцца раёнка, абноўленыя 3 сланы, тое, пра што распавядала Марго і гэтак далей. Яшчэ раз вялікі дзякуй, дзякуй, што дабраліся з намі амаль да канца гэтага дня. Вяртаю слова Віталю. Дзякуй вялікі Марыя Ландо, экспертка, была на гэтай панэлі у якасці мадэратара. Сапраўды, вельмі насычаны дзень, ужо вось на гадзінніку 20:30 у Беларусі, а мы яшчэ не скончылі, хаця ўжо блізкія да гэтага завяршэння. 9 гадзінаў вельмі інтэнсіўных абмеркаванняў. Мне падаецца, што нягледзячы на тое, што мы ўсё далей ад 2020-го наши рэфлексіі становятся ўсё больш глыбокімі, ўсё больш разнастайнымі, мы ўсё больш знаходзім агульных нейкіх шляхоў і агульных кропак. Каб не толькі паразважаць пра будучыню ў Беларусі, але і таксама спыніцца і спакойна зразумець, задаць адзін аднаму пытанні, і пытанні самім сабе, а дзе мы, а хто мы, а што мы, і што мы будзем рабіць далей. Тым не менш, вось калі кажам мы пра агульныя словы, мы шмат чулі канкрэтыкі на сённяшнім канферэнцыі Новай Беларусі. Я спадзяюся, што больш канкрэтыкі мы пачуем яшчэ і заўтра. А сёння, я думаю, што самы час для таго, каб зарэлаксаваць крыху і паслухаць добрую музыку. Таму запрашаю ўсіх, хто знаходзіцца па-за заляй, хто знаходзіцца ў гэтай зале, прысесці больш бліжэй да сцэны, таму што так будзе лепш і для ўсіх, хто тут прысутнічае, і для самога музыкі, я думаю, таму што больш кантакту будзе з залам, так што смела пераходзьце сюды бліжэй да нашай сцэны у першыя шэрагі, больш за тое, што тут шмат яшчэ вольных месцаў. Калі ласка, калі ласка. Аднак шмат вострых пытанняў гучала вось менавіта падчас гэтых абмеркаванняў, што мне больш за ўсё спадабалася, што гэтыя пытанні звыкла выклікаюць у людзей некая негатыўную рэакцыю. А тут больш было канструктыва. І гэты канструктыв, я думаю, варта перанесці і на наступны дзень. Зноўку яшчэ вось бачым пытанні на платформе 3 сланы, адресаваныя нашым экспертам. Частка гэтых пытанняў прагучала ад мадэратараў. Я спадзяюся, што большасць адказаў на гэтыя пытанні былі дадзеныя. Ну а цяпер, вось, гледзячы на нашу вельмі інтэнсіўную праграму, не магу не прадставіць нашага госця, спецыяльнага госця, музыканта, кампазітара, пісьменніка, мастака, аўтара песен, культурнага дзеяча і адну з ключавых постацяў сучаснай беларускай культуры. Больш за 3 дзесяцігоддзі ягоная творчасць суправаджае развіццё незалежнай беларускай музыкі, адлюстроўвае важныя працэсы фармавання сучаснай беларускай культурнай ідэнтычнасці спадарства. Сустракайце лідар гуртоў Вольскі і Крамбамбуля Лявон Артурович Вольскі. Ваши аплодисменты. Добрый вечер. Такое представление, что страшно самому. Раздайте, калі ласка, 2 хвилины мне отрублевать тут крышечку.
Я хотел бы размовлять, але размовлять нема сенсу, потому что тут конференции, все есть професійные такие размовцы. И без меня выдатно поговорили. Так что я лепей покористаюся тем, что засталось у нас каля 10 хвилинов. Я думаю, что я проспеваю 5 песен, этого хопить, потому что это все ж таки не словно-музычный формат, а словный формат. Мы вырашаем тут, вы вырашаете тут будущее Беларуси. Но і ми так само музики, творчі особи, спробуємо вирішити це так само у своїм речищі, це питання. А все добре зараз чувати, так? Ну, ведаеце, можете задавати питання, калі каго, што хвалюе пра музычнае жыццё, гастрольную дзейнасць, творчыя пляны. Я адкрыты абсолютно і могу вам распавесці, правда. Окей, тут усё окей, толькі дыхаць мне з кожным днём цяжэй. Паветра зусім няма, толькі не ўдыхаю, усё дарма. Глядзець на брудны горад і крэпзаць мемуары, не варта вачэй і не варта рук. І я гляджу на зоры, і я гляджу на хмары, і слухаю ўласнага сэрца стук. Небо над землею, подними меня у светлый обшар, подними меня над песнёю, подними меня по ветрам и шар. Лететь над землей, лететь, бачить корабли, бачить 100 дорог. Глядеть на меня, глядеть, сонным позіркам будзе мой народ. Нешта вырашацца, прыспеў на пэўны час, паветрам свабоды дыхаю я. Унізе сям'я і праца, і 100 неадкладных спраў, якія 100 разоў я адкладаў. Подыми, давайте, о, правильно. Подыми меня над землёю, подыми меня у светлый обшар, подыми меня над песнёю, подыми меня по ветрам и шар. Казали мне про неудачный лёс и про сумный финал. Але бачу небо я, дыхал небом я, небо я кранал. Подыми меня небо над землёю, подыми меня у светлый обшар, подыми меня над песнёю, подыми по ветрам и шар, подыми небо над землёю, подыми у светлый обшар, подыми над песнёю, подыми Дякую. Зараз така песня з больше з громадским гучаннем, чем с громадско-політичним, але все равно активная. И текст не мой, а Александра Лукашука, колишнего шефа Белорусского радио «Свобода». Ну и тяжко буде виконати эту песню без вашей допомоги, ведаете. И она будет заключаться в таких речах, може ви підпієте все ж таки. Як попередню, так і гэту, тільки в этой треба співати не слови, а мотив. От прикладно так, глядите. Ну и я буду вам показывать калі, и вы, калі ласка, тогда берете себе в руки и починаете. Мне будет тяжковато переключиться, потому что я буду спевать, но я буду робить разные ужимки, пока давайте, и тогда вы давайте супруги. Ну давайте зараз и почнем. Раз, два, три. И... Классно,
просыпаешься ранком, а не понимаешь. Ты выходишь с дому, а дороги нема. Ты вдыхаешь на полные груди, а поветра нема. Есть турма, есть турма. Я ты надвигаешься на стену, а я на тебе. Я ты подаешь у перстень, а я на тебе. Я ты выключаешь світло, а я на тебе. Як на войне, як на войне, як на войне, як на войне. Что застанется, коли попел покрые усё? Что застанется, коли ветер развеял всё? Что застанется, коли скончится всё? Только любовь, только любовь. Только любовь, только любовь, только любовь, только любовь, только любовь, только любовь. Дякую. А ці все нормально чуваць, скажіть, будь ласка, тому що тут... Так, ну добре. Там, напевно, не вельми добре чуваць, тому що тут ось тільки така маленька кальоночка. Ну добре. Раз подобається, значить все класно. Сто готов самоти, невідомо ці то віра у воскресне. Солнце над болотом, за колючим дротом стартовали песни. Где ты, мой свет, где ты, мой край, где ты, мой смех, кто тебя скрал? Мое кохание, покажи мне шлях до дому. Мое кохание, не давай мне упасть в долу. Мое кохание, вечное блукание, и никто тебе ничего не порадит. Тут конфликт локальный, и все стильные образить ты поранить. Хочешь беды, можешь попить мертвой воды, жженый крынец. Мое кохание, покажи мне шлях до дому. Мое кохание, не давай мне упасть в долу. Мое кохание, мое кохание. 100 годов заботы, 100 годов буйни у самообороны. Ворог кинет злобы, загрустит, перетворится в туман. Днем принесет жарой порой, жару догрет черной водой. Мое кохание, покажи мне шлях до дому. Мое кохание,
шлях додому. Моє кохання, не давай мне пасти долу. Моє кохання, моє кохання. Ну, давайте песню менских подворотнях, дворов. Неформальный белорусский гимн, старый или добрый. Шмат хто не ведае автора этой композиции, просто народная песня. Ну, шмат кто. Просто люди ведают, что есть такая песня, а кто там писал, что. Может, выйдем сюда тады? Потому что это уже практично апошняя, и завершим конференцию на такой уснятой ноте. Вогуле, я усцешаны, что столько людей, и говорят, что зарегистрировалось там больше за 300. И, ну, по идее, мусит быть такая тенденция, что менее и менее с каждым годом, але бачится не. Так что можно сказать, что есть чего устешиться. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё цябе возьме пятлю. Зразумееш тады, што тві шарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы, і з людзьмі усталюеш кантакт. Зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца трохі так. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галилея и Боба Марлея, не было Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, киты и шарапахи были. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Каб любіць Беларусь, нашу милую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Яшчэ раз, эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, никто не чакае, и ты не чакай. Теперь мы! Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Яшчэ раз! Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй-эй-эй-эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-лай, никто не чакае, и ты не чакай. Никто не чакае, и ты не чакай. Никто не чакае, и ты не чакай. Щиро вам дякую.
Нечакано, вельмі выдатна, класна. Давайте апошні на сёння, тому що час вычерпаны. Наша. Ясно, что живе Беларусь. Живе Беларусь! Песня з народного альбому. Автор Михаил Неподоистов. Тексту безумовно. Простые словы, простые речи, хлеб на столе, полымя в печи. Это так просто, это так добро, як с головою залезть и под ковдру. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Притемкам синим, зимовой порою, в доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца. В доме бацькоўскім у матчынай хаце. Простыя словы, простыя речы, простыя словы, простыя речы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Добранач паненкі, добранач панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Зараз я мушу зрабіць такую маніпуляцію. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Ну, вы классно спеваете, только давайте, як мы любим, вы, значит, гучнее будете робить, добре? Каб перекричать як мінімум мою эту каленочку. Ну і каб почули тут шмат розных конференций проводится. Каб на тых конференциях почули, что мы тут скончаем гэтую конференцию, добре? Без приходу полиции. Ну, а хотя и с ним. Давайте проверим ваше ведение этих 3 слов и нескольких нот. Раз, два. А там так само спеваете? Вы спеваете там? Так? Ну, не тільки ліхтариками. Можна і співати так само. Добре. Добре, давайте ліхтариками так само. Ну, я ще криху давайте. Зробимо одно намагання. Я ще криху подимем децибели, і потім і нарешті завершимо цей видатний день. Раз, два, три. Класно, і протягуємо. І не спиняємося. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи, простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Ну, на этом сегодня практически
точно все. Ну тут сказали про «Живе Беларусь». Ну, давайте приспеваем «Живе Беларусь», добро? Готовы вы, так? Потом, да. Помните стадион, Будапешт, Фредди Меркьюри, помните это все. Давайте уявимся. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! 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 Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! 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 Живе Беларусь! Зображайте ще на наступних зустрічах. Видатна публіка з Ненацьку. Мені сподобалося. Зустрінемося ще. Дякую вам. Раз, два. Спадарства, дякую вялікі, што былі з намі сёння. Запрашаем усіх заўтра на другі дзень. Трэці фармальна дзень канферэнцыі «Новая Беларусь» 10-й. Усім дзякуй, да сустрэчы.